like my creative happy space where we get to really slow down and enjoy Вітаю the всіх. simple Я things, тут немного from calming пропустила. games to new and Но мы nostalgic зараз treasures, or глядим even картинки glimpses про of slow and relaxing slice of life vlogs to hopefully help you unwind or discover your next favorite comfort Зараз game. Ніка Гандова Speaking of which, щось let's таке. keep things fresh with a brand new game Симулятор starring a полоцкого beloved ринку bunch of vegetables. Hi everyone! Щось чоловік Welcome to печенька. Gordlets Together, a Чоловік. building and fishing game set in the world of Gordlets. Нідерландська Design your мова own є. island and level up your fishing as you Люсі, hang out with friends. ти хочеш бан? Що ти Давно носиш? вже пора. Зараз Ти я що? підроблю собі. Spend your earnings on upgrades and accessories, and make your island feel like home. Share your island with your friends and get inspired by their creations. Поддакує. Запустив чатик The обговорення. Gordlets community has asked for multiplayer for a long time, so I decided to go all out and make a fully featured multiplayer game. Шмат кристалівська. So many people already say good morning in our Discord. Ферма, щось Wouldn't it be вирощують. nice if they could do that together in the Gordlets world? Gordlets Together. In addition to highlighting wholesome games during each direct, we strive to feature and support organizations that make the world a better place. Більш заполовано. This year, we're working with Serenity Forge to fundraise for Point of Pride. Available now, these shirts not only celebrate wholesome games and some of the titles included in this year's show. A portion of the proceeds from each тут Люсі purchase просто will go написала towards Point of про Pride, a Зараз non-profit пише organization тобі зорка. that provides financial Дякую, aid and Зорі. direct support to trans people in need of health and wellness care. Дійсно запевні. If you'd like to join us in supporting them, just visit wholesomegames.com. Якость, конечно, трансляція така собі. Только 1080. Ну, ми вже звикли до 4К. Вітаю, Потата. Вітанки. Я за такої стилістики навіть і не розумію, куди це додавати. Ну, зато на всем пойдзе, на любых там гэтых ноутбуках без видеокарты, ну, з устроенной видеокарты. Будовано, да. Не, ну, освітлення може тут як навантажити, на самом деле. И вот мультиплеер. Hi, Wholesome Уже Direct. 20-го I hope you're doing вийти. well out there. I am Milady Confetti, and I love to share, talk about, and Ладно, play all не types of video games. That's cozy games, indie games, some horror in there, and also love yapping about anime. I love deep diving into game lore and talking about how those themes насовський impact us as gamers. That sounds like your thing. You should come join us over at the Kingdom of Confetti. Now, grab your seat if you haven't already. We've got a release date coming up for this next Вітаю, title Ріана. that's all about finding the perfect Як spot for тобі everyone. Резидент? А, ти ж бачила Резидент. Ти після вийшла Резидент. Ох, это симулятор менеджера офиса. Менеджера усього. Ні, не офіси, їдальня. Ні, от, а з першого був офіс, ну, тобто там розсадка. А ось зараз музей, ну, коротше, симулятор розсадки. Ось. Тягнік був або автобус. Ось зараз тягнік. Місце зайнято у жнівні вийти. Ну, видовочно, ПК і Ready Switch. for Это another посадки? release date? Мобіль. Craft charming rooms for yourself and a Ну, у нас variety тут- of unique inhabitants. Не Customize так є. furniture and share photos of your creations in this next game. Ну, що нам є ще симулятор. Угу. Зараз симулятор Дизайн інтер'єру. дизайна у Сімса. У Сімстах. Я бы тебе такое бачила на мобілках. Щось вельми знайоме. І потім гэта фотографується і шериться, як я зрозуміла.
Make room. Зробіть себе покой. А тут там сидел. Ну, А, ну вот мебли еще трішки можно изменить. Угу. Ну, ёсць людзі, якія ў Sims гуляюць толькі дзеля гэтага. А просто зрабіць себе пакой круты і ўсё, а далей ўжо не цікава. Это я. Ну вось. Пэўна, яшчэ не хтось там дызайніў сабе на запланаваны рамонт менавіта ў Сімсах. Ну, у Сімсах можна гэта зрабіць, там такое все па чудо. клеткам, так. А вось у гэтай не па клеткам, у гэтай цяжка будзе. Не, у Сімсах можна і не прытрымлівацца сеткі. Не, я ведаю, но у теории, калі трэба, якось для ремонту, ну, разумееш, каб 100% было ўсё. Мільйон балаў, тобто. Бляшка стоїть. Близко. Ну, зараз я на тебя обнулим, Люси. Як гэта рабіць? Так, ладно. Падарожнічайце па французскай вёске. Ну, гэта мне падабаецца, як стылізавалі яе. Ну, сапраўды, калі вось проста скриншот скінуць камусьці, падумаюць, што сапраўды дыарама якасьці, ну, проста зробленая. Що розпрацьовувався, отрымляється. We've got plenty more games and announcements coming your way. As a reminder, once we finish, you can find the complete list of titles on our website at wholesomegames.com. Now, back to the show. What это что за Stardew Valley? Это MMORPG. And the stories inside it. In Let's Build a Dungeon, you're the developer of a fictional online game. А, ви розпрацовщик MMORPG, симулятор розпрацовщик MMORPG. But you're not just building quests. This is a simulation of the entire games industry, marketing, contract negotiations, and server management. Your tools are even powerful enough that you can design and build entirely new games. And today, we're revealing something new. A co-op-enabled mode where every decision is shaped by the cards you draw. In the Just Build mode, create your world together, unlock new upgrades, watch your heroes roam and your universe grow. It's a stress-free, cozy sandbox designed around the fun of discovery and shared creative control of a huge fantasy world. Wishlist now, and let's build something wonderful together. Wholesome Direct. I'm Lily, and online I'm also known as your high-fem comforting friend and Lord Зорка, як ствердиш, що The ти Gardens не of Thalia is a space that I've nurtured for nearly 5 years to be an affirming, inspiring, educational, and creative haven for gamers. Здається, і так само може. Ну, або гэта частушка, якую не ведаєш. Яку я писала магічку. Which launches today. Тільки там якось щось перекладав на гучку, якраз таки там можна було обрати варіанти з лаянкою, і лаявся він добре. О, Михай Світанки, ти будеш долучатися? Hello. Бо зараз треба магічку звати, каб ён ствердзіў, што гэта тая частушка, якую ти написала, так? Конечно. Магічка ось треба по миші тикати. Ну, пакуль інди, а 11 будуть AA гульні. Double A, ці як це зоветься? Ну, середнього класу такі. Вось. Ну, там може затісатися одно штосьці велике, но хутчэй всього ні. Там, звичайно, у них такі середнячки були. Вось.
І гэта У сэнсе без матюкоў зоркі не бывае. Вось я ні разу не матюкнулася. Трэба было зараз якраз таки казаць менавіта з лайнкай. Ніколі такого не было. Пачакай, зараз Overwatch пакажуць. Не, Overwatch могуць толькі заўтра паказаць. Заўтра у майков. Ну так, я згодна. Я заўсёды забываю. So cute. Ну, калі што, мы там уже. Have you ever seen a character stretch in Так, a зрозуміло. game before? Never. Ну, мабуть, ми, коли тут буде перепинок, то ми зробимо перепинок. Мабуть, там півгодинки буде, поміж конференціями It's nice буде. also like meeting the Monument Valley 3 companion for the Погодинки first поміж time. конференціями But може it бути. really feels like you're Я going on не a journey ведаю, and тому can't що wait for people to see it. іменно зараз так там все написано прям один за одним, но, мабуть, щось буде півгодини істи, а не годину, тому що ми не ведаємо. Скільки там, наприклад, азіатських гульній We'd like to буде. take a moment to Мабуть, thank їх там these мало developers хоча б. and publishers for their support in making today's show possible. From our team and our community, thank you. Ось. Ох. Я хотела сказать, что я вось, калі Бінга асабіста писала, заўсёды забывала про то, что Microsoft набылі Bethesdu, і я такая, ну, мабуть, скрутки покажуть. Ну, вось, учора думала. Потом вспомнила, не покажуть. Не, Такая, а мабуть, вось гэта покажуть. А не покажуть. Ну, там, я не ведаю, Dishonored 3, мабуть, покажуть. І така, і вспомнила, коли покажуть, то на Microsoft. Щось перед самим Геймфестом такі шалюні чутки були на контр 3 Half-Life, тому що з усіх боків неслися. Я сьогодні бачила фанати, короче, ну, ведаєш, яхти повинні логувати свій шлях у море, ну, і його можна поглядіти. І, короче, ёсць яхта, ну, або лодка, не ведаю, Гейба Ньюэлла. Вось, ніхто ведае, ён рыбачыць, не рыбачыць, ну, мы не ведаем. Короче, і фанаты ўжо адсачылі шлях, і, типа, подумали, і ён немного падобен да сімвола Half-Life быў. Вось. Що ён то? Што? Ну, вось гэты шлях, якой вось лінія, тое, як ён плыве ў море, была немного подобна на вось гэты родзіны лямбда, або як гэта называецца. Вось. На гэту лямбду. І фанаты такі, гэта штосьці значыць. Дык чакай, гэта ж гульня выйшла, у сэнсе, там што, абнаўленне нейкае, ці што? Козікі Оск. Магчыма. А не, Козікі Оск гэта іншае. Не, там Big City... Little Kitty in the Big City. А, ну так. Ну, гузе, мабуть, там написали, что, типа, мабуть, тут апдейт, яны так само, типа, анонсують, не ведаю. А, вось гэтай, вось, што нам зараз паказваюць, сёння выходзіць у ранішні доступ, вось гэты сімулятор аўтаматаў. Працоўніка склада? А, аўтаматы ўсё ж такі. Ну, тут і аўтаматы, і, мабыць, іх загружаць трэба, бок са склада насіць, гузе. Орегано пишет, что было написано про апдейт Китти. Ну, я щось не зауважив, бо... Анонс. I just wanted to give a warm welcome to everyone watching today's show with one of our official co-streamers. Тут і анонси, і апдейти. Тут головне просто, каб гульні трапляли вось у гэты стиль утульний, милий. Ось. Winterbarrow анонсовали на Xbox, по-моему, в минулом году. Вось. Так что... Гэта насамрэч выжывач такі по типу Don't Starve. Про то, як выжыць у зімку. Our doubt was put to shame. Not only did the little mouse save themselves, they saved all of us. Треба, каб ми ж скраутили собі дубльтовку і все. Яна уже вийшла на Xbox. А, не вийшла на Xbox.
Ни на чем не In вышло. case you missed it, this year we're fundraising for Point of Pride. You can pick up one or both of these shirts to celebrate the showcase, and with each purchase, a portion of the proceeds will go towards Point of Pride, an organization dedicated to providing access to healthcare and wellness resources for trans people all over the world. If you're able, please consider supporting this fundraiser by sharing the news or purchasing a shirt at wholesomegames.com. О, алкоголь зараз буде показуватися нам. Шир. І Україні. Ось це... Про Хоббіта. Так. Мені стрічно сподобалося. Щось ніякі ось ці пастельні кольори, не то. Ну, як я говорю, тут мета у більшості гэтых гульні, каб просто яны шлі на максимальній кількості всіх машин. Ось. Не, так я кажу не за то, что там полигонов мало, что такое. Графично, ну, сами модельки добрые. Кольоровая гамма мне не подобается. Просто шир, не больше яскравый мусить быть. Ну, он такой, як фильтр на Инстаграме, такой, я не ведаю. Немного змытые кольоры. Ну так, я за это и кажу, что шир мусить быть больше такие зеленые. Это еще. Every detail is yours to shape. And no matter the season, hobbits will always have time for foraging, friendship, and of course, food. Може там модороби як-небудь это виправить, просто які-небудь сушей зробить і буде норм. Доволі туди погулявся. Tales of the Shire, the Lord of the Rings game, coming July 29th. Hi, Wholesome Direct. My name is Mriz, and I'm a queer cozy gaming content creator here on YouTube and also on TikTok. Cozy games have always been a huge part of my life. As someone who struggles with anxiety, being able to escape reality for a bit and immerse myself in these peaceful virtual worlds means everything to me. And I strive to create the same safe, warm feeling over on my channel. Grab a friend for this next title. As two cute pups looking for your human, harness the power of teamwork and friendship to get through eerie places and save the day. Тупок не забавив. Кооперативний капчик собачок. Щенятки. О, гэта Haunted, гэта як? Это. Ну, короче, за якими привиди не полюють, ну як. Угу, головне показали. Во, так, саме головне. Короче, як бы цьому Silent Hill трапили, ось і ходять. Ну, тільки не туманний, а ночний. Полявничие за привидами. Не полявничие, что типа... Поливаючие привидов, з того, що ми побачили. Так, що за ими, за шанятками привидали, полюють. Не, поливаючи я у тим сенсі, то що там з гідрантом було. As a streamer and a writer, I love playing all sorts of games, especially ones that tell a compelling narrative or provide comfort in stressful times. Journey to save the tree of life in this next game, a hand-drawn adventure about the interconnectedness of nature. А на Конширу, пам'ятаю, там стара гульня була... Братерство персетка ось по їм каратей. І там би якраз таки починалося всю Ширу, і так все там файно було. На ті часи я справненько гляделася, вільно утульно було там Ширу. Я такого чекав. Over the last few years, we have created Henry's World with its wondrous flora, fauna, fungi, solar punk devices, and life. So everything is completely inspired by nature.
думки збігаються там з модородами, і хтось зробить просто решейт і все. Я міркую, там решейтом готово можна викрити. Check out The Guardian of Nature on Steam and enjoy the world we have created for you. Ось гэта хуйня, перший епізод вийшов зараз прямо на стімі. Point and click adventure. I'm editor-in-chief at Patch Magazine, and I'm so excited to announce that we are back this year with another Wholesome Direct issue. If you didn't catch last year's issue, or you haven't heard of Patch before, we are a monthly indie gaming magazine, and our Wholesome Direct edition is completely dedicated to the amazing games you'll see in this showcase. Часопис є ще виходить у 25-му годі якось. І ось я не робить часопис. Так що, коли що, ви пишете. And subscribe before the 25th of June UK time. О, гэта британский. Мяу. Британский часок. Піксельний каточок. Ти хочеш знайти свою маті, так, каточок? Тоді обережно у цемру йти. Гэта не добрый час, каб бездумно кудись ісці. Сустракай новых сяброў, і не толькі сяброў. І переодолевай перешкоди. Ну, берегись вачей змея. Я пожартувала зараз про маті, але я не на своїм стриму сижу. Бачите? Можеш запускати свій стрим і м'ютить себе у нас в Дискорді и говорить. Ну, насамрэч, я не супраць падобных жартаў, но галоўнае, каб без абароны. Hi, Wholesome Direct. My name is Jules, and I'm a content creator passionate about balancing work and play. Our motto is that you are more than your work and are always deserving of a wholesome moment for yourself. You can find me on Twitch, YouTube, Twitter, and Instagram under the name Hi Jules. This next game is a peaceful yet poignant reflection on life and death that you can play today. Вельми спокойное, но про життя і смерть. Ось про кладбище. Да. Ой, пробачте, я матюкнулась. Кладбище. Я пошла могилки. Тільки так. Тому самі вчора лаялись, певно, ні? А тут можна матюкатися? Угу. Ну, ми всі дорослі. Ну, мяне проскокує іншым часам. Вчора Ой, гэта зараз ужо выйшло. Шматпавярховы лайнер стаяла, калі у МФС-ку гуляўся. Ты што? Маленькі не мутюкайся. А що там геймплей які? Hey Wholesome Direct, my name's Kip and I love puzzle games. However, I did used to stream a lot of really intense titles back in the day, but ever since I turned 30, I am really jet set on playing games that make me feel fun. It brings me a lot of joy that I can create content that also makes people feel the same way, especially within the medium of beautifully crafted games. Which, speaking of, in this next one, make your house a home, no matter where the road takes you. This cozy game about self-discovery and decorating a space for your heart's content launches today. Hi, I'm Annabelle, the І завжди депресивний квест, де могилка, за якою не доглядають. Суперкуперка якась бабуля. And today, together with Wholesome Direct, we are celebrating our release on Steam. We hope you enjoy it. Симулятор вандровщика. Ну, не грузовику, як CV. Трейлер. Типу того. Ну, Мінівольний хіпі, мужик, я й забувся, як називається. А-ля маршрутка, я не ведаю. По розміру. Ну, погодите. А, все ж таки не обов'язково міняєте той. Бортовичок. Сьогодні виходить. If you're enjoying the show and you'd like to discover more amazing games all year round, visit wholesomegames.com to sign up for a monthly newsletter. Hi, I'm Tatiana. And I'm Max. We're from FuzzyBot Games. In our Lethal Cozy adventure, it's your mission to make the future feel like home again.
Join forces with a crew of adorable robots to craft, build, and battle. Our game is out Але now. пиздюга из Enjoy our дорослого news trailer. шоу. Все, повага, Лютик. І зараз Люсі буде писати Another day котячого in the world чату. of Linked. Sure, there are creepy combots lurking about, hunting you humans and your Unibot friends. But things are pretty peaceful in town, and there's so much to do around here. Ну, Materials так to gather, это минута neighbors to chat конференции, with, ось fishing. годину минуту There's always a нагулял. lot of that. Так. And let's not forget about those Она так bitty и bots. называется. I mean, how could you not collect them all? Sure, you'll have to go out Ти думаєш, що eventually. пишеш у вуході? Someone Тут has моя to мама rescue those сидить bots. поруч. Мені за тебе Who else will соромно. upgrade your gear? Fine-tune your wire? Or get you the latest fits? Люсі, What about боюсь building? запитати, як це You'll need someone виглядає. for Ти that. посадив маму глядіти Or to наші teach you how to grow стріми? this, thing? Мабуть, Ну, як всё. ще є на There's even огород. a 5-star chef Поводимся who can keep чемно, your friends well не fed. лаемся. Who knows? That might be enough to convince them to do Так, some of the fighting привітання for мамі. you. Не The дареш point пропасть. is, sure, you gotta save the world, but it doesn't have to be right away. Until then, there's plenty to do in town. Hey, А на Wholesome консол Direct. слайку I'm правда Samantha, развелось, also боже known мой. as Sophista on Twitch, Куда их TikTok, столько? and YouTube. My community and I are passionate about creating an inclusive space with a comfy vibe where we can talk about thought-provoking games, books, and more. And in this next title, you can craft the perfect omelet for quirky customers, and it opens for business today. Поспек проводить час у інтернеті. Ну, так ось якраз таки з лаянкою, воно справді досвід був. А зараз подман некий. Михайло, що з кирочками? Пепперс пліс, но з сендвічами. Несоправдна зорка. А хто такий мужчина Дрейк? Фейк Мандрейк. А, Мендрейк. Я зову за ником. Фокси зовей Фикусом. Фейк Мандрейка. Кстати, не... Я Мендрейк. Вот Дрейком. Ну, Дрейк. Можна ж. Stick around for even more surprise releases and Для мене world Мендрейк premieres. гэта з Гаррі Поттера, гэта орущая фігня. Я собі її уявляю. Так, Мандрагора. Ну, у англійської вона Дружка Мендрейк. друзей. Мандрейк читает. Так. Ну, не Так, Мандрагорі аніме. вже. О, гэта прямо з 80-х. О, я зараз устроюсь на працю. Бля, доить корову. Летающую корову. И вожиков обслуговывал. Мыть за ими посуд. Вось удакладненне добра, а то вожика обслуговуєш щось. Не то й подумалось. Ну, Що ти? то, что заглядеть у таким стиле, я вось так скажу. Hello, Wholesome Direct. My name is Ari. I'm a social by Ari Summer. I am most passionate about connecting every Нічого не person to an подумалося. experience that they're able to treasure and Это ж supporting подман. charities, Наклеп. indies, and mental well-being. Our Ой, community is about який compassion, котик mindfulness, and спів simple зліва, happiness. бачите? And I love Боже, finding а я не inspiring and meaningful прикметил. gems while Ну, exploring мабуть, games він together. помер. Тому що Gather він... around the fire and be part of Якое a collective story помер, in the next блядь? game, which launches today. Ну, я ні вушком нічим не шелохнувся. Він спить. Що, Ну, ніколи не бачила, як каточки спять? Там у сусіднім покої можна там для всі кувалди щось, і сапраўды вухом не поворушне. А як тільки відчиниш лядовню, одразу ж прилетить. Це ж типова котяча поведінка. Ну ладно. Fireside Feelings. Почутті побач з костром. Сьогодні виходить.
Про порозмовляльки перед вогнищем. Ой, ти прям пишеш свій діалог. Мабуть, тут шиї щось, ну, працює. Наруто. Hello, Wholesome Direct. My name is Vanessa, but you can find me online as Pleasantly Twisted on Blue Sky, Instagram, and Twitch. And my community focuses heavily on game design, game development, gaming preservation, and really just understanding why people return to the games that they love over and over again. But now that I've made my case as a content creator, get ready to make your case and fight for the future in a game about hope, justice, and people's power. The river is a god, and they killed her. It's time for ordinary people to hold into account. This is All Will Rise, a narrative courtroom deck builder, where instead of swords and spells, you play on people's emotions, instincts, and intellect. Become Kuyili and manage her team in a city of godmen and eco-terrorists, conspiracy and hacker CRSs. Follow leads and find witnesses. Don't let your team burn out. Card battles are conversations. Play your cards to charm and persuade or intimidate and manipulate. Можно атаковать с разговором, наезжать, або наоборот, харизмой. Расспроси, что за его мать. The choices you make will change the fate of the city. Make your case and win the battle for the future. It's in your hands. Wishlist All Will Rise on Kickstarter now. One last time, we'd like to take a moment to highlight Point of Pride and this year's fundraiser. We have 2 shirts celebrating this year's showcase, and proceeds from every purchase will go to Point of Pride. This organization supports the health and well-being of trans folks by providing resources like gender-affirming garments, financial aid for surgery, and other gender-affirming care. You can support this fundraiser by visiting wholesomegames.com and picking up one or both of the shirts, or consider sharing the link to help spread the word. Hi Wholesome Direct, my name is Artie, I use they them pronouns, and I'm a cozy variety and co-working streamer from the UK. As a trans and disabled person, I love wholesome games that tell diverse stories and give space to tell our own. In my streams, I love to explore these games, talk about accessibility, and share moments of joy with my lovely community. You can join us on Twitch at hey_Artie. Our next game is about a mysterious island, ancient puzzles, and a tiny gecko. Гульня за ящерку. І знову ті пастельні кольори. Ну тут, конечно, ладно, його. Ну просто тут ж бітрейт стрима такой собі. Є така. У осені вийде демка зараз ось така. Ящерка, яка вирішає головоломки. Це ось зародження рептилоїда чи що? Hi, we are Remy. And I'm Jess. From Ramage Game. Together with our team, we are happy to share One Move Away with you. One Move Away is a cozy puzzle game all about music and making things. Ой, французи You pack намагаються your belongings toward a new chapter of life. One Move Away also leads into this set of satisfaction you get when perfectly packing for a trip. The game is coming later this year, but you can play our demo for free right now on Steam. So, share your moves with us. One Move Away is a cozy first-person puzzle game about packing. You first play as Sylvie, a young girl in the 1980s, packing her toy trunk in her childhood garden. Pick up items, rotate them as needed, and place them where they fit best. Sometimes you'll have to give them a little poke to squeeze out every bit of space.
Вось у гульне атрымаецца так усё раскласці. У жыцці ўсё так... Прадкавана раскласці, это немагчыма. Ну, потому что не будзе гэтая таска так стаять роўна, яна просто наперад перакулёцца або яшчэ кудысьці. Не, просто ўсё запакоіш, адчыніш, яно ў цябе ў твар паляцець. Будь куды ты запхай. Незалежна ад таго, ці шмат там прасторы ці не. I am a YouTuber and streamer that mainly plays a lot of nostalgic games from my childhood. I also love things like Animal Crossing, Stardew Valley, The Sims, you name it, we probably do it over on the List the Last YouTube channel. Anyways, get ready because it is time for a world premiere. Прем'єра нового чогось. Симулятор пастуха. Будете ли вы марить об чимсьці? Пробачте, я вспомнила одну историю. А я подумал, одну гульню с про овечек, свин які-небудь. Не. Мой прадед, короче, поехал на рыбалку, а побач з ним паслися такие козочки, и он сидел, я ему в спину взял, боднул баран, и он упал, а потом пошел разбираться с пастухом. Я уже чакаў, што гісторыя скончыцца з тым, і ўсё, больш няма прадзеда іх такой. Ну, колькі гадоў 50 уже няма. Такія жартики чорныя. А адкуль ты не ведаеш, што 50 гадоў таму гэта то, што здарылася? Больше ніхто не... І барана няма, і прадзеда няма, і вёска вымерла. Мне щось подказує, що це аніме. Ну, западное больше подається мені. Ну, подобно на западную анимацию. На аниме просто вось гэтай, як упрыгожванне. Ну, вочы можна бачыць, як намаляваныя. Ну, увогуле гэта фуры. Тебе трэба яшчэ лічыльнік фуры. Ура, фуры! Ну, туды б не назбіралася шмат, падаецца. А такой пікавы, да. Ну, просто спадніц я не бачу. А не, ўсё, аніме сюды. Як яны вайбяць? Ну, погодите, это западный был зараз вайб. Maybe I'm Felisa, maybe I'm not, but you can call me right Ну, because that's my боксами. My channel is like a day at the beach with all the sea, sand, sun, keeping all the fun. Well, people can leisurely choose how they spend their time as I combine the world of relaxing gaming with lifestyle how-tos and reviews and take you on my travel adventures. On that note, our next game is a foraging adventure that's right for the picking. Take a nice deep breath for me. Let's slow things down. Адвенчура про збиральництво. Here is a new game to help you do it. You'll create your own cozy character, put on your favorite outfit, and set off on your very own foraging adventure. Explore the wilds with your camera, learning how to identify real-life plants and mushrooms, collecting the information in your field guide. Discover how to harvest them without harming the plant. Before exploring recipes that you can make with what you've gathered. Cook it all up in your cute community kitchen with a little help from your friends and have them ready to take to market. You'll be helping your grandmother and the community by selling your creations, може на наступних виставках. Сьогодні буде, ну докладно в усю гэтую годину, то бок ще 15 хвилин будуть тільки утульні. А після будуть і інші. Hello, dear. It's your Aunt Tella. Remember Но резидента уже не будет. Резидент будет уже не. Things aren't like they used to be. But I know city life was never for you. And I need your help. I'm
Аніме 100. Гульні аніме 25. Ровно 4 рази перевага. Хоча я пам'ятаю, часи Е3 було таке, що, наприклад, ось перша конференція, наприклад, Sony, ось як у нас була Sony у середу, там просто трейлер коротенький, анонс гульні. А наступна конференція, наприклад, ось Ubisoft, тобто Ubisoft на PlayStation анонсували Assassin's Creed, а на своє, яка після наступний день, уже показали геймплей, ну і більше. Ось гэтай гульні. Тобто, мабуть, Resident так само так зробить, бо зараз був анонс трейлера, а на Xbox буде геймплей. Но що сього не. Що сього, яны напрямую сказали, що про Gamescom у жнівні, так що... Xbox, это ж треба капмайки набывали Capcom. Capcom же у Microsoft показывали не только свои гуни, они могут показывать гуни от Electronic Arts, Battlefield там может зараз показаться. Они же не набывали Electronic Arts. Вот. Call of Duty, ну до покупки, Call of Duty завсёды же была на Xbox. Ну, и ще, коли это было особенно. А потом я на перескочку почала на PlayStation, ну, короче. Это не мандат, что на Xbox только их не будут. Например, Silksong. Все говорят, что будет на Xbox, потому что они просто подписали контракт, чтобы у Game Pass был, но студию Xbox не купил. Hollow Knight, Silksong. This and more comes with Islanders New Shores on July 10th, with free content updates to follow. Hello, Wholesome Direct. My name is Steven, but I also go by Spring Sims online on YouTube and Twitch, where I play a lot of games with a little mixture of storytelling. I strive to create a wholesome and positive space where it feels like you're hanging out with your best friend, where you can discuss and discover new fun storylines that will take you on a journey. So, set sail with your animal companion on our next game, a cozy adventure where you'll gather, fish, and farm aboard a very special ship. Збираєте рибу на кораблі і ферму свою будуєте на кораблі. Нікераут. Інше. Ой, душновато щось стало. Дом прогрівся. У меня океанцы отшинены. У меня и балкон, и океанцы. Ну, просто солнечный бок под вечер дом прогреется, и шкафы стоят. И крылья светамочки. Сон говорил еще, упс, в 25-м. Уже был, короче, было на Nintendo Switch 2 презентации 2 месяца тому. Яна была у нарезке гульні 25-го года. Вось. І там літаральна там 5 секунд сексуали, но был вось гэты 25-й год. Таму все говорят, что зараз яна повинна тут показаться, потому что яна уже повинна туды выйти в гэтым годзе. І гэта самый великий ивент. А ось гэта выглядае цікава, будаўніцтва нейкае. Тут вельмі прыгожа зроблена асвятленне. А минулая гульня, якая про мора, демка уже на стиме, или хтось там хотел порыбачить море. І демка гэтай гульні, на якую мы зараз глядзім, таксама уже вышла на стиме. А сама гульня выйдзе ў 26-м, там была дата. Ну, я не побачила. Is Town to City. When we first saw this slice of life tale about getting to know yourself better one day at a time during challenging times, we knew it was something truly special. I'm proud to share Wholesome Games Presents' latest title, Fishbowl. Hey everyone, we are I Miss My Friends Studio, a 2-person team making Fishbowl. 2 человека ее робят. История взросления. Гуляйте за Аллу.
Тэлефануйце родным и близким. Карацей, з імі размаўляць. Працуйце. Figure out life one day at a time with Alu in this story about self-discovery, hope, Будуйце сваё жыццё кожны дзень, гэта гісторыя пра надзею, пра сяброўства. Выйдзе на PlayStation і в Steam. Hi Wholesome Games, my name's Iona and it is such an honor to be a part of my favorite gaming showcase of the entire year. Now, my channel is not only about keeping you up to date with all the latest cozy games, but it's also a space where I get to talk all about my favorites. And I have a particular focus on games that are out on the Switch, and now Switch 2 as well. Now, since the first Wholesome Direct in 2020, the montage has been an institution that's introduced players to beloved games like Zelda, Unpacking, and Moonstone Island. It's a great time to discover your next favorite game, but it goes by fast. So be sure to go to wholesomegames.com for links to all of the titles. Ну давай другую припаси. У нас ще тут 4 години буде стрима, так що... Ну я не ведаю, сколько ты будешь с нами, но... Я буду все, я что, сегодня зря 2 банки энергетика выпила? Ну вот. О, мне подобається те, що зараз показується. Ну, я вже побачила гэты стоп-моушен. Невеликий. У меня есть 4 истории про вёску. Добре. Одна легендарная. Что? Это просто уже конец презентации, чи что? Показывали... Магчыма, тут просто нарезочка маленьких гуні, якія яны не хочуць цэлыя трэйлеры, ну, часта іх встречаць. Зараз хоць... Ну, з той хаты прыгожай. Вось гэта прыгожая. Дзе печатная машинка. Мама! Азорка, завтра ты с нами будешь? А я не ведаю, я только зараз поняла, что у меня в понеделок экзамен. Можешь параллельно зараз вивчати? Треба було лічити, колькі тут такого вже кидали. Ну, до речі, мені подається, тут вёска у нарезки була, но мамі не подається. Историю про вёску не хочу проскипать. Ну не, ладно, давайте я рассказываю просто такую легкую историю. Ну, короче, у меня вёска, и она под Витебском знаходится, але она уже 10 частка уже Витебска, и она лечится. Короче, там стоит только 3 хаты. Я 5-ю историю вспомнила. Ладно, расповеду вам, как вы не скипали. Короче, і у нас ось хата, ось з одного боку ось моя частка, а з другого боку сусіди живуть. Короче, і завсёды мои соседи, они завсёды змяняются. То есть за колькі я живу в этом свете, мне уже там, у нас соседей было 10,5. И зараз там сидить, ну, живуть такая пара. Ну, такая, блядь, ну, я не ведаю. Ну, я не ведаю, де яны ўвогуле працуюць, іх там акенцы выбітых і так далей. І з імі звязаны некалькі гісторый, але ладно. І адна з іх, карацей кажучы, мы сидзелі, быў вечар. У нас кухня, яна якраз выходзіць на дзверы гэтых людзей, якія там жывуць. І у той вечар, паходу, гэтыя людзі пілі, было нейкае застолле. И просто мы сидим в тишине всей нашей семьей.
І просто, типу, пачынаецца вось заўсёды у суседзяў кожны вось такое застолле, яно заўсёды там штосьці адбываецца. Там людзі лётаюць, там бутылкі лётаюць, гэтак далей. І карацей кажучы, мы просто сидзім у цішыні, усё нармалёва, і тут мы просто чуем: ты што, сука, хочаш мою квартиру забраць? А хуй тебе! І паляцелі бутылкі, паляцелі матюкі і гэтак далей. Вось. Гэта ў вёску. Гэта ў вёскі. То бок вы... Кватэру, я так разумею, не забралі. Не забралі, яны ўсё яшчэ разам жывуць. Хэпі-энд. Ну, там не сказаць, што хэпі-энд, але яны быццам бы як сужыцелі. Мне нават, ну, гэта не сям'я, гэта просто як мужчына. Карацей, неблагадзейныя людзі. Ну, такія, нічога дрэннага яны не робяць, але і нічога добрага. Я так разумею, п'янствуюць без конца, в асноўным. Кашуюць. Не, ну, гэта ведаеце, ну, тыпу, вось дом, ён вялікі, вось, ну, я не ведаю як. Гэта значыць, калі вось ёсць адна хата, але ёсць два пад'езда, ну, я не ведаю, як гэты такі дом завецца у нас. Вось, ну, двухэтажка такая, звычайная. Не, не двухэтажка, адна этажная хата, і там просто, вось, што ў нас? Ганак, кухня і два пакоі нашых. З другога боку дома падысці, там ужо вось іншае, і мы жывем, ну, праз сцяну. То есть дакладна ёсць наша вось тэрыторыя наша ўся. І гэта вось і лічыцца як, ну, хата. А з іншага боку жывуць у них іншы ганак, іншыя дзверы, але мы просто так жывем. Я хочу суші. Працягвай, прабач. Всё. Гэта такая сабе Go Next. Go Next, окей. Гэтыя ж суседзі, карацей кажучы, заказалі дровы, бо там у нас печкі. І... Ті ж самыя суседзі? Ті ж самыя суседзі. І яны, карацей кажучы, у нас ёсць 3 нашых сараі, то есть яны нашы. І, карацей кажучы, яны прывезлі аграменная такая, прыехала машына, і, блядь, гэтая машына вырашыла, было б добра выкласці гэтыя дровы на нашы сараі, блядь. Калі б гэтыя дровы леглі на нашай сараі, сараяў бы не было. І моя маці, якая капалася ў агародзе, выйшла разам з цяпкай, блядь, крычаць на гэтых суседзяў, уся ў зямле, крычаць на гвадзілу гэтага. І яна, карацей кажучы, адваявала, па-першае, сарае, па-другое, не давала піздюлей суседзям і вадзіле, а па-трэцяе, показала месца, дзе ім трэба выгружаць. Моя маці, яна ніколі не даст сабе ў нейкую бебду, таму вось так. Але гэта самая лайтовая, я лічу, гісторыя. Цудоўна. Цудоўна у тебе маці. Конечно. Я ўжо уяўляю там щось кшталту кіборга трошечку скрываўленай цяпкай, такая у зямлі з біцепсамі, вось так ўсё цяжка дыхае, там навокал на дрэвах вантробы вісяць суседзяў тых. Ну, ёсць такое, ёсць такое. Так, зараз я шукаю спасылку наступную. Божухна, я прэм'ера хутка пачнецца 7 чэрвеня 20, то бок яны адразу зараз запусцяць, што я просто пакуль адшукаў спасылку на менавіта першакрыніцу Summer Game Fest. Капец, яны накінулі, а я не лічыў ні халеры. Я заўважыў толькі 3 анімэ і просто шалёную колькасць. Ой, там было 20 дзесьці.
Минимум. Бок накидываю. Так, ну давайте до 120 и 30. Ой. Блін, таймер пакуль ніякі? мы будзем штосьці шукаць. Я сёння таксама вось толькі прыехала з вёскі, і ў мяне расце маленькая пляменніца. Яна сябе дрэнна паводзіла і накрычала, а я ей О, гавару, пачалося. што тыпу ты хочаш паехаць разам з сваім татай на возера? А яна такая: "Дядя, хочу". А яна, я ей гавару: "Будзеш дрэнна сябе паводзіць, цябе забярэ конья галава". Ведаеце, што гэта такое? Так, куды скидывать? Мне ў чатик наш у Дискорде? Давайте. Якая у якой-нибудь мафіі містер Сальєра перадае вітанне, вось гэта і ўсё? Карацей кажучы, гэта такая прыкалюха. Моя маці пугала мяне ей. Карацей кажучы, побач з вёскай ёсць возера, і на балоце тыпу жыве конь як галава, якая забірае дрэнных дзяцей і выхоўвае на балоце. І гэтыя дзеці, яны ніколі не вяртаюцца. Вось, а гэта буквально, галава коня. Ну, тыпу, Просто конь, які там даўным-даўно захрас у балоце, ўсё сядзіць, чакае, пакуль яго выцягнуць. І ўго. Сумны глядзіць, а дзеці, бачыце, яго і ўцякаюць. Так і що далі? Яна спужалася. Ну што, я самая злая цёця для ўсіх пляменнікаў. Я іх заўсёды чымсьці дапужаю. Злая зорка. Злая зорка. Это Ну, себе як Мандрейку придумали. розпужався, наверное. Мабуть, Мандрейк это твой племянник. Не Не, у мяне дзяўчынка. А мабуть, гэта яна, мы ж не ведаем. Unique props and carefully placed landmarks. With no minimap or objective markers, orientation relies entirely on visual language. Things that naturally draw the eye Я не and памятаю, но, reinforce по-моему, narrative у bits. выдаўца гэтай To bring гульні, variation and pacing пытанне without да... disrupting the experience, we Карацей, што там, introduced мабуть, dog-sled navigation and boat мабуть, яны ўсё traversal. ж працуюць і робяць бізнес у Расіі, но гэта... Sequences create cinematic shifts in Імя tempo, прозвище Євгеній deepen Павленко. engagement, and allow the world to Імя evolve прозвище Було from гульні? написано. infancy to narrow Ні-ні-ні, small ось paths. та, як хто зараз There is no розповідає. combat, Я не no бачила. constant deaths, and no traditional Ну, не challenge. поглядела. Each space is designed to keep the player А, у меня immersed, только за... gently led forward Не, by у меня только world назва design гульні. and curiosity. We believe walking Ні, коли я почала simulators can розповідати, там було. reach varied experiences through intentional design in harmony with the story and the environment. Wishlist will follow the light on Steam now and help us bring our debut game to the world. Я наразі з тим, що їх немає мапи. Ну, няма мапы, гэта можа быць і добра, калі так добра задызайнен свет, што тебе не трэба мапа, то бок ты візуальна штосьці там можаш зразумець. Я уже Кудысьці. такое чуў наконт 4-й барды, що там міні-мапу прибрали. Не, ну Менавіта міні-мапу. адна справа, калі міні-мапу прыбіраюць, ну робяць вось гэты компас зверху, і у тебя індыкатары ўсё яшчэ ёсць. То бок тебе не трэба арыентавацца, не трэба там глядзець на лэндмаркі. Да я разумею. Вось як, напрыклад, у Elden Ring. Хаця там компас. Там же ж є мапа. Так. Не, ну маецца на увазе, што няма мапы прям калі ты ў геймплеі. То бок тебе трэба спыніцца, адчыніць яе, паглядзець. На малюваному екрані.
як мінула гульня, нікуди не додаю. 3 бджілки. З болота хутчэй за ўсё. Якось симулятор навучання. Гэта не падобна на аніме. Опа, цигарета. Боже, хто знову в голову прилетів. It began with a spark, an accident, or so they said. The secrets burned with the flames. Headlines told truths, or convenient lies. Ребенка полили. Весь балкон засрали. Отшвар. Each child is a mystery. Each parent a puzzle. Що їм тут раптом сподобалося? Question everything. Треба, короче, немовлят раскидывать батькам. Гэта Papers, Please, но у роддоме. Проверять документы, это ваше дитя, не ваше. Бирки вешать. Я вже подумав, за бусла якого-небудь хульня. Типу, ляціш і скидываєш там у ту хату. Міністерство порядка. Не. Ну, або, мабуть, там просто ось був гэты пажар, і просто перапутались все, і тебе треба будзе іменно як дэтэктыў намагацца правільна дзяцей распределить. Штосьці пра школу, пра сярэднюю школу. Ну все, бачно уже всех. Бачно качка, бачно, ну, качка спортсмена, бачно вось задрота, бачно музыкантку, бачно вось зубрилу школьную, бачно пеўня. Ой, бачно вось гэтых 3 красотках, ну, але не красоток, ну, разумеется. Типа 3 галоўныя дзяўчыны ў класе. З кім будзем сустракацца? Пытанне. Я памятаю сваю сярэднюю школу, якія мы там былі дзеці. Што... А сярэдняя гэта уключае 9 або па 8? Уключае 9. А, ну, у 9 я могу поверить, что я не у 9. Я не могу поверить. И тут голубь нейкі. Ну, я же говорила, Индию. Або Индию. Ну, мне триггер трошки. Точнее, говно прибиралось с балкона. Голубиное. Прилетели. До речі, я поглядела недавно от Pixar, именно их мультсеріал перший на Disney+, так само про середню школу. Він Орлов, перемога або проіграш. Мені сподобалось. Ось. Так що раю поглядіть. Хай комусь хочеться Pixar. Некие твинки. Берем. Блин. Реально берем. Угу. Выйден у Steam на PlayStation и на Xbox. Покроковая боевка. Крічер Кань. 27 червня. О, штось про
справа забойства. Про забойство. Так, про гэтага кіллера. Убійцу. Ну, трэба шукаць убійцу серійнага. Вось, ты паліцейскі. Выглядае зараз нібыта JRPG. Якая JRPG? Ну, мабыць, ужо ў наступнай гульні. А у тебя прэм'ера вось тут гарыць унізе. Так, чырвоненькім. Но у нас уже такое все вельмі мрачное и классичная музыка такая фигачить. Або ты напереди. Death and... Creature Kind у мяне. Не, у нас уже наступная. Пройшла уже наступная. А перезагрузи сторону. Якого глядаєш? Червоним взяла, Лера. Ні. Зараз у мяне жанчына размаўляе з ружымі валасамі. Быў мужик, зараз чорні волоси, мотылюк нейкі. Да не, на пачатку уже одно те же. Зараз VR якось. Ну, мы з Зоркой можем на 5, навіть не на 5, давай на 10 секунд спинімся. Окей? Я з каналу Game Awards гляну. Я з канала Women Led Games. Я скинула, по-моему, посилку. Може, яно розсинхронізоване все ж таки? Посилка... Що, женщина розповідає щось? Так, у нас так само. And now we've got private funding, we're finally able to finish the title. It's taken us a very long time to create a fully featured sequel, just because it's incredibly hard to get funding as a woman. I'm incredibly proud of what we managed to do as a team. Made a game that can scale to the user, a game that can work for young kids, incredibly athletic adults, and people who are more limited and have to play seated. The game is coming out on MetaQuest 3 and Steam VR, so please go wishlist it today. Антін Дипломасія 2. Зорка, ти спинялась? Не спинялась на 10 секунд? Я ніколи не спиняюсь. Хорошо. Завсюди йду наперед. Давай зараз. 3, 2, 1, спиняю. 2, 1. Семь, 8, 9, 10. Плей. Зараз у меня что-то для тусовки, где старики гуляют, все гуляют, просто... О, у меня хлопчик был в этом шаломе VR-овским. Давай я ще на 10 секунд. 3, 2, 1. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ансін дипломасія. 2. Summer Camp у нас. Так. Мені зараз тільки викладка Ансін. А, вот, Summer Camp, во, есть. Ну, у нас він уже пройшов, так? А. Ніхуй собі, а що таке, ну? Сторонку я обновляв. Ну, ти перейшов на канал Women Led Games, або ти на все ще на Summer? Ну, я думаю, все ж таки на Game Awards глядеть. Може, вам просить туди перейти? Ну ладно, я... Ну, посылка у чаті. Наша. Так, все, женщина нейкая щось каже. Гэта нам нажимаць прамы эфір з Зоркай або не, або ну, напэўна, так. Зорка, нажимаем на лайв. Зараз на лайв я перейшов. Окей. Зараз тут 2D-шний платформер. Так. Palantir Ascension. Так.
Виглядає пригожа. Виглядає по-анімешно. Не ведаю, мне не подобно. Мне больше нагадывает западную анимацию и стиль персонажа. Валентир. У першым квартале 26-го выйдзе. О, вось гэта пра ведьм гульня. My name is Anna, and I've got a witch tech delivery game to show you that I went indie with my friend to make. We just made ведьма-курьер. Interesting time. Доставляешь речь. That being said, we are very stubborn. I've been building this world for years, and that's why we're bringing this to Kickstarter. So let me tell you all about it. In Crescent County, you're making deliveries by day, using the money you earn to upgrade your motor broom, and racing your friends by night. Берите мотометлу, обгородите. Оу. Блин, я коли не правы сдам, я также в университет на пассатике буду гонять. А ты уже навчаешься? Я планы столько могу будувати. Я тільки можу говорити, ось здам, ось зроблю. Thank you so much. Vroom, vroom. Ви ведаєте, скільки коштує зараз на прави здати? Ні. Не чекаюсь. Ні, одногрупниця ось хутко буде апошній екзамен здавати. 1900 бунов. За экзамен только? Або гэта я на школе платила? За школу. А, ну за школу тады веру. А калі ГАИ столькі просіць просто за факт экзамена, то... Не, ГАИ просить 30. Ну, 30 это... Можно жить. Да, степ. О, аніме, до речі. У аніме лічильник. Уже додать. Это мобильное. Та ні, пока інтерфейс, мишка. Або то напереді вже замінили. Може наступну презентацію перейдемо все ж таки на канал Game Awards? Бо яны ж там будет запарысці, не трэба нікуды переключацца, шукаць спасылкі. Окей. Будзе трошку затрымкі, але будзем усе разам. Скинь зараз туды спасылку просто. Так, хутка мы переключились. Ну, уже на наступный. Так. Сейчас кину. Drywall Eating, симулятор еды, едания. Ты ешь стену у прямым сенсе. I'm Elena, the founder of Yaldi. Все, нам нічого не пояснять. Наступне гульня. Ні, чекай, ось зараз тут така про гриби, яна мусила бути зараз, а потім уже про той, як їсти стіну. І воно так для їжні виглядало. Мабуть, я не переблитили. And give them some relaxing gameplay, which you can see now. Мы заинтриговали. А гэта мы уже бачили? А, мы гэта на Холсам бачили, а зараз тут паўторка. Просто яны і на Холсам, і на гэтым. Но гэта один и той же трейлер, так что я скарыстуюсь гэтым моментом, каб дасці на секунду. Вось. Пагрызь сцяну, я так разумею.
Гипсокартона захотелось. У першому класі, я, коротше кажучи, у нас ось був Країла клас собі наш. новий покой. І там там стіни були вельми легкі, і ми просто брали, ось так стінку ковирали, і я їла стіну класа. І мел я їла. І траву я їла. Ну, спочатку траву тоді. Мел то корисно, то кальцій. Так, ще починається строй. Боже, Лёлёку прокормить. Гэта, пэўна, было ўжо. Так, было. In the past year, we've seen hundreds of rooms uploaded to the community gallery in Cozy Room Decorator. The rooms you're seeing right now are real rooms, uploaded by real players. Графічно по-іншому виглядає, напевно, we look for opportunities to create exciting collaborations. So with that said, we're excited to announce our latest collaboration with Women-led Games for Summer Games Fest. Так, але графіка 5 new інша. exclusive items, including the Women-led Games mascot, Artemis, have been added to Cozy Room Decorator. Log in June 6th to get this free update. The team at Lucky Roll can't wait to see how you decorate with these new items, so be sure to upload your rooms to the community gallery. Happy decorating! Every good farmer knows that the harvest is worth. Не, гэта не я з'ела. Все нормального. Яны самі сказалі, што ім гэтае акенце не патрэбна. Яны ўзялі і я просто пакетам прыкрылі. Каб не свяціла нічога. And intrigue and drama. There's a large cast of characters. I really like to make sure that their designs and personalities are translating. To get to reflect the diversity and beauty of the world of Ashen Ridge, working in a lot of different global styles, a lot of different unexpected musical elements that make things feel. Самае весёлае, што я ела сцяну ў класе і гэтак далей, але песок у дзяцінстве не ела. One of the coolest things to do is to be able to build the farming sim that people expect and then subvert that. Мені наогул таких смаков нема. Мені можуть тільки похвалити. Especially in such a small indie studio, game dev is a big learning process. Sometimes folks have to wear a lot of hats. And so the very quick iteration and just the sheer amount of creativity has been really freaking cool. Really looking forward to players seeing like the little touches. The team can't wait to share more with you, so keep an eye out for our next trailer. Coming sooner than you think.
A huge thanks to our presenting sponsor, Big Blue Sky, a studio that brings together developers from all walks of life to create games you actually want to play. And to our partners, Play Indies and Neon Naroshi as well. Now let's celebrate the visual side of things. From painterly art to pixel-perfect animation, these games stun with style. And we are kicking it off with a game that invites you into a relaxing tale told through beautifully handcrafted wooden dioramas. Hi, my name is Miriam Teakley, and I am voicing Foxy in the upcoming game Widow. Let me tell you a story about the summer after I just finished elementary school. My parents were really busy then, so they sent me off to stay with a distant relative who lived in the country. After living in the big city my whole life, farm villages just felt so small and miserable. And the worst thing, there was no Wi-Fi anywhere. I think a game like Widow is really going to be able to impact players in a really positive way, especially now with the world being as crazy as it is and everybody going through their own struggles as well. There's world struggles, there's also personal struggles. I think it's nice to have that place of escapism and somewhere that can feel really calming, and actually this game is, it could be close to sort of a meditation feel, I think, because it's so soft and it speaks about nostalgia, and I always think that sometimes when we're having a tough time, thinking about your wonderful memories about being a child and even, funny memories, or, it can really just transport you and you can like start laughing again or smiling again like how you once did. So I think it will really unlock a lot of wonderful memories. Дарич, забилися. Так. Ну, увогуле, ось я говорила, що у нас там 3 хати стоять, і в одній хаті живуть 2 брата. Вони, просто алкашня, просто жесть. Але вони працьовиті. Вони п'ють і працюють. Ось. І, коротше кажучи, аднойчы яны прыйшлі да нас прасіць грошы. Гэта тыпу нармалёва, яны заўсёды аддаюць іх потым. А ў нас не было нала, і моя цёця ім аддала настойку, там не памятаю, з грушы ці з яблыка. Блядь. Было готовки, и таки без знал, это просто настойка. Так, і, коротше кажучи, іх не было бачна тыдзень. Яны гэтую настойку пілі тыдзень і просто па ўсёй вёскі шаталіся і ў хаце закрываліся. Адзін так запіўся, што яго яшчэ далей не было бачна. Прабачце, для лічыльніка нам гэта ўжо паказваюць, бо гэта паўтор. Вось. І, упіліся, а потым прыйшлі, сказалі, было добра, дзякуй. Але гэта не такая. Самая легендарная, якую я вельмі люблю, яна будзе потым. Там просто нахуй. Колькі настойкі, ведаеце, вось 5 літраў 10. Мы ж робім, типа, сваю віну, у нас вінаград расце. Калі ім на тыдзень хапіла, яна, напэўна, выбуханебяспечная тая настойка, ці не? Шо, простите, свое вино? У нас тут это, как это... Як их называют? Белорусские... Водовыгодные? Мы не продаем, мы для свайго. Так, а хай продаваць, уяві себе, якой бренд можна зарабіць просто. Виноградники белорусские, сапраўдныя. На маім твіч-канале яшчэ няма балу, але можна ўжо падумаць над тым, каб запусціць кампанію па... Ты подумай, я тебе гарантую, тому что гэта будзе прям... Будете баронами у своей вёскі. Дарэчы, там же ж ужо аблегчылі гэтыя самыя умовы атрымання філейту, там за 4 дні трэба 3 сярэдняга онлайну. Так я ведаю. У меня там у іншым праблема. Узоркі уже, по-моему, выканана у яе там.
У меня выканано ўсё. Гэта потым калі мы скончым трыміць пагаворым. Виноградники. Не, мне не виноградники, у меня не поле, у меня просто там лиана пошла над беседкой. У меня другая легендарная история вспомнилась. Как раз мы про вино. Не, кстати, у меня габрыў не было. Ніводнага. Так, я размечилась, ну давай. Ну, Bloodborne... Про вино рассказывать? С PlayStation 1. Ну, рассказывай. Тебе кажаш, ну тыпу гэта вёска, яна мне не як дача. Там жылі вось бацькі маёй маці. Ну, моя бабуля з дзядуляй. То есть гэта такі прям жылы дом, жылая вёска. Короче, мне было гадоў 4-10. І мы з бабуляй рабілі вось наша віно. Мы просто, яно ўжо было забрадзіўшае, і трэба было просто вінаград выжаць вось праз марлю. Ну так што, я брала гэтыя вось ягады забрадзіўшыя рукамі жала, а віно-то яно ж заставалася на маіх руках, на гэтыя рукі аблізвала, і я ўпілася. Все, ось так. Горка, я толькі хацела сказаць, што разве калі вось гэтыя супрацоўнікі гэта робяць, ну забрадзіўшыя, то яны ж самі п'янеюць нават ужо ад таго, што ну паветры гэта, ну гэтай часціны. А то яшчэ і аблізала. Паветра яшчэ можа праз скуру смоктваецца. Так. Банке такая. Весёлая у тебя бабуля была. Калі віно рабіла. А потым не вельмі, на наступны дзень. Ты накрыў свінчуй з кірышкамі? Зорка, мы тебя не образили? Не, все супер. Ready for something a little darker? You guys know I am. These next games tap into fear, not у нас зараз сегмент страшных гульней. Нарешті. Тільки щось я сумніваюсь. Що ви зачепиться? Ну, поглядим. Поглинайте кров. Жудасная гульня про картки. Я ще третю вспомнила. Я ще одну історію вспомнила. І про коня-голову. Речь, наконт коня головы, там просто череп же ж балоті буде. Что древо якое подобное было. Не, это просто колісьці у дзяцінстве моей маці дзяцей таксама пужалі, каб яны адны на возеры не ходили. Не, ну ты забяры коня голова. Не, ну так ты казала, что там сапраўды нейкая голова есть. Не, я подумал, что может там череп який застався. Это просто як міфологія.
play flash games, browse old forums, and customize a cringy blog. Сказання білоруські древні. Так. Локальні, ось військові. Ну, давай почекаємо наступної вёски, і коли побачимо, то розповідеш. Окей? Історію. Можеш записати, коли гэта. Каб не забыть. О, докі-докі ж якоїсь гэта буде. Изометричное что-то. Sacred duty, guide my way. Космічний екзорцист? Какой-то демона виганяла. Петарка, короче. Даже ніки мультяшные бачу. Или это почвары больше реалистичные. Темные годины. Hello, Wonder. I'm Tara, the creator of Provolone. This game was born from the phrase White Crow, or maybe Black Sheep, the Coronera. Different countries use different words, but the meaning is the same. Felt different, strange. Як там було Dark Hours? Dark Hours, Provolone. A story about Anko, a white crow who sees what others don't. The devil's crawling inside other minds. Уже продається. Something cruel and strange. 7 years ago I sketched А там було написано Out Today, ні? А, ні. Або демка. Ні, ну я на то. The main character of the game Демка, але і продається. dreams of saving the world from this plague. Even so, no one accepted him as a person. He's only Ellie Nesty, a giant cockroach. Не бачу ніякої плашки But no Early everyone Access. agrees. Baphomet, А, я бачу. В смысле, я слепая. Buffy, the game У меня antagonist. есть история She's a про different ворону. class. Yeah, he says he's a doctor studying crows to cure Ну, them. давай. But is that so? Provolone is Ну, my чекаємо. record for childhood. Every young character in the Ну, game гэта carries было a ўжо piece калі of я my пераехала ў childhood. Мінск. Fears, Карацей hopes, кажучы, stubborn у нас Is такі it worth двор to bend the world to your will, or to bend yourself to the котоў. world's? У нас все Maybe the суседзі, question itself з is імі, why. I'll leave the rest так for скажем, you to котоў discover. корміць, ніхто іх не абражае Thank you і for так listening, далей. Wonder. See you І, in карацей кажучы, аднойчы моя маці ў акно пабачыла, як на машыне сядзіць маленькі вараня. Вось. І яна сказала: «Саша, беги! Ратуй!» А ён просто сидел один на машине, просто на капоте. Но я побежала его ратовать. Просто я его ловила, и он от меня бегал. Я его просто вот так пыталась руками голыми взять. Короче, кажучи, потом вышла моя мать, и, взяла его, посадила на древо. Раніцай, калі яна пайшла на работу, гэта вараня, яно сидела на самом версе, а ён не лётаў, то есть увогуле гэта зусім маленькі быў. Вось, і мы 10-2 дня усёй сям'ёй яго ратавалі, глядзелі, каб яго ніхто не з'еў.
Вось мой тата увогуле гаварыў, каб мы яго на балкон забралі. І у нас была наша варона. Вось. Потым аднойчы мы пасадзілі яго на дрэва, каб ён палез да сваіх. Вось. І ён з гэтага дрэва зваліўся. Мой таты і моя маці пайшлі зноў яго ратаваць. Сляцеліся іншыя вароны, пачалі каркаць, там амаль на майго тату нападаць і гэтак далей. Але потым быццам бы яго забралі і, птушак мёртвых у нашым двары ніхто не бачыў. Таму вось так. Надзея ёсць. Так? Або не? What are one of the best things about games? Maybe it's the way they let us go on unforgettable adventures, new lands, and thrilling quests. But deep lore awaits in this next group of titles. Starting with a deep dive into the world of Voyagers of Nera. Все, хоррорный сегмент прошел. Або такой страшный. You must sail to distant islands, rescue lost spirits, and restore peace to the world. Voyagers of Nera is a co-op survival crafting game made by Treehouse Games. We want to create worlds for friends to get lost in together, and we hope you'll find that here. You can play solo or with up to 10 people as you explore the deep sea, escape giant sharks, and build a thriving Зорка, spirit тут sanctuary. твои батьки подобают в чатику, так что давай запрещай их на стрим. I'm Stephanie, and I'm the lead producer at Treehouse Games, working on our Мой debut тата title, хутчэй за ўсё Voyagers of Nera. згадзіцца, а моя маці, яна такая, на больш такая холодная жанчына. Таму я, магчыма, і не ўламаю. Whether solo or with a group, overcome challenges, accomplish goals, and uncover the mysteries of an ancient world. Voyagers of Nera has a demo live on Steam right now for you to check out. If you love it, we hope you'll give it a wish list. We can't wait to hear what you think. Я лічу, што ўсім зайдзе мой тата. І ў гэтым такія гісторыі, як мне раскажа, Твоего тату всем просто. So if you want to explore our journey, please check it out. Adelante! Захопить канал. Будете стримить. Особну категорію треба в таким випадку зробити. Тут зорки. Татові історії. Ёсць тэрмін ангельскі dead jokes, бок жарты бацькі. Вось. Категорія этычна наўрад ці ёсць такая. Наўрад ці, як бы. Калі што, то гэта самае верагоднае. Alderwood is a very old place with a very rich history. Dead It jokes. Dead jokes. right around the island in all the possible directions. The more they explore, the more they find. In addition to our main level, we have this riding islands that you can explore. You can travel there by going to sort of a travel board, so you kind of take the ferry over to these islands with your horse. It's kind of like taking a day trip over to this new place that you haven't seen before, together with your friends. There's no quest there. There's nothing that you need to do. Maybe you find some interesting sights or something else that's cool. So the more players spend time exploring stuff, the more hints they find.
Чекай, чи гэта было? А, не. Могло напрыканцы быць на мінулай прэзентацыі, калі там за пар 20 гульняў. Так. Напэўна, калі шмат трэйлераў ішло за пар за 10 хвілін да скончання мінулай. I didn't come here to be a hero. I came because no one else could. And well, someone had to. They say the mountain keeps the ones who didn't make it. Pilgrims frozen mid-thought, like ghosts who forgot what they were searching for. Each trial's tied to a zodiac sign. Leo burned. Sagittarius? That one gave me answers I wasn't ready for. They all say the mountain changes you, but maybe it's just trying to show you what you already are. 12 zodiac signs, 12 riddles, and I'm somehow supposed to solve them without losing my mind? Easy. Even if the mountain sees more of me than I want it to, there's no going back now. I don't know what lies ahead, but I know I have to keep climbing to ascend. And that's a wrap on this year's Summer Games Fest edition of the Women-Led Games Showcase. We hope that you have found new games to wishlist, to demo, and to fall in love with, just like we have. A huge thanks to all the brilliant developers featured today, to our sponsors, Big Blue Sky, our partners Neon Naroshi and Play Indies, and a shout out as well to our co-broadcasters, IGN and GameSpot. And of course our partners at Summer Game Fest, especially Emily Weir and Jeff Keighley for making this possible. Don't forget, you can check out demos and wishlist your favorites right now as part of our official Steam event. We're even collaborating with the Latin American Game Showcase and Southeast Asia Game Showcase on a 9-game bundle with a 30% discount just for you to enjoy. And don't go far, the Summer Game Fest lineup is packed with even more incredible showcases, including the Latin American Game Showcase coming up next. Короче, тут вось Green Games и Frosty Games, но мы их не будем глядзець у гэтым раскладзе іх, потому что у гэты час будзе больш вялікая канференцыя Future Games. Я вспомнила одну историю. Не про вёску. Ладно. И она будет мерзкая. А тому не ешьте. Потом. Так я яшчэ не пайшоў. Ну, я боюсь из-за чатик и за свою репутацию. Да ты же не на своем канале. У меня всего-то все и заховывается на ютубе на заўжды, вось і ўсё. Да ладно, гэты вухады гісторыі не про мяне. Але я там была як сведак. Я глядела на гэта ўсё збоку. Ну давай. Ну інтрыгі там не трэба. Дарэчы, анімэ-лічыльнік, калі што. Ну, карацей кажучы, я была таким социальным ребенком, и я все дзяцінства я скакала по вуліцах, то есть, ну, заўсёды вось у 10 раніцы я выходзіла і прыходзіла домой 10 каля 8 вечара, то есть усе дні я была на вуліцы там разам з дзяўчынкамі і гэтак далей. Карацей кажучы, аднойчы просто сидим с сябровачками моими, и мы просто
выходзіць адна з маіх суседак з майго пад'езда, і яна пачынае яна пачынае крычаць: «Хто насраў пад маім акном?» Мы сидзім ужо, ну, мы не разумеем, а што не так, што не так. І мы разумеем, што адной сяброўкі няма. І пачынаецца люты трэш, выходзяць усе жыхары актыўныя, якія там штосьці могуць там пра наш двор сказаць, вось бабулі ў пад'езд, вы ведаеце гэты ўвесь збор людзей. І пачынаецца проста даследаванне, хто насраў. Ну, добра, што все не сказалі, не махнулі рукой, не сказалі ёй самой прыбраць. Будзем... Так я ведаю, хто гэта зрабіў. Але гэта так і засталося. Рукой, у якім там з якого сцякае, бачае, зноў ж такі, хто зараз ясе. Переключитесь на Summer Game Fest трансляцию. Так я переключилась только что, но пакуль у меня чорный экран. Ну, я звідки ще. Ну так, яно аўтаматычна. Вось. І, ну, я ведаю гэтага чалавека, і пасля гэтага ўсяго мы... У колькі гадоў я ўжо з гэтым чалавекам знаём, гадоў 15. Вось. А для жыхароў нашага двара гэта так і засталося інкогніта, ананімна сраць пад окнамі. Вось. У меня пачалась запись Summer Game Fest 3 гадзіны. Такое... Холера. Ну, тады просто націскаю на канал сам гэтай Game Awards. І буду тут чакаць чагосьці, не ведаю чаго. Ну, карацей, 5 хвілін у нас перапынак. Не запланавана. Так, я... Ура, 5 хвілін. Дойду. Я таксама. Ну і я, што тут уже. Всё, не сумуйте. Блин, хотите сумную историю про коток? Я тут наведу сумму. Кстати, гэта звязана з той же суседкай, якой пад акенца насралі.
короче кажучи, у Витебску, где я жила, так само это был двор котов, так само их тут никто не ображал. Але вось у нас тут такая сям'я, больш-менш такая, ну ведаеце, з верхніх слаёў нашага грамадства. Ім заўсёды гэтыя каты не падабаліся, хаця яны нікому нічога дрэннага не рабілі. Але вось, і карацей кажучы, адзін цудоўны летні дзень, гэта было лета, як я зараз памятаю, яны вырашылі падсыпаць атраву у ежу для гэтых катоў, і потым вось на працягу месяца каты проста крычалі крыкам. Я думала нарэшце, што магчыма вясна, магчыма штосьці яшчэ, але гэта яны так жудасна паміралі. Вось, і гэты крык іх, ён усё яшчэ ў мяне іногда стаіць у вушах, і все цудоўна ведаюць, якая сям'я гэта зрабіла, дзе яны жывуць. Вось, і, кстати, пасля таго, як усіх котак збілі, можна так сказаць, што сапраўды збілі, у нашых падвалах шмат крыс, шмат усяго, бо проста, вось, я не ведаю, чым вось не спадабаліся ім гэтыя каты. Проста яны жылі сабе спакойна, іх ніхто не абражаў, гэтак далей, але гэтай сям'і яны былі неяк чымсьці перашкаджалі, і, карацей кажучы, вось так. Яны вырашылі нават не саветавацца, яны вырашылі гэта ўсё зрабіць, так скажам, самі. То есть ніякай дэмакратыі не было. Вось так, сумна. Я не ведаю, як гэтыя людзі ўвогуле могуць глядзець суседзям, усім у вочы. Вось так. Я не ведаю, хто, канешне, у гэтых бацькоў вырасце, там маленькі ёсць. Нават ужо не маленькі, колькі гадоў гэта было таму, году 20-м, магчыма, ці 21-м. А яшчэ маёй сяброўкі, вось мы з ёй у адным пад'ездзе жывем, ей вынеслі, падвал, так скажем. То есть у нас вось ёсць шматкватэрны дом, і у нас вось у падвале у кожнага ёсць свая ячэйка. Вось, і мои сяброўкі узламалі, вынеслі ўсё на металлолом. Вось так. Бытавуха. Щось не бачу, каб яны пачалі яшчэ выйти, што на той часці. Ага, а Game Awards нават і на Twitch не стріміць. Тут трэба шукаць. І вярнулася? Я вярнулася, я скінула ў чаце, калі што на іх канале, на канале вось гэтага шоу-кейса. Мабыць, на Game Awards пачнецца прямо момант, калі і гэта пачнецца. 11-й, штось. Ну там не запланавана нават, вынішчана щось.
Ну, вось гэтай канферэнцыі, вось Холстон, вось гэты момент, яны афіцыйна, ну, павінны быць на Game Awards канале, потому што яны прям у іх раскладзе былі, ну, полностью. Так што так. Дарэчы, сумная гісторыя пра такі падвал. Про тое, што спіздзілі? Я з телефона пачуў, што сумная гісторыя пра котак, я адразу замеціў, я не хачу чуць. І пра котак таксама была сумная. Не, там спіздзілі яе таты, станкі, інструменты розныя. Вось. А на што, дзе глядзім на Game Awards або? Дарогі гуляш. Вітаю, гуляш. Где мы глядим? На Game Awards или Ну, на Game Awards нічого нема. Пайфлоу все ж? Так, тут есть. А, ну Где давай есть? там. На Game Awards? Где пайшло? Не бачу. У меня есть. Нема. Я отчиняю Латин Америку. Гэта ўжо поўна было, не? Отчиняю Латин Особо Америку. нічога. Ну, тут є. Dark Hours, не. Може бути цікаве, може бути не. Там я ще додав. Dark Hours, що прибування і печери. Так, мені чуть. Алло, мені чуть. Будовніша одна гульня. Ну, з героями треба зладити. Алло. And welcome to the Latin American Game Showcase Summer Game Fest Edition. Алло, I'm Mr. Беляш, Pelé, ты меня for шуешь, today please. directly from El Casco Viejo in Ciudad de Panama. We're here to celebrate one of the most vibrant, creative, and diverse indie game scenes in the world, Latin America. This year's showcase is presented by Raw Fury, Epopeya Games, Playdate, Pulsatrix Studios, Annapurna Interactive, Halbert Studios, and Universidad Panamericana Campus Guadalajara. Throughout the show, you'll see a special icon on screen that means there's a playable demo available right now. Коли And такая yes, иконка, there's also a значит, Steam sale демка live until доступна. June 13th, so if something catches your eye, you know where to go. So, to kick things off, here's a selection of games you can play right now. In Nine Kings, build your empire, battle rival rulers, and craft wild synergies in a fast-paced roguelike kingdom builder. Thousands of builds, endless replayability. Can you break the game? Будовать свое королевство. Race upward through the ruins of Substructure 17 in White Knuckle, a roguelite speed climber with zero room for error. One slip, and it's a long fall into oblivion. Хто хотів хорори?
Каточок, ти тут? Restore order in a delightful hand-drawn world in Bubumbu. Solve cozy puzzles by returning quirky lost items to their rightful place. It's short, sweet, and heartwarming. Бумбу. Join Axel and Hazel in Code Bunny, a lightning-fast action platformer where movement is combat. Master 2 different styles to fight back chaos on the planet Lumna. Візьмемо Латиноамерика. Ну, і калі гульня зроблена на латинській Америці, гэта не значит, што яна павінна там быць толькі пра іх парады. Не, ну я... Дома. Гэтая гульня ўжо выйшла, і зараз яе партавалі на мабілку. Sometimes you're just not sure what you're in the mood for. It's tough to choose just one thing. This next group of games blends genre in ways you wouldn't expect, and somehow it just works. Ну, бойове не хвилин, що бачу таке, не зеркало. Холера, пойшов знову голову гонять. Задрали. А, що це зараз було? Ось про розпортовку? Угу. Блин, зараз игуня из Латинской Америки, или что? Угу. Get ready to power up in Wonder Stars, a turn-based RPG that plays like your favorite 90s anime. You'll follow Ringo and Wolf as they fight their way through epic episodes on a quest to reveal the legendary Wonder Star map. But here's the twist. Combat is built around words. Combine over 200 of them to craft custom attacks like Mega Punch or Hyper Shadow Blast. Episodes are built like classic anime arts, playable, replayable, and packed with surprises. Outside of battle, earn honor points to unlock permanent upgrades, train your crew, or even end fights peacefully. You might just make a new friend. Whether you're in it for the combos, the callbacks, or the character arcs,
Wonder Stars is built to keep you coming back for just one more episode. Flesh will fade, the strength of steel endures. Цікава стилістика. Некий Darkest Dungeon в этом... А, нет, будівництвника. Милота. Капне щось там. Де мавпушка. Було. До речі, у меня есть одна история с Малпой связана. Навіть з Малпою, ніхуя собі. Так, куди ви той жахи? Ось це вже поцікавіше виглядає. Ооо, коридорчик довгий. Survival horror. Lurks within walls. У мурах щось знаходиться. Ну покрокове подається. Ні. Some games don't just sound good, they feel like music. Whether it's storytelling through sound or just a killer vibe, this next group of games puts audio front and center. А, чекай, це було. Було? Я не пам'ятаю. Блог. Там боюка покрокова. А, минулое було? Угу. Не пам'ятаю. Oi, eu me chamo Juno Cecílio e eu sou um indie dev do Brasil. Eu gostaria muito de apresentar pra vocês o Changer 7, que é uma carta de amor ao Toku Sentai, Mahou Shoujo e os heróis que marcaram nossa infância. Сентай и Power Ranger, короче.
Зорочка, ти тут? Я тут. Тебе питають, що там малпа. Ну, зараз буде щось така тишиня вельми неудала. Я розповіду. Чендер 7. Боевка, ну такая не... Ну ладно, історія з малпою. Давай. Я тоді тільки переїхала у Мінськ, і мій тато вирішив, що нам ось треба у двоїх поїсти у зоопарк в Мінську. Ну, коротше кажучи, ми пішли, а там є, ну як там, есть океанариум, где там, там не такое. Там вот есть некий отсек, где там есть открытая водичка и так далее, и там есть маленькие малпочки. Короче, кажучи, ну подошли мы до этих малпочек, я там щось у водичку гляджу, там скатики плавають і так далі. Мой тато мене ось так по плечу трясе і говорить: «Ха-ха-ха, Сашка, смотри, там маленькая малпочка свой пиписюн дергає». Я гляджу, а він стоїть прям побач шклом, там малпочка в углі маленькая-маленькая, і сидить ось так на своїй галінці, глядіть усім, хто побач проходить у очі, і, ну, штурхає своє мамонтеня маленьке. Ось така. Ось і сходила у зоопарк. Can I just say how very happy I am to finally have you with us? Isabella has Щось told us про all about Ісуса? Сподобалися йому навідувачі. you. Ну так. Малпа экзибиционист. У мене є історія про екзибіціоніста. Це трошки інше, це просто тут пронос. Ну, она ж, типа, не ховалась, а именно показывала все, ну, якби. Tormented Souls 2. Я у першої не гуляла. Лера, що я з цим зачинив? О, демка зараз доступна. Коли ось вам подобається, що ви зараз бачите, то можете спамповать, погулять. Подобно на Resident Evil. Ну, то бачно, що натхнялись Resident Evil. Let's talk about this little yellow console that's turning heads in a big way. The Playdate. It's tiny, it has a crank, and its second season of games launched recently. We're especially excited about 3 titles, Маленькая all консолька. developed in Mexico, that are bringing some incredible creativity to І the ви можете нею platform. гуляти. First Маленький off, Daria вогонь. and Como. This Зроблений для physics-based її. platformer replaces jumping with swinging. Guide Daria, a determined girl with a prosthetic leg, through puzzles and challenges as she searches for her sister in a pixel art world full of heart, humor, Ну, у and меня есть такая resilience. история про Next монашек, is Dig Dig что Dino. моим першим Grab your коханням shovel and это был join a team Иисус, of и я не рофлю paleontologists зараз. on the hunt for dino А bones. по-другой, Гэта я был 12 хлопец, годов. якого так назвали батьки Нет, неудала. это был это был из Ён дитячей самый. Библии. Ага. По-другой, что 12 годов я планувала быть монашкой. У меня питание, гэта здарылось именно из-за малюнка, из-за того, что он там... Малюнка, малюнка. All sharing one thing. Bold ideas on Зрозумела. a bold deal console. Here are more incredible Короче, games коли... you А потім щось can пішло right не now. так і зустріла Малпу, то.
И все. Монашки больше не пойдем. Не пустит. Я хотела сказать, что тебе треба ховать от, пробачьте, но от бездомных людей, таких заросших, які там... Не, мне больше мне уже інший типаж. In this papercraft adventure, help Маука. the souls of Limbo escape their regrets and maybe find your purpose along the way. Не? Ладно. Я отправляюсь в тюрьму за дрянные жертвы. Outlanders, a charming strategy game where nature-loving settlers strive Тільки for a перекладаю. simple life. Ну так ви там говорили про те, що мавпи екзибіціоніст. У мене є історія про екзибіціоніста. Я вже його 1000 разів на своєму Twitch-каналі розповідала. Build a stronghold of the mind and defend it against waves of inner demons. This early access tower defense roguelite is all about mental resilience with a twist. Ви не чули історію про екзибіціоніста? Ну, мабуть, ти почнеш, я вспомню, но так і не помню. Ну, короче, кажучи, то, что это вот такая у минулом годе история была, что физкультура у меня в университете весной на улице, и мы как раз там ходим по скверику. И, короче, кажучи, там вот за древами ховаўся экзібіцыяніст, які вось сапраўды штурхаў сваёго маманціня, ён там шорты зняў, ён спужаў 2 маіх аднагрупніц, і наш дэкан нашага факультэта тыпу нават за гэта ўзяўся, ну, так за гэтую справу, тое, што ён хацеў міліцыю вызываць, бо там дзяўчынкі сапраўды спужаліся. И самое веселое, что об этом узнали выкладчицы физкультуры наши, и они просто с этого посмеялись и сказали: «Ага, этот экзибиционист тут уже годов 5 тут стоит». И ніяк домой не вернется. Але в этом году он был осенью. Мы бачили свою это... А я не ведаю. Там наши хлопцы з нашого факультету хотели ісці йому твар бить. О, мне подобається годину, зараз показую. А я вже думав долучитися. Ну ладно. Долучиться до экзибициониста? Турные жартики. Ай-яй-яй. Ладно, я же турные не забыла. Oscura Blossoms Glow. Зяяние кветочек каких-то. Ужни у него иди. О, фури. Фури! Детектив. Нема такої категорії у мене. Фури L.A. Noire. Угу. Опытываете людей. Стиль, кримінал і усе поміж ними. На наступний год уже треба буде додати, може. Shadow Syndicate. Syndicate тоже. В наступном году видим. А есть породы каточков без футра. Футры.
Ой, штосьці на артхаусным. Штосьці на грибах. Мгм. Sem porquê, nem pra quê, lutando contra forças invisíveis, pressões universais. Tempo a ilusão dos Вон, нейкія зелі змешваюць, вон, так і атрымалася. Мгм. Ну, насамрэч, вось гэтыя карткі прям такія артовыя. Лефол. Не Ну, даты, незвычайна, нічого. конечно, незвычайна. Мгм. О, гэта дадатак для галоўнага экрану з твайго пакашнага. Ён заўсёды ўнізе, вось, бачыце? Мгм. Бо ты штосьці робіш і паралельна вось гуляеш. Ой, можна яго менш зрабіць, толькі ну, куточак, напрыклад. Idle Waters. Ціхія воды. Угу. Демка доступна зараз. Можете спампаваць. Нешта французскае. О, гэта Twitch. латынскі. Можно Мгм. своих уже коды давать. Мгм. О, 12 числа уже выйти. Eldritch House студия. Штосьці на лоукраутовском. Боже, снова прилетел. Ладно, трейлер скончится, пойду гонять. Кого выгонять? Что за миробить? Не прилетали больше. Кто? Так, что Кто засрали? там прилетает? Гу. Ага. Мабуть, у тебе побач ёсць дрэва, і з яго там падае штосьці. Не. Дрэва няма. На балконе таксама нічога не ляжыць. Яны просто прилетаюць, курлыкаюць і засіраюць яго ўвесь. Мгм. Весь дожджик з елки новогодней. Моей сяброўкі дапамагло. Цяжкавата будзе прычапіць. М. Metroidvania, ты Озу Джорни. Подороже ТС. На всех платформах. Бо там балкон, які вище, надто високо. М. І що? На Акенса. Висоти боюся. М. На Акенса? Не будуть реагувати? Ну, паспрабаваць, як мінімум. We're about halfway through the show, so it's time to thank our presenting sponsors. Raw Fury, an ongoing partner and supporter of Ну, the кот Latin і American боїться indie висоти, scene, що and гэта яны ж publisher of one of заўсёди the там best наверху games of the любять. year, Blueprints. Epopeya Games, Brazilian developer and publisher with Не 15 такой, years як of Не заўсёди. experience with titles like Gaucho and the Різні Grassland характери. and Mullet Magic. Playdate, Ну, a charming tiny handheld game system featuring a mechanical crank, developed by Panic, now with its second season available. Annapurna Interactive, known for championing unique voices in gaming, backing creators with bold, personal visions like Storyteller, an award-winning narrative puzzler from Argentina.
Pulsatrix Studios, game development studio based in Brazil, known for pushing the boundaries of immersive horror. Their next title, Ayla, blends near-future tech and psychological terror in a survival experience where reality twists with every step. Jeszcze pół godziny do презентації Ні, мусить бути. ні, гэта паўгадзіны яшчэ кітайская. Ні? А потім нарешті вже почнеться. Що там, фічер? Shaping the next generation of developers. And a huge shout out to our official sponsors, Panic, Astrolabe Games, Fellow Traveler, and Dangan Entertainment. With their support, 2025 has been our most ambitious year yet. We sponsor several stations at the Mixed Spring on-site event during GDC and also hosted our very first Game Jam, bringing together over 900 developers who created more than 140 games in just 9 days. The results were a powerful showcase of the region's creativity with a top 10 that stood out for their originality, polish, and bold ideas. The top 3 teams even earned an all-expenses-paid trip to Sao Paulo to pitch their game in person at Gamescom Latam. And we're thrilled to announce that this year's Game Jam winner didn't just impress the judges. They've partnered with Whitethorn Games, who will help bring the game to launch. And today, we're thrilled to premiere the first official trailer of Colorbound. Мировая премьера Colorbound. Калі ты штосьці не бачыш, тады яно на цябе не ўплывае. Colorbound. Можна додати у пожаданий на Before стіні. we move on, we also wanted to talk Там about an indie game fun У музики ніякі такі гуки були, що я подумав, знову в голову прилетів. Our showcase kicked off with Neverway, one of the Тригер. projects backed by До their речі, efforts. каточок, And коли to ти no їш, surprise, то 2 more смачно їсти. titles in today's lineup have also received their support. Let's take a look. Дякую. Так, крекера просто. Прикануєш з кіршками? Roguelite. Не подобний на інших. Тетрис. Угу. Тетрис рогалік. Ганні Асцент. Так, знову щось ретро-ПКшне. Інсталер. Ой. 98. Угу. Тебе. Ну, якось а-ля Замість шибки піцара. О, гульні. Гульня у гульні. Угу. Ну, головоломка такая. Desktop Explorer. And now,
2 more games you can play right now. Despelote is a soccer game about growing up. Explore Ой, Quito ми through це the eyes of a бачили у child as минулому, до Ecuador речі, nears the Unreal World Fest. Cup and see how a ball can connect Я an на ще не entire вийшла. city. Мені подається, ось особливо у такої кольорової гамі буде болюче довго гуляти. A backpacking RPG where the terrain is your true challenge. Follow Isla on a soulful journey to find her brother and maybe herself. Ой, я знайшла наконец, що 100% буде на фьючер гейм шоу. Ось сьогодні. 100% буде нова гульнявое кіно від Supermassive Games, які Until Dawn зробили, House of Ashes. From the creators of Pixel Ось Pops гэта ўсё. comes Grizzly У їх Man, це файне a chilling наступне. slasher set in the Гэта Dark Alaskan Pictures, wilderness. антологія, Uncover конечно. conspiracies, make tough choices, Вось. and try to survive if Далі you не can. ведаю, што гэта. Blumhouse Games гэта хорор якийсь будзе, Jump Finals. between dimensions and Сьомка, ну, dive коротше, into ось так battle ось. in Remnants of the Rift. А Блумхаус же що ж Кіно. Так, яны зараз пайшлі ў гульні, пакуль у них толькі інді пара выйшла, а больш крупнабюджэтныя яны яшчэ распрацоўваюць. І вось штосьці пакажуць. There's something comforting Ну, about цікаво. the classics. Tight controls, Над pixel Блумхаузом perfect не- design, and не захочу soundtracks that подобається. live rent-free in your head. Гэта вось These зараз games take inspiration from the заявлено. past, Ну, but конечно, they're not будуть stuck there. They сюрпризы. bring fresh twists, Ось, modern у минулом polish, годе, and a deep по-моему, love for сюрпризом the была games that came цивилизация. before. Усіно і шакалі. Сюрпризу ніяк не було. Ну, хотя я не памятаю, что там было в минулом годе. Ну, вось так вось. Хоррор гульня фільм можна? Хоррор гульня фільм, так, гэта ад Supermassive Games у Dark Pictures. Серыя, вось будзе 100% іх наступная. Там, по-моему, у sci-fi будзе. На касмічным караблі. Вось. А яшчэ што можа быць? Можа быць ад польскай студыі, якая зараз зрабіла ремейк Silent Hill 2. Яны ўжо анансавалі новую гульню пра гэта. Ну, там такой чувак у броне, але касмічны, но падобная на гэтага, на вадалаза. Вось. Я забыла назву студыі, яны яшчэ зрабілі Medium, Layers of Fear. Вось. І вось у іх новая гульня, і у меня вайбы именно геймплейны Dead Space. То бок, ён такой же, типа, галоўны герой у гэтым супер-пупер касцюме ходзіць і монстраў. За якую гульню мова? То я трошечку доходзіў. Який частунок? Зараз гульня... Ты пра тое, што паказваюць? Або пра Не, вайбы Dead Space. Дзе? Анансавалі ўжо, і сёння, магчыма, пакажуць яшчэ Хронас, новая гульня ад распрацоўшчыкаў ремейка Silent Hill 2 і Medium, і Layers of Fear. Вось, польская студыя. Вось у іх новая гульня у Варшаве, места дзеяння, но там будучыня, усё расфігачана, і монстры, і вось галоўны герой у таком таксама касцюме супер-пупер металічным, ну, падобным на ну, не падобным на Dead Space-авскім, у іх больш падобна на вадалаза касцюм, но ўсё роўна такой футурыстычны, вось. І таксама монстры, які можна будзе адразаць. Вось. Штосьці. Можа і бачу. Ну, был такой коротенький трейлер. Вось. І яны вось абяцалі, што летом яшчэ штось пакажуць. Но мабыць, Xbox іх да сябе забраў. Ну, именно паказваць сёння, не эксклюзіўнасць. Ну, на наступны год сапраўды трэба будзе лічыльнік фуры яшчэ дадаць. Так дажу.
Ну, вось у гэтай маленькія так. Потому что на больших, ну, 1-2 максимум. У гульні. На великі, прабачце. Гэта не фінальны геймплей, дзякую, а мы сумнявались, што гэта тут у нас CGI, намалявалі. У меня вайбы старых Марио гульні з геймбоя і з інших консолей. Або Кірбі, щось таке. Ну, виглядає мило. Ось. А, Kickstarter тільки запускається. Окей. Сусветная прем'єра. О май гад, гэта што, Half-Life 3? 4. 24. Тан-тан-тан. Вы лічыце кожную секунду. Ну, насамрэч, бачна, што яны стараюцца. У прататыве ў такое вось гуляць саме то. Асабіста на свічэ, якой уже выйшаў і у якога ж у партатыве 120 кадраў, вось гэта вось, яно прям летаць павінна на нём. Ага, толькі гульні на свічках каштуюць як шалёныя. Калі гэта не гульня ад Nintendo, а ад вось такіх вось, ну, разумееш, звычайных свічкі хіба дазволіць іншыя гульні запусціць на сваёй кансолі? Ну, яны выпускаюць, можна ў іх просто ў гэтым, у іх можна прайсці. У іх, конечно, працэс не лёгкі, но ну, я працэс ведаю... седжання і ў выніку кошту дададуць цераз тое, што правы набыць. Так, но вось Switch і да гэтага іншыя партатыўныя платформы, яны заўсёды лічылись такім домам індзі, то бок вось калі Switch у 17 годзе выйшаў, много вось такіх вось індзі, яны выходзілі на ПК, то бок Steam, і другая платформа была Switch. Вось, именно, ну, на релізе. А потом уже, калі папулярна, то дараблівалі на Xbox, на PlayStation. Вось. То бок Switch, гэта такое лічыцца як... Ну, больш казуальная кансоль, грубо говорячы, і... Ну, карацей. На Switch заўсёды гаварылі, вось калі індзі робіцца якоюсьці перспектыўнае, і яны могуць зрабіць, вось, напрыклад, на Steam і яшчэ на адну якуюсьці платформу, ім все эксперты ў індустрыі скажуць, што рабіце на Switch. Ну, калі вы вось такое піксельнае інды. Таму што там больш усяго шанец, што прадасць. Што за вялікі блок піксельных гульняў? Ну, гэта блок же латынска-амерыканскіх гульняў, а там мы ж не ведаем, у них же няма CD Projekt Red. Вось быў бы блок польскіх гульняў, вось тады пагаворылі. А так? Ну, або блок еўрапейскіх. Не, ну, ўражанне, што зараз менавіта нейкі падблок ідзе пікселяў. Ну, я до того, што просто мне у Латынскай Амерыкі і так мала распрацовак, і зараз усё будзе. Ну, мабыць, яны так зараз аб'ядналі у такія як секцыі.
Ну, я просто хвалюю, што больш нічога болей за пікселю іх не залішыла. Whether they make you cry, get scared, or even laugh hysterically, these titles are built to connect. О, ну хоч музичка. Капники. Зараз пойдуть. О, май блок скончився. Это такой милый мишка, и тут Кроу, ну якаясь просто ПТСД. ПТСР, побачите. Завсёды будь готов. Насамрэч виглядає як яка-небудь міні-кароткометражка з любого кохання робота. А мені подобається. Я пам'ятаю, її анонсували давно. Я пам'ятаю этого медведа. О, демка доступна. They will question if you are worthy, but that is irrelevant. No one is. We are not chosen because we deserve it. We are chosen because purpose demands a vessel. Богдан Скрос. Рыжик Богдана, так. Я щось подумав, якби зараз живі раптом отримали нейкую свядомасць, навучились розмовляти, якби не шалілі тих гульняў, які вже чалавецтва нарабіла про іх. Що така думка прискокнула. Проблема гэтай. Мол, да шо вы ляснутыя, мы так не паводзімся. Ну, насамрэч, вось у гэтых медведах там же просто, ну, бачна, што алюзія, што яны там у латах на сярэднявечча. Так то вядома, я так скажу, думка раптоўная. Такая чоловая музычка. І так когось переїхала. Ваше подорожжя. О, ферма, Зорка, твой выход. Ладно, лайтовенькая история про то, як мой дед полез збирать вишню. О, якраз ось тут так само якось дед. Ну, я ще не свідома, все равно. Короче, кажучи, у нас росте там вишня, и мой дед взял лесвицу такую драуляную, полез на вишню збирать. Ну наебнулся, зломал лестницу, зломал вишню. Дед не зломался, кстати. Моцный дед. Не зламаны. Не зламаны, там увогуле вось. Вишня у нас... Ну, глядзі, дзве драўляныя рэчы зламаў, то бок дрэва і лесвіцу, то бок дрэва... Ой, деда можна дрэва секчы, я так разумею. Так, так. Дайце я яшчэ пажартую. Не, глядзі, ён же дрэва зламаў вішню, то бок вішня вся ўнізе, то бок ён выканаў сваю мету. Ну вот. Так, не, самае весёлае тое, што вось, да, вішня зламалася, але яна, ну, продолжила цвести. Ну, цудоўна, якая вішня просто. Ён зламаў, але, ну, там, карацей кажучы... Перадаў трошку нязламнасці вішні, атрымляецца. Так. Благословіў. Не, гэта быў прадзед, якога баран не зламаў з боку таты, а гэты дзед, ён з боку маці. Вось. Не такі дзед з боку маці быў, вы б ведалі. Ну, то, як ты гаварыла пра маці, як яна там гэта разрулівала траблы, то я не сумняваюсь. Так, капны гор. Капны хорал, дзе вы можаце таксама яшчэ бароцца супраць прывідаў, як я зразумела. Но там трэба штосьці знаходзіць, то бок гэта не проста прыйшоў і затыкаў там палку. Загадкі. Так, так. О, не. Назву сюды.
Damned 2, ранішній доступ 7 жнівня. У Steam. Демки нема. Нема. А, плейтест є, Request Access, я. Так. Є. Вічно зламано, але працює, прямо як я все зламало. Працює. Шесть онлайн-гульцов. Не упадите. Ще трошки таєшні. Сподіваюся, що он у вас ни на кого дед не залезал. И вы не Ладно, сломали. пробачьте меня, Калиласка. Калиласка, пробачьте меня за это. Я не это... Я не гэты сэнс укладала. Я не гэты сэнс укладала. Мы все споемся, Зорка, ты не одна. Боже, пробачьте. Ну, коли нас не глядит стая вишня, то все добре. Це найліпший жарт за сьогодні. Восьмендрик не треба доходить. У нас тут серйозний стрим. Не вельми. Я маю на увазі, що ми тут не... Не жарти, не покидаємо. Так. Так. О май гад. О май гад. Так, аніме. О май гад. О май гад. Поверніться назад. Чому я з таким придихом говорю? Дівчинка у спадниці. О май! Зорка, чекаємо. І фури. І усе, що можна хотіти. І гэты хлопчики з вушками. Пробачте. За что? За жар? За вишню? За деда? За что? За все меня за всю мою творчесть. Kernel Hard. Записываем. Мультиплеерная зачиненная альфа. Будет альфа зачиненная. Угу. And that's our show. Big thanks again to our presenting sponsors. Я не скончилась, у нас, сподіваюсь, так само 5 хвилин зараз буде. Видихнуть. Pulsatrix Studios, Halberd Studios, and Universidad Panamericana Campus Guadalajara. And to our official sponsors, Panic, Dangan Entertainment, Fellow Traveler, and to Astrolabe Games, who we send a special thanks for their help in our first ever stream on Bilibili. We also want to thank our co-broadcasters and PR на and media Геймфесте, на Summer Game Fest есть Jeff наступний Keighley, стрим. Emily Weir, and all of the Summer Game Fest team for their continued support. Don't Я кажу, що forget, the спасибо. Steam sale is live right now. And we're teaming up with our friends at the Women-Led Games Showcase and the Southeast Asia Games Showcase for a special bundle. 9 games, 30% off. Be sure to stick around for the Southeast Asia Games Showcase coming up next. And if you missed our friends' showcases earlier, their VODs are waiting for you.
Oh, and for the scouts and publishers watching, Ну, over я half of the дійшла games туди. showcased today are either self-published or open for publishing opportunities. So if any of these games caught your eye, but you're unsure of how to contact them, reach out. We can help you connect. My name is Estefi Varela, and it's always a pleasure to host for you. But before we hand things over to the Southeast Asia Games Showcase, we've got one more thing. То есть еще все-таки было. Оп. Бля, що дійшла і щось смачне. Так, я почула, що щось Пензельний смачне, пристанок. що тут. Ну покинули щось ще, о. Ну такой маленький інді-пристанок. Ну так. Ну добре, що намагаються щось робити. Ось. Айла. Hello, Samuel. Ён гэта гуляў у VR? My name is Ayla. Бля, это ё-моё. Не, гэта не для VR гульня, гэта па сюжэту гэтай гульні. Галоўны герой гуляе ў VR, і там типа яшчэ якасьці мета. Ну, гэта... Яно у мяне ўжо ў віш-лісце. Ну вось. Значит, ужо анансавана. Што, ў мінулым году было? Але дэмкі няма. Coming soon. Ну, так, гэта, як я разумею, яшчэ ранні трэйлер, яна выглядала так, ну, немного. Ну, што дапіліваць яшчэ. Ну, я зноў адыходжу. Якія ёсць яшчэ цікавыя гісторыі на 4 хвіліны? Так. На 3. Ну, пра віцебскага маньяка ўсе ведаюць. Я не ведаю. Ну, гэта ўжо ўвогуле даўно было пра віцебскага душителя. Душителя змея того? Міхасевіч, якого там шукалі по ўсёй. Ну ладно, гэта ўжо гісторыя. Відосаў на ютубе шмат, паглядзіце. Так. Ну як да нас у вёску прыхадзіла бешаная ліса. Ну, гэта такое база. Я не помню, что завитывала. Да. Бешеная. Ладно. Так, і? Ну, нічога, была, няма. Потым, што яшчэ? Ну, я гэта распавядала і таксама на сваіх стрымах, што, тыпу, як я амаль чуць не звалілася з абрыва ў дзяцінстве. Я зачапілася за траву, а моя бабуля мяне галінай такой толстай, яна мяне наравілася. У цябе пытаюць, ты яго задушыла? Не. Нават мяне ў планах не было. Вось. Хвилиночка. Так, я тут поспела.
зоркі тады яшчэ не было, а калі б яна была, то і гэты бы маньяк, ён бы не быў бы маньяком. Першую ж ахвяру бы зорка бы такая хоп. І ўсё. І вінчык таго. І хадзіў бы ён тыдзень. Так. Драбіны ламаў. Октопус такаякі. Такаякі гэта ж Японія. Магчыма, Японія тут будзе? Стрыхвіруе нейкая трава. Я просто так з'яўляюсь, Ну таму тут што у нас і так. адзін. І так Так, уже а дзе? было. 10 гадзіна пачалася. Дзе? У Знамахала. мяне хутка пачнецца. Гэта значыць, што іх там зараз баферыць. Так, усё пайшло. Угу. Абнавіць старонку трэба. Не, я не обновляла, у меня вот так. Давайте на усілякі выпадак чекнем, а то, мабуть, хтось напереди. Зараз надпись якой-нибудь Какой буде. заставка? У меня так само заставка. Просто калі Японія тут будзе, то гэта будзе моцна. Так што, ну, для мяне, потому что я гуляю в японскія гульні. 10, 9, 8. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, Зорка, на секунду 1. спынись. Литерально на секунду. Раз, все, 0. Блять. Забайтили. Адлик дали до адлика. А не, вы что показываете? А это, мабуть, уже анонсаваныя гульні зараз типа, покажут перед. Я памятаю, у прошлом году, у минулом году гэта показывали так само на самом. Но зараз, пэўна, не показывали плюс до аниме. А зараз не. Ну, зараз с Новым годом, Мэндрейк. С новым счастьем. Не слышишь, вставать. Конечно. Тануки. Тануки. Ну, или поют с тануки. А не, яшчэ не выйшла. Ой, гэта я памятаю, анансавалі ў мінулым годзе, мабыць, нават на Деволвере. Дэманічная школа. Гэта ў стылі старых персон і Shin Megami Tensei именно першых там піксельных частак. Ёсць у мяне гісторыя пра школу. Давай. Боже, якія крынж. Просім. Менавіта дэманічную? Не, пра відзьмскую. А, ну дык дэманічную. Ну, чакаем, давай. А, ну якраз ёсць хвілінка. Карацей кажучы, у мяне быў клас ну, не гістарычны, класуха была гістарычкай. Вось, і мы былі ў класе, ну, гістарычным. І побач з намі быў заўсёды жаночы туалет, і аднойчы на уроку да нас залятае завуч і просто пачынае крычаць: «Хто размазаў лайно па туалету?» А ты знаешь, кто это, так? Мне падаецца, ва ўсіх было, хіба не? Ну, і просто самае весёлае, што адразу падумалі на нас, а не клас, які там побач яшчэ. Вось, і
просто залетаю завуч. Кто гаунамаз? Кто гаунамаз? Мы сидим, думаем, МАЗ, блядь. марка такая автомобильная. Мы просто такие, что? Самое веселое, что все мы были на уроку, залетают до нас, мы просто все сидим з аграменнымі вачыма. Вось, але ніхто, я ўсё яшчэ не ведаю, хто быў тым лайнамазам. Вось. У жаночым туалеце. Лера, а я думал, мы доведаемся. Нехто падыме руку. Памерці нельга, не даведаўшись, ну. Так самое веселое, что в жаночым туалете. Но насамрэч у нас хлопцы маглі зайсці ў пустыя жаночыя туалеты, таксама там фігню нарабіць, так што... Такі, ну як. І руку ў гаўне трэба не забывацца, між іншым. Так, ну что, начинает. What's good, everyone? Welcome to the very first Southeast Asian Game Showcase, Summer Game Fest Edition 2025. I'm Michael Я Hyde. ж думаю, а у Японии есть хтось, кто ненавидит аниме? Или это... Но з таго, што я чула, анімэ у Японіі гэта вось як, ну, калі перакладаць, то бок гэта слова, як у нас мульцік, то бок для іх анімэ гэта і Pixar, гэта і Disney, то бок гэта ўсё анімацыя. У іх няма адразнення ад японскай анімацыі і ад захаднай. А у нас ёсць, то бок, ну, аніме мы называем японскую, просто там анімацыя іншая. Вось. То бок, ну, ёсць людзі, якія проста не любяць мульцікі, як і у нас. Ну, я не такі проста... Не, маю на увазі менавіта малёўку, якую... Ну, вось іменно японскую не ведаю. Ну, мне падаецца, проста калі не любяць анімацыю, то всю анімацыю не любяць. Асабіста зараз, калі вось з Аркейнам немного, ну, такой саюз вось гэтай малявання гэтага, немного нават анімешнага. І захаднага, ну, то бок. Here's a look at what you can expect in version 1.2. Multiplayer gameplay is now Так, а гэта было, не было? У мяне ўжо быты з падобнай гульні ў галаве. Ну, тое ж самае магу сказаць, не ведаю. О, гэта ж мультиплеерная і ММОшка, і тут можна выходзіць замуж і нараджаць дзяцей. Карацей, романтычная якая-то ферма. With special events unlocking once you're in a relationship, and even more to look forward to post-marriage. Packed with new features to uncover and moments to be shared, there's so much to explore in the latest update for Coral Island. А, яна ўжо выйшла, Coral Island. Вось. Мультиплеерный романс. О, гэта... А, не. О, тыповы мужчына. Гэта скуфік. Гэта я. Тады ў 20. Справа ты вось прыйшла да яго? Не, я ось там у вушках. Я подумала спачатку, што гэта, мабыць, новая Вальгала, но Вальгала кіберпанк. Скуф і кот сыкалі спушыць, атрымліваецца скотик. То есть не то. Ну, я скуфікс говорю. Скуфікс? Скоточок можна яшчэ. Кофе Толк Токіо. Кофейныя размаўлялкі Токіо. У гэтым годзе выйдзе. Гэта мы ўжо бачылі. 100%. Прабач. Хіба? Я ўпэўнена. У першай. А не у першай, а другой. Так.
О, Інвін. А, так, я це бачу. Навіть трейлер той же самий. Угу. О май гад, збирать пазли. О, польская студия. Або не польская. Ну, там же был флаг. Таких гэтых гадоў у нас Польша гэта якія? Азія? Ну вось, ну там, або я пераблытала. Там был флаг, где чырвоная зверху и белая знизу. Нібито так. Монако, не? Монако? Окей. Зорка, ти просто вось зараз навучаєшся, ти ближэй усяго да ведаў з нас. Я навучаюся, я будучи психолог, а не географ. Ну и все равно, у нас же такое... Ну, выкладаешь же шмат всего. У нас же такая эдукация, так что у нас все ну, вось, базовое ну, повинно быть. Стяг Монако, не? Ну, вось зараз будет. Ну, вось. Я гэта з Overwatch ведаю, почекайте. Ну, это до Монако. Монако, вось, у Overwatch есть мапа. Вось якая адукація, у Overwatch є мапа. Так. Там же гэты Circuit Royale. Монако, мапа. Вось бачиш, а я гуляю в Overwatch больше, чем ты, и я гэтага не ведаю. Разумеешь? Так что гэта зараз гульні з Монако у нас показывает. Чи психолог? Так, так. You can find out for yourself in the demo for Montavi available now. Make sure to join Демка the зараз Montavi Discord. доступна. I need space. Мне потрібна простора. Або космос. Виш-лист мяу. Угу. Космічная котка. Урбан джангл. Городские джунглі. Ой, знову про обсталювання. Дизайнерський рогалік, ніякі картки там з'являлися. Зараз вийшло уже. О, Сінгапур зараз буде показувати гульні. Гульня про створення не відеогульня. Якщо червоний зверху і білий знизу, то гэта Індонезія. Окей. Дякую. Любое супадзенне з гульнямі, жывымі або памерлымі, гэта супадзенне. Повышаем зацікавленасць гульнёй у гульцоў. Ну, гэта ж было ўжо. Я не памятаю, мабыць, я пропустила. Гэта было. Ну, за распрацоўку гульняў вывесіць точно.
cooking, breeding, farming, monster catching, and guns. Это так само Вот было. это было, да. Там, где мы доведались об асинхроне с катошком. Так, так. Interview key characters. Investigate the evidence. Так, так. Find the truth. Да. Good shit. Bullet Hell, но як тайпінг гульня для того, каб навучацца быстро печатаць. Не браць тэкст. Яна уже вышла. Яна уже продаётся. Хутка печатаць, просто трэба гуляць у ММО. Яна ў ранішнім... Без мікрафона. Так. У ранішнім доступе вось там мінула. Ой, а зараз пра качачку. Мабыць, гэта чорны лебедь, і ён такой сумны адзін. Гэта са шчэпкаю, ножка, то з Microsoft Word, не ведаю. Знаешь, люди, якія не ведаюць шчэпку з Microsoft. Каточек дед. Тебя звольнили? Table Flip Simulator. Симулятор, короче, когда ты... тебя все бесит, и ты просто переворачиваешь стол, такой... Это Dating Sim? Сайдак. Сайдак. Так, Сайдак. That could help me relax. I'm game for anything that'll get me focused on what I need High to time. do. Maybe I just Або You got a recipe for that? Забороненные... О май гад. Вещества? This next game made big waves with its beautiful pixel art and heartwarming story, and this studio is a reminder of the power and talent that storytellers have from my motherland of the Philippines. Please check out this update from Polychroma Games. Nintendo Switch. На Nintendo выйти. Яна уже вышла. Наративний мастерпіс. Упершиню на Nintendo Switch. Ну, я чула добрі речі про гэтую гульню і про тое, што галоўны распрацоўшчык памер, пакуль ён яе распрацоўваў, і яго сябры скончылі яе распрацоўку. Вось. Візуальная навела. Лепшы наратыў. Працей, много нагарод атрымала. Свет пакуль не скончыўся. На свіче выйдзе 26 чэрвеня. І штосьці яшчэ DLC, мабыць.
Штосьці супер артовае. Все пайшлі на перакур, як я зразумела. Ага. Я захотела канал Шукай. Сядзі разглядай. Што там? Чисті там план. Fashion Republic Games. Джурас, гэта що? Не ведаю. Перекладається. Не ведаю. Я ведаю Jurassic слово, гэта... Нет. Боже мой. Юрский период. Jurassic период. Но гэта не ведаю. Мабыць, гэта просто назва мім гэтага меха і ўсё. За свободу. Бескоштовные DLC. Юрась гэта. Гигабаш. Бескоштовные DLC. Мега Юрась. Так. О май гад. Дрейк усё расклаў. Ну, мне падабаецца артхаус, так что я не супраць. А, Papers, Please. Артхаусная. Угу, бачу. Вось, імёны не супадаюць, таму мы адказваем. І у нас вітанчыкі. Рад бачыць. Адмаўляем. У нас глядзім канферэнцыю. 3 гадзіны індзе. Глядзім. Ну, мы глядзім много маленьких конференций. Хотя апошняя может быть 2 гадзіны. Папярэчна. Ghost Machine. Then Shattered Legacy. Хто яму гудзік на галаву прычапіў? Мабыць, гэта шлем. Або радар. Ну, вядома, што шалом, ну, просто... Гэта ўвогуле, мне здаецца, гэта робот. То бок гэта яго як сканер. Просто у распрацоўку. Забіць музыку. Гэта рытм экшен роуглайт. Падбіт трэба. After defeating enemies, collect their spirit energy to build up your solo meter. When full, unleash a Ну, powerful solo памятаєш, attack that як can mow ти down core лаялася на нейку ритм гульню? Здається, це не для тебе. Та, ну я ж її пройшла, я насамрэч гуляю у ритм, ну, таму вже пройшла, тому що я як гуляла у ритм гульні. Мне подобалось. Да, апошній, яка... Ну там японцы зрабілі. А тут, мені здається, ёсць для памылкі вось гэтае акно. Акенца. З рытм гульні, у якіх я не гуляла, ну вельмі хачу гэта гэты. Господи. Hi-Fi Rush вельмі хачу. Погуляй. Not Monday Cafe, не панядзелачнае кафе. А, зноў гуляе якая ўнізе на працоўным экране. Працуе. Щось змовіліся яны неяк. О, штось на хоррорном. Хоррор point and click, так.
Ну, треба штось хутко тут, я бачу. Знаходить. Ну, з моїм узроўнем ангельскіх гэта не для мяне штось. Ну, мабуть, перекладуть на белорусскую. Мав Вашинг же переклали инди-хоррор. Так что... Киберкотка. Hi-Fi Rush вельми весело. Так, я ведаю, я вельми хочу їх погуляти. Ай, Німа, я Німа. Демка зараз вийшла на стімі? Так, я не зрозумів, твар у яго анімешний був ці ні, я щось завтикав. Ну, пиксель-арт больше, чем анимешный. Но, говорю, я тебе не допомогу, потому что я бачила и западную анимацию, якая подобная на аниме больше, чем аниме, и наоборот. А, все? Да ладно. Еще полгодини. Ну, Може, тогда у просто нас надо- буде великий перепинок. Это ж чудовно. Що робити? Ну, перепинок, мне есть что зробити. Ну, коли хочеш, можем, я не ведаю. А, я ж хотела зробити бінго новое весь под гэтай фічурки. Так. А, ні, наступна годня. Все. Притягивай. Блок може просто змінити. Там же ж Сінгапур був. А, ну, мабуть, країна. and serve your way through a fantastical reimagination of Southeast Asia. This is Sadap, a culinary adventure. Кулінарне подорожжя. Пригода. Бачите. Так. Бегая по полю, весело кабанчик. Седап. А, так, это уже было. И на Summer Game Face. Мгм. Блин, у меня что-то много свободных свободного места тут. Halo, saya Andi dari Tokyo Production. Saat ini saya dan tim sedang mengerjakan Whisper Mountain Outbreak. Распятошек Winter Mountain, что там коопный survival horror. Rilis early access di Steam tanggal 11 Agustus nanti. А Jangan lupa mainkan demonya. великие пиксели, dan что wishlist это там у gamenya di меня Steam. сумнівы. Terima kasih. А, о, мы гуляли у демку с могильщиком. Михасем. Точно, да. Мгм. Трошки Я вже вам, хрест любили. я вам не моцно печатаю. Ні, на угол нічого. Все. А ладно, залишим анонсом. Так, що би придумати? Що би придумати? А, Bloober Team, гэта вось тая студыя польская, якую не магла ўспомніць.
Щось стільки гульняў і чагось каля десктоп пачалося працоўнага. Што пачалося каля дэсктопу? Ну, працоўны стол, щось, альбо аб працоўным столе, альбо альбо для працоўнага стола щось. Ну, мода такая. І гуляйце домом. І покаціўся. А що за гукі дзіўныя, калі наскокваю? Ой, я памятаю, гэта, па-моему, на Devolverе анансавалі ў мінулым годзе. Гэта сімулятор дома. Вось ты сам дом, і ты можаш тут, як сказаць, вось рамаціць іншыя дома. Вось. Ну, і а просто... калі ён зараманціць хату паболей, ён што, на палац пераўтварыцца, ці што? Ну, іх нарадзіцца палацак маленькі, маёнтак, так. Это пачалося ж кулькантрою цацкі падаваць. Засумаць. Ну так. Перкаці хатка. Нарадзіцца да намёту. А што ж у такім выпадку нарадзіцца-то? В такім выпадку намёт ён менш, то бок нарадзіцца сральнік? Што? Змяншацца будзе? Navigate eerie landscapes, uncover hidden pathways, and battle nightmarish foes with your trusty weapon. У меня есть история про... Сральник? Давай. Experience collision combat, a unique system which can turn the На вот коли не про сральник давай. Ну, гэта про такие... Ну, ведаеце, гэтыя сральнікі ў вёскі, якія на вуліцы стаяць. Ну, я вось за яго і казаў. Аб тым, што спалучэнне намёта тым самым нарадзіўся. Так. Ну, па-першае, гэта мае адчуванні, гэта тое, што я заўсёды баюся, не таму, што, тыпу, там нехта тебе страшна з'есці или гэтак далей. Праваліся туды? Не, гэта таксама было, але я, ну, ладно, пофиг. Я заўсёды баюся, што, па-першае, вельмі баюся розных лётаючых блядзін, тыпу пчолак і гэтак далей. Вось я заўсёды баюся, што з туалета вылеціць мне ў дупу нейкая лётаючая мразь. Па-другое, гэта тое, што тыя ж суседзі, якія вось і дровы хацелі на сарай наш у вас з імі сумесны выкласць. Яны хацелі, вось гэта наш сральнік, нашай сям'і. Яны хацелі, як толькі яны пераехалі. Чыё гаўно трэба вось апазнаваць, хто карыстаўся, вось тое ж самае рабіць. Яны, як толькі прыехалі, яны прыйшлі да нас і сказалі: а давайте мы вашым будзем сральнікам карыстацца і даваць вам грошы за гэта. А шо? Непаганая прапанова. Мы сказалі, што не, нам такое не падабаецца. Мы такие... Яны просто срали за вашим сранником. Не, все, ББ. И самое веселое... Знаешь, на стриму я ели. Витамушки, не важно, что. Олег.
І галоўнае, што яны былі вельмі незадаволеныя тым фактам, што мы ім не далі сраць у наш сральнік. Так а што з іх не сталася? Чаму менавіта ваш? Іх нема, вы разумееце, у гэтых хатах у нас і душ на вуліцы, і сральнік на вуліцы і гэтак далей. А у нас ёсць агульнавёсачны сральнік. Там ён пашатнуўся ўжо вось так на бок. Ён там стаіць такі, я не ведаю, я там ніколі не была, і дзякуй Божа. Вось. А ёсць именно нашы сральнікі, нашы, которые мы самі за свае грошы будавалі. Вось. І нашым суседзям не спадабалася, што мы ім сказалі не. І каб яны не хацелі сраць да нас, мы зачыняем на ключ туалет. Ось так. Ну як на заправках атрымліваецца. Забудьце паліва і трымайце ключ. Вот. Так. Я навіть прапаную створыць ІП ад Анатолія. Ужо прапанавалі з нашым хатнім віном. Колькі бізнес-ідэй. Такія бізнесы можна рабіць, но... Ну. Прям просто не стрим, а стартап зараз пойдзе. А можна гэта ўсё сумясціць? Не, нам яшчэ ніхто не паднасраў. Ну, я уже просто провожу гэтай сувязі, і прикинь, сколько удобрения тады для вінадзення будзе. Ну, як бы... Это ж профит. Ну так. У культов за ламп не хапляла. Волна. Новое наедение. Так, а гэта ж было, не? Fractured Shimmer. Ну, бы не. Яны ўжо сапраўды ў галаве блытаюцца. Так, чатик, я прымаю прапановы на новае бінга, на вось гэты Future Game Show. Тут будуць такія паменшы гульні, то бок не прапанаваць там, я не ведаю. GTA 6 і вось гэтае всё. Фуры. Домашнее вино под столицей на констримище. Ага. Пишу фуры, дякую, Зорка. Я не разумею, ці на маём раёне зараз стрэльба происходит, ці салют хтосьці запускае. Сёння ёсць нейкае свята? Не. Машина дзе народзінаў. Я б уже там слідкаваў столькі цікавых гісторый. Вот там глядачы. Так не, самая вось яна гісторыя, якая вось яна яшчэ не расказана. Так, яна чакае свайго часу. Так. Малы, не глядзі на мяне так. Прапаную бінга на гісторыю Зоркі. Ну давайте сральник тады все пишу, бинго. Что там было, сральник? Ну, лайно уже. Нет, не корыстное невынаение. Не так. Что там еще было в истории? Там лайно. Вишня. Вишня. Не, лайно гэта ў сраннікі. Ну, то бок сраннік гэта хоць. Вино? Ну, давайте, вино. Яшчэ 3 месца. Так, ну фуры гэта 100%. Ну, фуры я уже написала. Ну, аниме тоже 100% будет. Аниме просто 200% будет, а мы не пишу. Короче.
Ну, я фуры написала, гэта адно і Is the тое ж. story of the day after I died, and my chance. Ти можеш О. ще записати гульню, яку ми вже бачили на 3 презентаціях. Що в цьому я ще раз її Так, побачу. повтор. Called himself the Grim Reaper. Ти що? He told me I was chosen to be Reaper's apprentice. It Щось felt like про he knew I'd be відьму. close. О май гад, на меня хтось зафоловився. Вітаю, дякую за фоллоу. Фотка дівчин. Угу. Бінго Сілксонг. Сілксонг не буде 100%. Сілксонг буде на Xbox. Skyrim так само буде на Xbox. Ось говорю, я на Xbox Бінго бы заполнила легко на завтра. А ось на сёння не проблемы. Бурыме. А что это такое? Кукусь. Кукусь. Але вітаночки. Ми. О, DLC для Claire Obscure. Як думаєте? А не зарано? Ну, його ж не повинні одразу Гуля випускати. місяць тому вийшло. Можуть просто анонсувати. А, ну анонс, ну так, ти ж. Ну, навіть і до анонсу може зарновато. Ну, так, так. Давайте я просто пишу Claire Obscure, то бок навіть коли там буде типа апдейт, ми просто там в апдейті добавимо нову складаність, наприклад, так само буде. Ну і DLC буде. Так, а какой же ж він же ж вийшов, хіба ні? Ладно. Код квест 3. Это уже 3-я частка. Ну, так 3-й виходив вже ж. А, 3-й виходив? Я только другую пам'ятаю просто. Я глихай выведаю. Ты все еще не вышел. Что не вышел? Просто деля кекал я заставлю Half-Life 3. Бинго. Double A ульник, это буде цікаво, конечно. Так. Ну, до речі, завтра після Xbox буде PC Games Show. Там, звичайно, нудятина і стратегії. Ну, для мене стратегії нудятина, пробачте. Ось. І ось всякі early access. Но Half-Life 3 PC гульня. Ну, якби 100% отрапляю в эту назву. Так що... Так що ось не на Xbox же Half-Life 3 показує. Добренько, Аля. Дякую. О, я ведаю. Чилим, глядим презентации. Слухаємо чмаринні історії для узорки. Яна навіть не стримить, а шерить з нами історії. Такий контент просто. Ну. Давай зараз, до речі, на даний момент я зроблю шатаут на зорку. Я вже зробив шаутик на зорку. Так самое веселое, на 90 подписчиков я обіцяла зробити стрим у вигляді, ведаєте, няшок, такі, які засюди намальовані стрілки. Я не ваш... Блядь, нет, я навіть голос не можу зараз видавити. Я не ось так ніяк розмовляють. Ось так. І завсюди ось твар закривають. Ось так. Тому гэта будзе кринж. Не подписывайтесь на мяне. Так наоборот, зараз не підписуються і капушей. Просто заскаем, боже я дед с каменного. И тут ты как столько кажешь, что кот с камер. Заскаем, шиша. Ну, не зусім так. Не, я не люблю скамить. Мне вось сумление.
Я пообіцяла. Я зроблю. Ну, можна підзбавити градус таким випадком. І таким голосом розповідати історію про срань. Ось гэта Блін. вже контент, я лічу. Ну що, чекаємо на наступну презентацію. Покуль асабліва нічого. Ні, ну калі штосьці цікаве, Було не некалькі бачу. гонораў, які я, може, дадаў до віш-лісту. Ну давайте, я ще одну історію вам про своє Давай. дитинство розповіду. І неподобний голос треба попрактикувати ще, я так розумію. Да, я буду... Я буду... О, зараз було. Так. Включи. Зараз. Зараз буде ще одна історія. Коротей кажучи, у дитинстві, ведаете, заўсёды над люльками висять розныя цацкі. Так вось, аднойчы мой тата вырашыў падысці да мяне, і ў гэтых цацках ён заблытаўся. Вось. І атрымалася так, што Remember that you can find all the games featured Ворон! and even more games from the region over on our official page. Що я ще раз сталося? Huge thank you to our sponsors. я атрымалася Critical Reflex, так, Gamescom Asia, and Thailand Game што Show, варона, Monsternauts, якая GM была Studios, вось цацкай, Raw Fury, якая Sergey вось Productions, вісіць над маёй Xbox, люлечкай, and Usebread Games. яна ўзяла Special thank you to і Jeff упала Keighley, Emily Ware, мне ў and the лоб. Summer Game Fest team for the support and platform for us to share games З from таго our region моманту, to the rest of the country. вось, і ўвогуле Lastly, тады немаўля we're honored to be было, amongst such amazing company і at this year's я Summer Game тады Fest. зразумела, If you haven't already, што go ahead and check out all the amazing showcases in and around З того SGS, моменту я as почала well так as розмовляти. the Green Game Showcase and Frosty Game Fest right after this. I know we're supposed to end here, but do y'all з hear таго that? моманту я зразумела, што... Hey everyone. Так, Thank you for calling Info. збярися, While we are зорка. all busy cooking for our next game, today we have a surprise dish to share with you. Hi, Daim here. So, remember that sneak peek of future Mayday that we posted last week? І та сука. І з That's таго... right. We're happy to announce that we have joined forces with І з Stray того Shark. моменту я зрозуміла, що буду грати і становиться Overwatch плеєрами. The music capital of the world. 3 years Дороги. ago, our band battled some of the greatest artists. Ну, за ворону то не то. Треба менавіта ось таким голосом за говну розповідати. І якраз таки, то як намагаєшся голоси виправити. А, тоді все. Мета по підписчикам буде виконана. Пера виконана. Так, я заробила бінго. Там, де ви зараз глядите? Ой, вітаю. На Game Awards, напевно. Так, Де на зараз? Future Games буде не на Game Awards 100%. А тут на Game Awards притягнеться інди. А ми пойдемо на інший. Чекай, Future Games буде не на Game Awards? Так, тому що я не, по-моєму, у древних стосунках з Game Awards. Ой. Короче, я скинула у чатик бінга, калі хтось хоче, може замінити на своє щось. Ось. У вас 10 хвилин. Вишня. Як-то так. Не, головне то сральник. Танчной сцене. Віно, кури. Ну, хай буде. Так, я знайшла.
Стрим офіційний. Сральник, я бачу сральник. Усьо, бінго. Так а на якому каналі діхлять? Я скидываю у чат. Вот, все. Скинула. Ви скинули посилку кудись? Ну, чат. интересно. А, вот, скинула. Ой. Не упевнений. Ой, у їх вот справа же Ну, це Сигальник. который... Все? Налив уж. Угу. Не, не буду, напевно. Ну, гляди, калі што, тут так у гэтым канале, дзе спасылка на спасылка на так. Я таксама адбегу зараз. Ёсць 10 хвілін на перапынак, а то мы тут доўга ўжо сидзім. Гісторыі пра схальнік нават не ведаю. Хто паспеў, той Ёсць, напэўна, дазнаўся. нейкі, але нешта. Не, тут просяць меня распавесці. Алло, я тут. Можешь распавесці. Хаця лепей, калі все будуць, каб все пачулі. Вось. Яна не такая смешная, яна не такая вось базовая. Патата, а ўсё яшчэ лагае? Ну, або выгулі ўжо цікавы палагала? факт. Мне тут просто пишут, что у меня стрим подлагивает. Сори. Протягивай. Ну, цікавы факт гэта тое, што, па-першае, мяне ў дзяцінстве лізнуў зубар. Но ладно, гэта так, просто цікавы факт. Вось гэтая гісторыя, карацей кажучы, у гэтай жа вёскі у нас, карацей кажучы, ну, вось падлога, яна з дошчак, і яе можна вось дошкі прыбраць, і там унутры будзе
ну, не ведаю. Ну, карацей кажучы, такую вось такая прастора, куды можна кудысьці вось штосьці пакласці, і там якраз бацькі бульбу захоўвалі. Ну, я просто бегу, я не гляджу пад ногі, а моя цётачка вось так мяне абняць, і я просто бам, і я падаю ў гэтую вось дзірку, дзе прыбралі дошкі, і я падаю нагамі і б'юся аб бульбу. А моя цётачка вот так зверху вниз на мяне глядзіць, і мне просто пачынае вытаскваць двума рукамі вось так. І ось. Капец. Ну, жива, здорова. Або поехали до лекаря. Да не, вось. Гэта мой прывід, размаўляю. Угу. Бульба цэлая, нічога я не пабіла, я зусім малая была, там колькі... Дзеда. Алло? Якая шизорка, блядь. Все, тишей. Фильтр. Да, норм. Як виявить чат белорусу, атрымліваецца... Дзяўчо пабілася аб бульбу, і пытанне менавіта, ці цэлая бульба-то, а? Все целое. Все целое. Так. Вы, конечно, яшчэ не бачылі майго тату на мотаблоке. Калі мы садзілі бульбу, спачатку... Бля, распавядаю. Давай. У маім дзяцінстве, калі мы капалі ці садзілі бульбу, заўсёды прыходзіў конь. Мы бралі ў суседзяў яго. Дык вось, першы конь, ён быў такі добры, такі цудоўны. І яго, карацей, кажучы, спіздзілі цыгане. Уяўляеце, коня спіздзіць? Ну, яны ж вядомы гэтым. Мне невядома. Просто коня спіздзілі. А потым мы бралі другога коня, другі конь ужо памёр, ну, час ужо прыйшоў. І тады мы вырашылі, што трэба купляць матаблок. Ну і зараз мой тата ездзіць. Ездзіць на матаблоке? Так. Так, пытанне для тых, хто глядзіць на маім канале. Зараз лепей? Няма? Зноў праблем. И все молчат. Окей.
Толькі папраўка невялічкая. GTA ж атрымліваецца, бо Grand Theft Auto. Что? Якая поправка? А, у меня Future Game Show на хвилину поздней. Або... у меня есть хвилина, я поспею. Не, почакайте, у меня сейчас 56, 57, коли у нас... Не, коли у меня з вами супадае, гэта пофиг. Калі затрымка паміж гледачом і мной, гэта ад інтэрнэта гледача завісіць, ну як далёка мы адзін ад аднаго. Так што тут мы не синхронізуем, каб яшчэ і гледачы. Ну, разумееш. А паміж намі у меня зараз 34, 33, 32. Так, ну я зараз обновлю сторонку на усілякі. 26, 25. Угу. У меня нават на пару секунд хутчэй, чым що грэлі. Так што... Нічога не відно. Ну, чамусь... Обновление сторонки не дазволяе нас дагнаць. Не, 2 секунды гэта не крытычна. Было вось як у мінулай, тады так. Ну так, там хвилины 1,5-2. Так, где моя бинго? Я яго стратила. О, я могу на телефоне у Дискорде буду его закресливать просто и все. Please welcome your hosts, Laura Bailey and Matt Mercer. Вядучыя Лора Бейлі і Мэтт Мерсер. Мэтт Мерсер — гэта акторы агучкі гульні. Мэтт Мерсер много чаго агучыў. Ладно, пачнем з Лоры. Яна ў Last of Us агучывала. Гэта Джелікс Кэссиди ў Overwatch агучвае. Гэта Кэссиди. Я хацела гэта сказаць. Прабачце. Ён і ў іншых гульнях, і ў Зельдзе ён агучваў, і ў іншых. Так, просто, ну, твар знаёмы. But we're here today joining forces for a very different reason. Exclusive video game trailers, and lots of them. Indeed, and like a whole bunch of world premieres, deep dives, and developer presentations. It's frankly an irresponsible amount of video game news that will be beamed directly into your brains for the next 90 minutes, so buckle up. Don't make it sound so scary. This is gonna be fun. Just keep in mind that if you want to wish list any of the cool games in today's show, then you can head to the dedicated Future Game Show's Steam page. Indeed, and once the show's over, there'll be plenty of follow-up coverage on GamesRadar.com and the Future Game Show YouTube channel. Well, I think that's all of the housekeeping out of the way, so let's kick things off with our very first world premiere. Першая сусветная прэм'ера. Блин, я ведаю, што трэба было яшчэ ў бінга дадаць. Ну ладно, позна ўжо. Фрегат Джеміні. Місія па спасенню. Партанню. Калі гэта Star Citizen, і он у меня ёсць у бінга. Быць не можа. Сур'ёзна ёсць? Ну, калі я не выдаліла. Я не выдаліла. Ён па цэнтру. We've got big enough guns to make justice, all right? Oh, Michael. To a man with a hammer, just about everything looks like a nail. Aim for show. Time to say, oh yeah, with our hammer. Missile range in 1 minute. Ладно, у іх іншыя шлемы не такія, як у Star Citizen, так што не. Не хапляла яшчэ візу пакрышак. Яны так развярнуліся, конечно, цікава. О, All Cat Games і All... Штосьці там. Я не ведаю, хто там. Zafar, did you get a signal? After the large haul down this corridor, they shut down Якось хайст. long time before our arrival. Fine, let's deal with those guys first. Крадёж. А ні. Чужого менавіта кіно? Ці Isolation? Ну, мабуть, зараз буде геймплей. Яны ж любяць пасля вось кіна
Гэтым. Ну, не бачу. Може, щось розповідають за Isolation нове? Я ж в минулому годі анонсували, бля. Не, гэта павінна быць зусім новая прэм'ера. Не, гэта я разумею. Я это што можу пакажаць? І що, як Люсі той трейлер? Чужого, вот чужого. У меня у Бинга ёсць. Гэта ў сусвеце экспансіі? Я не глядела экспансію. Ну, я их не читал. Экспансия, да. Осирис, что-то там. О, 8 ну, и добре, що не Telltale. Угу. Тут Telltale, экспансия, тут... 8 Mass Effect какой-то. Ну, ладно, не Mass Effect. Ну, это не, уже не персонажи книг и сериала, это іншие персонажи. Але той сусвет. Так, ну это мы гуляем. На всех платформах. Один Switch. Я его не чую. Ну, такая. What a way to start the show! The Expanse Osiris Reborn is an action RPG crafted in Unreal Engine 5, where you can immerse yourself in the universe. О, Гулец, ты так само шануешь экспансию? Make sure it's on your wish lists. Sounds pretty awesome. And we're treating you to another world premiere right now and Ну, swapping ще одна sci-fi прем'єра. for fantasy in the process. So let's take a Мне look. мало за її ведають. Аж 17+. Сериал, книги. Ну, сериал, конечно, скончили, и головную фишку 5-го сезона просрали. А книги не читал? Там история далее протягивается, коли что. Я обещала своему Ну, рай тату почитать. оборонять свет. Одной жизнью можно охвяровать, Так, но как вырятовать я многих. помню, что делать. Все, что для меня мае значение, это мой брат. Я буду забивать, каб вернуть его. А гэта Сериал была... по чужому? У вас тут новины свои. Ну так, трошки отхилились, вибачаю. Ну, КБ, просто треті особи, яких таких дехаліри гульня, ну... Ну, виглядає неблага. Мені подобається. Покуль я не бачу, за що зачепитися. Тоже, я хоч і шаную фентезі, але, ну, йома, таких уже гульня нароблено. May spell another end. Эхо конца. О, выйдзе гэтым летом уже. Ну, пока это Thrill reveal Echoes of the End, a narrative-driven fantasy adventure coming later this year. But the fun doesn't stop there. Here's another world. It's important to note that this is your Наративная very first look at фэнтезі the game, выйдзе but у гэтым from what I годзе. can tell, there's evil residing in these woods. Что? Зло у лесе? Просто... Я такой акцент на слове evil зрабіла, як бы сам гэта Resident Evil. Да не, тут такая... Я ведаю, што тут такого не будзе, но ўсё роўна. Або, мабыць, гэта Blair Witch. Ведьма з Блэр. Ну, у нее азиатские это электары, вот это все китайские. Ну что, Silent Hill? Ну там не от першай особы, там от третьей. Блять, ты упевнен, що там не переробить руховик так, що не буде не достатися до файла угольня? Але на третій Half-Life не розлічуємо. Мабуть, гэта... Мабуть, гэта жахи. Siren. Сирена новая.
Таму што яна ў Японіі адбываецца. Ну, пакуль выглядае як жахі. Гэтым шануем. Вы прачынаецесь у лесе без успамінаў. Без мапы, проста з ліхтарыкам, якой вам свеціць ваш шлях. Выжывачнікі? І вы адчуваеце, як быццам за вамі назіраюць. Гэтыя шопаты, яны паўсюль. Паспрабуйце ўспомніць. І знайсці ваш шлях дадому. Ну, вось прикольна, што я зараз бачу змену шепату у смугі. На Unreal распрацована. An isolated cabin in the woods. What could possibly go wrong? That was your first look at Whispers in the Fog. It's a psychological horror game from a Психологічний хорор. really talented solo developer. Be sure to give it a wish list if you like. Trailer for an open-world action RPG based on the beloved anime The Seven. О, аніме. Let's check it out. Экшен РПГ. А, мы гэта ўжо бачылі. Паўтор. О, бінга. Бінга. Паўтор. Ой. Хіба бачылі? Так, гэта Seven Deadly Sins. Мы бачылі. Ну, мы з Шыгрэйлем бачылі. Учора нават мы бачылі. А, или тут мы гаварылі пра паўтор на сённяшняга трэйлера. Сённяшняга. Ну, тады не бінга. Або бінга. Як меркаванне? Мне падаецца наўрад звідці што сюды пераскочыць. Ну, карасей, паглядзім. Калі гэта будзе апошняе у раду, тады зробім бінга. The Seven Deadly Sins Origin is coming soon to PC and PS5, but you can pre-register now at 7origin.netmarble.com. Okay, it's time to learn about what's coming in Season 7 of free-to-play Destructo shooter The О, Finals. наступная Finals. Новый сезон. Угу. Ой, у меня трансляция лаганула. And not that you need any more reasons, but У вас так само перескочила трансляция наперед? a shepherd simulator with a whole lot of soul. Let's find out when you can get your hands on У it. меня скипнулся трейлер Finals, и у меня перескочило наперед. Все. Ну ладно. Вот рабовой всё. Ты так само у меня рабовой. То у мяне, напэўна, нейкая халера. А бітрейт на месцы. Што цікава. У меня зараз пастух. У кагосьці яшчэ пастух? Ну, бегае за чым? Што гэта за істоты такія рагатыя? Гэта які. Мулаў, або які, так, самае падобнае. Сімулятор пастуха, так. Фэнтэзі пастуха. Мне здаецца, гэта фэнтэзі які якісьці. Які? Хёрдлінг. У гэтым летам выйдзе і дэмка ўжо на Steam. Hurdling launches later this year, but you can try guiding those adorable calicorns right now by downloading the demo, which is out now on Steam. What's next, Laura? Sleep Awake, which is anything but cute. It's a first-person psychedelic thriller that explores the realm between slumber and death. Психологічний трилер про сон у меня так само. Oh, let's take a closer look. Ну, далеко покуль від мене, но я вже чую маланку. Зубри, які ліснув зуб у Мабуть, за маланкою дитинстві. ляснули десь там.
повинен не спать. Ну, хоррор. Ice Out. Blumhouse Games. О, Вось гэта бюджэтнае штосьці павінна быць. Ну, такое сярэдні бюджэтнае. This way. You're not ignoring me now, dear, are you? Карацей, тут штосьці пра сны будзе. І таму тут все такое This is all псіхадэлічнае. Resisting the inevitable comes at a cost. Ва ўсяго ёсць кошт. Give me Прачынайся. in-game capture. Sleep Awake. Sleep Awake is coming soon, so drop it on your wish lists. We've got a developer presentation for Ericsson, The Stolen Dream, up next. It's a cinematic isometric stealth game set in the year 1900. Oh, isn't that the year you were born? I am a few months younger than you, Laura. I don't think so. No. I must find Ой, гэта ўжо анансавалі. before he does. Адвенчура пра дзяўчынку. Ну, стелс же ще казали. Ну так. Set in kind of Стелс a адвенчура. fantasy version of the early 1900s, and it has a Яна ізометрична, но яе Scandinavian-themed, катсцены style такі, як to it. I would сюжетні, як describe it кіно. as a stealth Катсцени. puzzle game with a very strong emphasis on story, where you play up to 3 Стелсовий playable characters пазл. that you switch between, and they have their You play up to 3 playable characters that you switch between, and they have their own special abilities Є that you три need персонажі, to use поміж якими together можна to свідчитися, kind of solve або по situations and сюжету будете puzzles in a свідчитися. kind of interlaced way where Mhm. everyone's involved. It's in the setting of a Scandinavian nature, which not Ну, only так іншим часом цікаво з'їдає. Будем сучиться. Думаю, що? Меня з'їдає. Ну, меня вообще зависло все. Презентація You play зависла? up to 3 playable Інтернет characters that завис. you switch between, and they have their own Щось з Ця special інтернетом. abilities that you need to Презентація зависла. О, тоді це не я, мабуть. Не, у меня все йде, бітрейт на місце. still make something that's actually pretty Вийшло. cool. Це, How is напевно, з this made інтернету. by 16 people? Like, why is this quality so high? A little now and then I sit down in the Ну, couch покуль там and I розповідають. just enjoy a fresh build. The story just Ну, gets я to все вже perform. пройшла. It's just drawn Ну, right все ровно. Xbox, PlayStation, Steam, and всё, Epic пролагало. Game Store. And we have an exclusive trailer that we're about to show you that will reveal the release date. I hope you enjoy. О, і зараз буде новий трейлер з датою виходу. А, то бок ранее був анонс, я помню, не бачу. Анонс так був раніше. Стаміўся паліцыянт. Лёг хоць пачыць. Зненацка. Не ведаю, было мені щось образмовляла, що тут ось так яна виглядає, ну катсцени тут як у кіно. Ну, то бок такі, як у звичайній війні. Рівно рум трасав позицію. Ерикс Холм.
Краденый, Толин. краденый Thank you so Марс. much to our friends at River End Games for that window into the world of Eric's It's coming to PC, Xbox, and PS5 on July 15th. So go wishlist it on Steam or the Epic Games Store. All right, now we've got a new trailer for a cel-shaded shooter with gameplay inspired by the Stalker series. Here's the latest trailer for The Explorator. Этой шутер селшейдовый, натхненный сталкером. Ну, геймплей натхненный сталкером. Это як? Ну, геймплей як у сталкера, а ўсё Артефакты, астатняе... може, А ўсё астатняе вось фэнтэзі. Не, мой інтэрнэт не хоча працаваць, на жаль. Там які динозаври такі у скафандри. Пластика намальована. А, ну аномалія. Подобно на сталки. Ну щось... Чи пастки такі... Йо-моє, селшейдинг. Угу. Эксплорейтор. Ну, магчыма, сапраўды у мяне дзесьці трапіла маланка, я не ведаю куды. І штосьці з інтэрнэтам здарылася. The Explorator is launching into early access today, so go check it out on Steam and support the developers on the road to launch. Constance is up next, a Metroidvania where you wield the power of a paintbrush to escape a decaying inner world. Move into my interests. Якщо не дихала сталкером, то, мабуть, гра буде повна багів. Наступная Констанція, щось таке. Що ж буде з гульнёй, яка натхнялася гульнями Bethesda? Що, аніме? Да, не. Ну. Певно, ні. Это 2D-шный Souls-like. Не. Это не на Hollow Knight подобно. Ти не хочеш мені заховуватися? У меня так само. Ну, говорю, мабуть, гэта тут у нас штосьці з інтэрнэтам. У мяне ўсе лакушчыя. Во. Говорю, гэта не я одна тут такая. Презентация идеи ровно. Третий месяц я не разумею, как настроил. Ну, до речі, гэта все у всех зависают, як я разумею. Those of you who have tuned in before will know Все that у during всех every зависают. show we create a trio of deep dives into some of the most exciting upcoming games. Our ones Конкуренция to робота. watch, you could say. First game we're tackling for the summer showcase. Бля, я так хлопнул, у меня так жарко зараз Fans been просто waiting жесть. since 2006 for a sequel to Iron Lore's cult classic action Думаю, RPG. чинки его обратно And the good news растёшь. is, it's right around the corner. So let's dig into the details with the help of Grimlore Games. Все, у меня почалась Злева моцно, типа. навальница. Tell us the whole story. Tell us about hope. Titan Quest 2 is kind of your Палец робоклеты. action RPG, Роботы. but it's set in Репота. Greek mythology. You really can immerse yourself in what you associate Greece with. You'll be fighting these mythological monsters, some of which we Ну, came up я не with ведаю, ourselves, що some of робити. which are from Titan Quest 1. Мобільний інтернет у мене так Also само has дренно become very much part of працює. pop Я culture зараз in на the last телефоні decades. Some other games have включила. had Ну, я на great ній success with хвалю, this, мене and we thought that we have this літає. great IP on our hands. Why not А use зараз it? все In нормальово. Titan Quest 2, you'll be No. playing as a rather unknown hero character. You're not really a hero yet. You're
honestly just training to be a capable fighter. А хіба Titan Quest не вийшов уже, ні? She's from Sparta and used to be Мабуть, a priestess DLC. of Nemesis, as you'll find out later. Мабуть, You два. will build up Часть. your own worth over time. Так as you і навіть prove другий yourself то і in front of вийшов. the gods. Gameplay-wise, Titan Quest 2 is very much a classic ARPG. But Мабуть, we've got він our був у own раннім twists in доступі? there with, like, the mastery system, for example, Можна. where you Зараз merge two спробуйте реліз. masteries into one instead of just being given classes. So you have to find these little entanglements that you can have between the two masteries, these synergies, and make the best use of them possible. From there, you can take your character in multiple directions. Mixed classes is something we support quite a lot, actually. But the core fantasies of just a tanky warrior, of course you're gonna have that. You can take your character in many directions, and choice is at the core of our game. Your abilities will be modifiable. So each of them has like these several modifier choices that you can equip into your skill. This is our little innovation in this space. Ну от почули, напевно, чи ні? Ні, я нічого не чула. We are not going to be doing any Да, microtransactions прогремело in this мощно. game because we don't believe in that form of Вот monetization залезть in поміж По і general. We will Діабло, be так doing Titan Quest доволі additional знакомітая DLCs, серія. however. So after the 1.0 launch, we'll be putting out larger DLC packs, Все-таки which will фан-база include есть. additional chapters, so more content in general, bosses, creatures, areas, and masteries, of course. So Titan Quest 2 will be coming to Steam Early Access very soon. You can wishlist it now already. Але я I'm не looking гуляв for уже a ні summer у перший, ні в другий. timeline for this, and then later the other platforms. Titan Quest 2 is Лёстер coming Чайка soon, and you їх can чекає wishlist it on Максима. Steam or the Epic Games О май Store. гад. Ну я не впевнений. Legendary actor Yui Lowenthal? The Spider-Man. Дякую, великий. Великий дякую за рейд. I was just, you know, Вітанки, Вишик, помогіть. вітанки. sights and smells, and then I heard you guys making noise about video Это games down разом here. з Наваніцею прийшов рейд. Well, I mean, _Raven_Cemetery since you're already here, why Asics don't Law you take Document the next Scared show? Face emoji. Это навальница предвещала, тем, что прийде Да. помогишь. Great, work your magic. We'll just be over here. All right, got you. Well, get ready, folks, Щитовая because it's премьера time for Ника. another world premiere. This one's a follow-up to a beloved puzzle adventure Калі камусь that цікаво, launched гэта back in Юрій Лорентвол. Ён агучвае Чалавек-паука в гульнях по пауку ад Sony. І много іншых ролей таксама у гульнях. Чоловік-навук. I've tried to escape my past. Тобто про навукоўца, який намагаўся збегчы ад минулага. Death and madness. Дастаткова Блін. змяні смерці і вар'ятства. Some Што? Now search for answers. Я трошечку подадаваў сабе ў вішліст, але трэба яшчэ разумець, што я там дадаваў сёння, што не. Уже є такая сортировка, яка-небудзь у вішлісці ці не? Shocking secrets. Ну так, хорори Мені були. так спільна гульні в камашу. Ну там уже Ну, так. анонсоване. Я впевнена, Рейвен уже бачив. Upon this world of У тебя man, таки дождь, беляшек. mocking Я ж говорю, просто капець. shadow out of time. Ну я зараз зашторюсь, щоб було менше чуть вам. Call of the Elder Gods, starring yours truly, is a Lovecraftian narrative puzzle adventure Но мені coming soon to здається, не PC and допоможе. consoles. So get it on your wish lists ASAP. So you weren't just wandering the lot then? I mean, I was, but then, you know, it's called marketing, Matt. Yeah, Matt. Classic marketing. Classic. Anyway. А, вот, Catch you є, later. дейт I Андер. gotta wander. Hell yeah, thanks for coming, man. Bye. See you, bye. Okay, Sleep so while I Away, go make sure Whispers there's no in the other Fog. voice actors hiding on set, Дем того такой we'll wrap оперативний some back-to-back жахастик. trailers. I'll stay here. Tormented Souls другие. Witching Walls. Dark Hours. І от зараз прям було щось про хату ось гэтую у лісу. Японська. Ну, тільки що. Некие Battle Royale, что это?
Lovecraftian narrative puzzle adventure coming soon to PC and console. У меня знову So get it on your трансляція, і вона не забаферилась, і YouTube перекинул. У меня сама трансляція, як би самих перескочила назад. Ну, у меня не перескопило, у меня все равно йде. У меня зараз повернулась знову до Ларенталя, ну ось ён уходить. Говорю, гэта дзіўна выглядае, таму што гэта не YouTube баферится. Ну так. Ну, не Ригана яшчэ кажа, што разбежка шалёная. Мне быццам бы зноў трейлер пайшоў тое, што мы ўжо бачылі. Вось, у меня так само як на Зорчу говорит. Паўтор. Зараз щось чомусь не повторили. А, гэта Capture the Flag. До тих, до кого не дійшло, напевно, повторили. Ascendant. Так? У вас так само Ascendant? Так. А, ну все, с вами у меня разбежка нема. У меня есть разбежка поміж мною і глядачами, но тут я вже нічого не можу робити. Я ведаю на РС. Я мютил витягав на офшора. О, перескоч. На апошній хоррор був, який побачили хвилин 10 тому, був від Блюмхауза. Так, Рейвен, ми побачили, ми одразу гэта побачили про Іл. Тільки пан Могильщик. Певно, такі слова на твічу нельга. Балатяни, орковські, гэта ўсё, може лепей видаліць повідомлення. А ён сам не може. Ну, я могу тайм-аут. Не могу, до речі. Ні, тайм-аут не треба. Ну, тайм-аут на 1 секунду, не? А, ну він туди треба всі милі повідомлення. So you'll have to think smart and learn to juggle. You can also level up and unlock new skills right in the middle of battle. Я не ведаю. Surrounding this rock Ну, solid просто core, сам он, по-моему, не может быть. Хотя я не focused ведаю. on skill. Ну, прослушник ваниш, коли у тебе додадены гэты стрим элемент. Ну, гэта так само будет тайм-матч на 1 секунду. Все, я выдалила. Then head back to town, where you can unlock upgrades, chat with allies, craft equipment, and more. And if you're real nasty, take on trial mode for challenges and better rewards. Ну, говорю, гэта у меня рассинхрон паміж мною і глядачамі. Ну, гэта зараз, думаю, інтэрнет так дэна працуе, што ён адсылае і... Ну, прабачце. Access available now on Steam and coming soon to Xbox, PS5, and Nintendo Switch. Veil of the Witch. Завеса ведьмарки. Гэта нейкая хульнятка ўгад у 3D? О, не, гэта Монтесума. У меня пакуль назвы няма. А, я на ўсе гульні туда позбегали. Три угад адвенчеру. Пум-пум-пум. Рычарин, что есть киришка? О, ось гэта трэба гуляць. Dispatch to Unit 1. There is an ongoing fire. Unit 1 to dispatch. Copy. Break that door open. Let me get that sturdy Halligan first. Ну как нам? My clothes are about to catch fire. Get an attack line in there. Gotta go scout the area. That was close. Cat, you're good? Found one of the victims. А? Please, get me out of here. Heroes. The world is full of them. Знову скакнула. Як мы з гэтага переключиліся на гэта? Ну, говорю, гэта іх трансляцыя скотча. У мяне не скотча, у мяне ўсё добра.
У їх там так само маланки. Without dragons to slay. Ну, мабуть, древня Кстати, я гляжу, у тебя трансляція, я напишет так само скотча. Where you Ну. come in. As an agent, Мы глядели про ХТ самое, про... Ну просто наступний анонс пішов. Так його ні, Той не це повинно скончився. бути. І Той не скончився? А, ну я скончився. завтикав. Там не було назви і дати, нічого не було. Просто під час Просто по наступне геймплея. почався. Так, так. І резко вельми почався. Посередине 10. The book is titled Hellgates Anew, Your First Ritual Sacrifice. As it turns out, putting the soul of a demon inside Ну. of a skeleton. Я ще не готовий на... Вернулись до Firebagmов. Что отбывается? О, Can anyone hear me? і капець. У мене Да. інтернет лагає тут. Ну так, так. Капець. Мабуть, їх сервер у Білорусі, я не з Да, Білорусі бляха. стримить. Може, Білтелеком некая спонсує. глобальная проблема з інтернетом? Бувало ж такое. Мгм. О, і знову скакнуло. Nothing. That's where you come in. As an agent at the Bureau of Okay. Fantastical and Arcane Affairs, you will ensure everything is as it should be for the hero's arrival. Вечір аномалій. Мгм. Отбывать. According to our reports, is a complete and utter embarrassment to the story. Некромантия от часів Римської імперії. The book is titled Hellgates Anew, Your First Дорогки, Ritual дорогки, Андрюш. Sacrifice. As it turns out, putting the soul of a demon inside of a Кек, гуляємо пожарнику. more tricky than you might imagine. We, the members of the Ми ж у United Дискорді Builders кликали, Union що... of Enchanted Settlements hereby announce a strike. Да я спить уже, напевно, йому ж завтра набрати. It's the inspector А, here with their cushy job and their clipboard that decides if we have to do more work. A dragon attack? That is not in the budget. But what is a story without a good hero at its helm? With one unsanctimonious swing, you lop his head off. It hardly felt good, but Завтра на incompetent evil шашлыки. is still evil. Судовно. Куди під'їжджати? We are happy to welcome you, our newest agent to the cause. Wish list the Bureau of Fantastical Ні, and скочу, Arcane скочу, Affairs скочу. today. Бо так само було трансляція з одного трейлера Ну, на інший. The Bureau of їхній, Fantastical and конечно, Arcane щось Affairs is дивне. coming later this year. And now for something completely different. This one's for the fans of shooters, anime, and Y2K aesthetics. That's me. Аніме. М? 弾が尽きるまでが Ні. Ой, ну прям классичные. Тим Вайфу. Робить.もしもしはい Короче, Ну і всё. набув собі PlayStation Plus Premium на знижки. О, він що? Що? Там вельми много буде зараз у підписки гульні, і будуть старі, там з PS1. Що? Гука з минулого трейлера, ой, з гэтага трейлера, а йде інш. Минуло. Unsanctimonious swing, you lop his head У off. мене зараз є Давай, ще третій раз, раз є один і ж третій третій раз іде трейлер. В общем, ми аніме. Капець. We А уявите, are коли happy б to щось welcome такое добре newest показували. agent to the І cause. такое було б. Wish list the А Bureau мабуть, of у нас Станка, уся наприклад. гульна шизофренія почалася, ми просто не розуміємо, ну там. Oh, that's one for the critters. The Bureau of Fantastical and Arcane Affairs is coming. І зараз Firebreak ти And now for доб'ють something трейлер, чи ні? completely different. This one's Так for на the його fans вже of shooters, скіпали, і anime, потім and Знову Знову теж скіпали. частка з анонсом І знову аніме. те ж саме аніме. Аніме, да. Бля. Ми Ура, на полі аніме! просто. Ось Часова ВТФ, петля. ВТФ, ось ненавидно, ВТФ. Там що просто хтось відбувається? сидить за тим пультом. І він любить аніме, і він такий, будете Я глядеть набухався зараз. ущен, там сидять тусять на тим пульті. Так. О, конець. Опа, все. Кіпнув нам ВТФ. Ну ось, головне ми вже побачили. У нас є дві жінки. На Альфу можна Титаношки зареєструвати. Фоксі. Tactical Force is a 3v3 anime shooter Вітаємо. coming soon to PC, but you can jump into the open playtest on Steam after the show.
Now we've got a trailer for an action platformer inspired by the ancient О, знову гэта оригамі з Let's take a look PlayStation. at Hirogami. Тримаю. Фоксі танчики. О, тут, до речі, так само Фокс лисиця головна героїня, ні? Так, а гэты трейлер Папяровий. хіба... Гэты трейлер быў. Так, був Так, это у було на Sony. PlayStation. Так. Ну, інший трейлер був. Гэта не інший трейлер, але про гэту гульню. Угу. Фоксі, Тут гэта геймплей ж розныя зараз выставкі, калі што. Зараз самая буйная на сёння. Выставка. Толькі яны там щось упароліся. Тут трейлеры змяняюцца адзін за адным. І вяртаюцца. Не, да рэч такі файны геймплейчик, але ось анімацыя ў 3 пікселя зноўку. А мне подобається. О 3 фрейма. Бляха, каточек. Не раздражняй меня своими зорками. Що? Ті то не мне. Табі. А якими гуками? Зорками. А, зорками? Та яны ж самі з'являюцца. Блять. Вони мне бесять. Ось чому щоразу бомблат ідзе. Так між іншим, у нас тут зорка сидить, зайця. О, 3 вересня. Гэта меня не раздражняет, это нормально. А вот та, что у тебя захрисали с правого боку. Fold it into your wish lists on Steam and the Epic Games Store. And check out the free demo, which is available on Steam. Frontier. Okay, time for an update on Eve Frontier. This is CCP Games' Spacebound Survival MMO. Survival Это додаток MMO. для Eve, ці що? Ні, новая. І Frontier, гэта ж новая назва. Frontier is an invitation for everyone that have had the idea in their brain to make a game. Да руки пробуй. To you to come and build with us. You can build tools, you can build worlds, you can do so many things. Іншою зорку And this is a попав. great way to start your Іншою game зорку. development adventure by sort of playing around in the amazing survival space horror sandbox we have created. When we made Eve Космічне Online, we very much wanted to пісочниця make a sandbox на experience where виживання. most of the things and the infrastructure in the game would actually be built by players. But we did Ні, build ще quite a bit прозвучало of слово. seeing what emerged from Eve, especially when it comes to the third-party development Да, блядь. ecosystem, we could actually give a lot more agency to players to literally build the world. То So ніяк as не we ёмка. go through this process of stripping down to a survival game, we are on the other hand Ти ще за building діда up не an чув. amazing modding platform. Basically what Eve Frontier enables third-party developers is to О, mod the каточек, а actual ты можешь server, купу зорочек наспаунить? creating additional Да. software that both read and Давай. writes the world state. Ти ж кажеш, я на тебе And роздражняю. that, I think, will enable something truly astounding that has never been seen before. But this is very much inspired by the third-party ecosystem that is developed around EVE Online. We are basically supercharging that with the smart assemblies and the modding platform we're built into Frontier. And what we have seen so far in our various hackathons and events, and what we've just seen in the sort of builder community overall, Божих на absolutely часик. delivers on that vision in spades. Скільки А, зорочок. боже, Founder чату. access for Eve Frontier is Здорово. available now. Бомбас You can head to кончился. evefrontier.com to jump in and find out more. What's up next, Laura? We have a brand new trailer for Formula Legends, an arcade racing game that covers the history. Формула Все 1 забанили себе там. легенди. За шмат повідомлення. Рейсинг. О, Михайль Кагеза схопив зорочку. О, Такое ну буває. що? Як бачиш. То твій чатик уже похапляв. Так.
2 дні афіліта вже зорку схопив. Не кажи. Гэта як вавёрачка, толькі зорачка. Демка сьогодні Full Metal доступна. Legends is racing towards release on PC and consoles, but you can play the demo now on Steam and also wishlist it on Steam or the Epic Game Store. But for now, let's keep it rolling with our Ones to Play section, which is a future game show staple. It's a montage of exciting games that you can play on Steam. О, зараз масштаб монтажу буде. Don't hesitate to download a demo and dig in. Згодні, які First up уже is вийшли. Catastrophe. This is an action roguelike where you play as a kitty abducted by aliens and repel enemies with your trusty sidekick, the Star Cursor. Коли гэта уже не Players can на... unlock all those abilities to settle on a unique playstyle and pick their route through a series of interstellar environments. W_Nazi cruise on Добрий вечір. A survival horror Ніякий кон throwback пристанку with fixed старого. floors and immersive pre-rendered environments. A menacing illness has descended on the town of Flint Peak. Can you solve puzzles and tango with monsters У to мене make it out все alive? тормозить. Or what about Blood Ну, не Grudge? все. It's a gladiatorial roguelike with a city builder twist. You'll recruit, train, and command a crew of warriors in Трейлеры уже не strategic слышу. turn-based battles. Then Не, develop я coastal гляжу city на miniatures. трансляцию. Carve Хотя, your мабуть, name это у меня мобильный интернет еще параллельно тормозит. blood in the process. Last but not least, we've got How to Escape Lost Submarine. With one player on PC or console and the other using a mobile companion app, you'll communicate and collaborate to complete зробимо. puzzles and stop the outbreak of war. No pressure. Ось так. That was our Ones to Play montage. Be sure to follow up on anything that caught your eye. But let's keep on sailing with another exclusive trailer for a naval combat simulator set in the late 18th century. Тіміда. Писать. Мгм. Включить. Ладно. Наступний симулятор космічного чого-то там. Космічного подорожжя. Космічного подорожжя? А, ой, Невел, я переплутала. Море Море космічне подорожжя? Так. Гэта вось гэтая Space Marine, так? Так, так. Гэта яны самыя, бачыце? Зараз полезуть тут. The life of a sea Вороги. captain is one of duty and relentless pursuit. Даблкен, дякую за фоллоу. Not in gold and jewels, Прощаю, танчики. but in the stories we bring back and the legend we become. Спальву танчики. Розтягиваю спину, дякую, Сорка. Класно нам на ПК. But never at our final destination. ПК і крупний на Xbox, PlayStation так само. So we chart our Ну, next тут course. Прокладуємо наш наступний шлях. We fight. До речі, ми пам'ятаємо, що ми тут ще шукаємо сральники, вішню і віно. І вёску. І вёску, так. Вёску до історії менавіта, як ти за бінго кажеш. Мгм. Знову флаг Ой. Марокко, як ми вияснили. Join the crew today on Kickstarter. Кікстартер. Гэта быў CGI-триллер, карацей. Геймплея няма. Будзе праз 5 гадоў. Дякую Боже, що мені ще нема історій про голих мужчин і жінчин. І нам не треба гэта шукати у Бінга. At ahoy.gg/Kickstarter. And you can also wishlist the game on Steam or the Epic Game Store.
The spotlight montage is up next, so say goodbye to Наступне так само монтаж, боже. What Matt means to say with that Gothic vocabulary is that we'll be back on stage once we've talked you through some super cool games. That's what I meant. Flickshot Rogues is a turn-based strategy roguelike where you trade tactical trick shots for devastating damage. Across a constantly shifting cartoon peninsula, players will trigger explosive combos and commit to game-changing upgrades. It's coming to PC later this year, but you can try it for yourself ahead of time by checking out the free demo on Steam. Now let's take a look at Under Par Golf Architect, an all-in-one simulator where you mold terrain to create world-class courses and then try them out firsthand. As well as placing the green and obstacles between, you'll manage staff, budgets, and customers on your way to crafting a golfer's paradise. It's coming soon to PC and consoles, but you can wishlist it now on Steam or the Epic Game Store. Ascend to Zero is up next. It's a hack and slash roguelike where you play as the last surviving human. Нема за что, маленькая. To help with that unfortunate predicament, you can freeze time to anticipate attacks and topple voxel monsters. Да, перескокнуло. Знов напилися там. Out the funding drive for Ahoy at ahoy.gg/Kickstarter. And you can also wishlist the game Мені on хоч Steam душу радує, і чомусь тільки ти докладно нагрітий. Докладно на гэтай конференції, і у мене пішов інтернет глюч. Якби зорки сошлись. У нас одна зорка. Flickshot Rogues is a turn-based strategy roguelike where you trade tactical trick shots for devastating damage. Across a constantly shifting cartoon peninsula, players will trigger explosive combos and commit to game-changing upgrades. It's coming to PC later this year, but you can try it for yourself ahead of time by checking out the free demo on Steam. Ну, ведаеце, што добра, што учора у мяне нічога не тармазіла. An all-in-one simulator where you mold terrain to create world-class courses and then try them out firsthand. As well as placing the green and obstacles between, you'll manage staff, budgets, and customers on your way to crafting a paradise. It's coming soon to PC and consoles, but you can wishlist it now on Steam or the Epic Game Store. Ascend to Zero is up next. Ascend to Zero is up next. It's a hack and slash roguelike where you play as the last surviving human in a devastated world. Это повтор, все. Бинго. You can freeze time to anticipate attacks and topple voxel monsters. Було. Яка добра гульня. Ascend to Zero is coming soon to PC, but in the meantime, you can check out the free demo on Community of cute creatures. Animal Kind is coming soon to Это ж не я PC. But if you роблю. head to the Steam page, you can sign Птачка спонькая. Птачка. overview, so I'll sit this one out. Hi, my name is Timek. I'm the game designer and producer behind Don't Wake the Beast. Don't Wake the Beast is a stealth roguelike in which your goal is to steal as many treasures as possible and run away from the beast. The tricky part is that each treasure has its weight, and the more you pick up, the more noise you generate. But when you fail, there's always another round. My game will feature 4 biomes, all with unique mechanics and beasts. It's scheduled to release in 2026. We're rounding things out with Worship, a cultist simulator where you try your best to bring about the end of the world. Inspired by Pikmin, this cute and creepy multiplayer roguelite tasks you with performing blood rites and recruiting followers to please the old ones. It's coming soon to PC, and you can wish it on Steam. That was our spotlight montage. We hope you enjoyed the summer showcase selection. Добре почали за утром. Oh, it's time for an update on Scum, the survival shooter with poop mechanics. What? Not as in like they're bad, no. Just Добре, like you have to Що? manage your bowel movements to survive. Говно механік? Що? Might actually learn something. I love video games. Уп, механік. Так, пробачте, я тут намагалась просто. Ой.
перезагрузить сторонку стрима. Больше не буду. Там еще ж таке. Я лепш набув Вінрар. Норм, конечно, яны трейлеры робят. Негативные відгуки. Ну, Блядь. сранник Ну ладно. мне, значит, закресливать. Ух, механик. Не збрехали. Так это, у Бинга Пенис закресливать. сайз. Пробачте. Це було. Так, ну, що говорите, закреслюємо сранник? Конечно. Так, так. If those inspired reviews have grabbed your attention, then we're here to help. Yep, you can head to the link on screen right now for a chance to win one of 100 Я keys ще for гляду. Scum 1.0. And if you're not one of the lucky winners, then you'll just have to jump in with the rest of us when it launches on June 17th. Now, our next game is a squad-based survival shooter where you dodge deadly dinosaurs. Here's the latest trailer for Deathground. Deathground, survival shooter з динозаврами. Deadly dinos are on the loose in Deathground. Матчевий. Whether you dare to enter solo or in a squad of up to 4 players, you must do everything you can to survive in these dinosaur-infested abandoned facilities. Could you survive? Hi, we're Jaw Drop Games, the indie dev team behind Deathground. А кто-нибудь бы хотел бы ремейк Dino Crisis? Specifically Utah raptors. So unlike velociraptors, which are much Я не smaller, гуляла. they measure Я, around мне 7 feet. динозаври до одного боку. I'm about 5'3", so that's a pretty menacing height comparison for me. О, We've не spent most of холера our себе. development time taming Wow. them, and it's been a huge challenge Dude, because... How do you get something that size with that tail to behave all in multiplayer? Exactly. Of course, there'll be other dinosaurs for you to deal with. The number one culprit for causing chaos is the Compsognathus, aka the Compy. What might look like a decent hiding space for you as players might actually be a refuge for these little creatures, putting the terror in territory. As for other species, you may spot the Allosaurus, Brachiosaurus, Різні and види Triceratops динозавра. roaming around in the background. And the next Тобто маленькі так being само chased by a Tyrannosaurus Rex. опасні, небезпечні. There are multiple maps and missions that will be playable at launch. Mission Command, the single-player tutorial and introduction level. Geothermal, where you'll need to repair everything so you can restart the power plant. Agricultural, which has become a little bit overgrown and it is in need of some weeding. And biomedical, which is my personal favourite, where you'll have to sneak in and steal raptor eggs. You know, for science. Each mission is replayable and is an important piece of the Для puzzle. науки. Each detail or collectible that you come across will help you unlock the lore. Ну, скрасти А ж якої яйця. яєчні можна було б зробити, га? Я б тим думаю. Здається, там теж конкурс. Ну, откуда ти ведаєш, що це буде смачно? Ну, спробувати можна ж. Deathground is Ділі launching науки. into Steam Early Я не Access спонсор. later this year. Keep an eye out for roar news on that front. I am refusing to acknowledge that pun, so let's move on with our second Ones to Watch deep dive, shall we? Here's Rogue Factor to tell us more about the studio's new weird action-adventure game, Hell is Us. Hell is Us. Я пам'ятаю. Демка вже вийшла, до речі, можна погуляти. Тут я пам'ятаю вельми... Лепус так стримів. Мені тут не падабаецца дысананс, бо тут такой постапокаліпсіс і гэтыя ворагі абстрактныя. Хаця вось постапокаліпсіс такой а-ля Days Gone. Ну, галоўны герой ходзіць з якімісьці сайфайнымі рэчамі, як з Death Stranding. А персанажы, вось некаторыя вось зараз немного было, як з Resident Evil. Якісь такія. This thing that games do now, contemporary games, where the adventuring is just, if you think about it, Знаєте, як готувати? Ну так. and the discovery, they're only there by theme. You had just been following marker after marker, and until the last marker is over your actual thing you needed to find. Almost all the variables connected to the exploration and connected to your discovery are given to you in a silver platter. So we look at kind of an inverse in our game because we got rid of all these things. I remember chatting with John about
the old Zelda games, how Мне прийдеться А. стримить в образі няш. like you had just А, enough все, knowledge він to що, go, він but що. not too much. Сколько It's basically стоит how life works подписанта? if you think about it, right? We basically orient ourselves by 90 sight and hearing ровно. and what people tell us. 90. О. Віншую. Пиздец. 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 Ну якраз даш Що екзамен. прийдеться робити? Follow the wind chimes. They will lead the way. Стримите You talk to NPCs and they literally gonna tell в you a образе clue, right? няши. So Rebecca and Jova, when she kind of hints you З where вебкою. the Owen convoy, the direction that it took, she says, Віншую, I віншую. don't know where they went exactly, but I know they Доведется. took the road that goes behind the weird monuments, and she says you can see them Блядь, from here. And as you're понеділок talking to her, після behind her, екзамену. quite far, you see some peculiar monument-looking thing. You're like, is that what she's talking about? Like, is that? Это понеділок. And then you go there and you see the road that turns, and it's Ой, это maybe понеділок. the convoy did come here. I think that's kind of very unique, and it works really well. Like any game, especially a game of almost 40 hours, sometimes it works better than others. No game is absolutely perfect, but it's very much it's the joy of exploration, the joy of discovery. Yeah. The Abbey is closed. Official AAF business. Of course, we can't. Хто talk хоче about поглядіть? Elzas without talking about Мені the хтось Є може посилочка? біляшик, можеш мені, будь ласка, відписатися від мене? of human Ты что emotions, писать? negative emotions. What does an emotion look like? Може мого твічка So відписатися? we had many iterations. We ended up with these kind of like Ні, fractally, все. geometrically. Ну я зараз you know, відпишусь, we have хтось із Greek чатика text, підпишеться, terror, розумієш? А right? вони So the вже не Hollow Walker будуть represents a bit- so it's just a husk. That's why we call it the Hollow Walker, and it's a bit like a допомагати. facsimile of a human being who's felt with Подписка very тут strong negative emotions. ютубовская And then, холера. they look like that because we tried a lot of things and Тут така they ended подписка up трошки like- інша, тільки фул. На твічі фолу. І So you'll be able to play розфоловіть. Hell Is Us on September 4th, 2025 on Xbox Series X, 4 S, вересня PlayStation 5, вийде. and obviously PC. А де дата? Не бачу. Ну, ось. Wishlist it 4 now because вересня она Hell сказала. Is Us is coming to А, PC да. and consoles on September 4th. All right. Ні, так було написано. Don't you? Я This one's an я action глядів, adventure set in a drop-dead Я почув. я глядів And it stars some і very не familiar вбачив. faces. Училівбусь. Is it us? Maybe. Let's throw to someone who knows while I take this totally real phone call. Hello? Знову на гэтым скейтборді. Hi. Та що? Ні, гэта новае штось. Hey Laura, hey Matt. I'm super excited to be back on the Future Game Show where Так. I belong, and you are doing a fantastic Ух, job. озвучила Карла. When I was hosting, Брайан if you Балдур. strike me down. This is Мгм. live, isn't it? Oh, so yeah, New Tales reached out, and I am officially in their game. Actually, seeing you just reminded me they're looking for a killer writer who can also perform. Let me call Jasmine. Look, it's fine. You're doing great for time. Hey Jazz, Ці з її робили. I've got a really cool gig. Поспів To прочитати join you in до. the game. If we're both in, I'm pretty sure Matt and Laura will be on board too. Yeah, sure. I'll be in a game with you, but only if you're coming to the D&D group next week because our Все, party я really зробила is barbarian. зорку. All right. Ну, мені I здається, guess тобі we're гэта all не doing this. допоможе. That was easy. So let's check out exactly what we're getting ourselves into. Ну, я ще насрав зробив ще один шаут. Рупля нейка котиться Каточек з по лаві. О, ми гуляємо за кропельку. А, головна героїня може Давай там шагней. сформувати. Реальфа футаж. Мгм. Ну, адвенчура така. Цікаво, коли гэты персонаж
персонаж може перетворатися у воду, може ён перетворитися у кроплю поту, яка стікає. Зникаюче Слава Богу, що ти гэта сказала про кроплю. Я хвалявалась, що зараз буде. And you can wishlist it today on Steam or the Я Epic не Games хочу Store. сенс Go, склад. go, go, go. Я щось завтикав, на жаль. Не треба, все, протягуємо далі. Може і не перетворитися у кроплю поту, яка буде стікати по нікому потному мужчині у громадському транспорті, який буде прижиматися до тебе, до твого місця. Це РПГшка Час ніяка. пік. Ладно, побачиться. Ні. You're going to be bishops too. Говорю, яно не пішло в те місце, у якої я Яно не знала, що пішло я не в те пойду. місце. Я об этом навіть не подумала, Бельма. Дякую, страшно. Still, one out of every 3 bishops doesn't make it past the first year. Хто ще з нас? Дякую, поїздку пробив. До речі, виглядає пригоже. Ні, я так і думав. Damn, I love the church. Аніме. Scary Fire. Аркадне щось. Так, а там не тільки біляшок. Так, Михай зорка. Я шаутики кидаю, да. Михай зорка, Душі. так, так. Ну, я у назве всех написала, все. До меня не прикопаешься. Так, Зорочка. Наш сторітейлер на сьогодні. Наша казочниця. А, Без яе. Казочниця. Мгм. Гэта real life, у яким я жила. Живу. Без яе мы бы не гэтыя 4 гадзіны не высидзелі бы. Вось. А вось гэтая халера аніме? Вось гэта Мені- не. Для мяне выглядае як западная анімацыя. Ну, захадная. Калі камусьці цікава, можете зайсці на мой стрим, і у меня у назве все адзначаны. Хто з намі зараз? Назву чого? А, Майго глядачов? стрима. Стрімерів? Стрімера. Я вже Тут ляную себе, коментатори. додали гэта стрімінг Терезер, тому не полягає частей за все у подобных подіях, міняють на стрімінг Терезер. Додаєш і все, не треба нікуди в назву піхати. Угу. О, геймплей. І чим гэта табе не аніме? Ну, ось зараз інший хлопець прилітав, щось було подобне. Ну, я бы не сказала. Ну, ваш лічильник, ваші правила. Ну, нічого ви за тим лічильником не станеться. Link. Banner of the Spark. Уже вийшов. Red Art Games. Ой, Мак 2. Кікстартер. Токи почне з 10 червня. І не хотять ретро-колекцію ніяку зробити? Так, так. Ремастери. Оригінальна трилогія.
Коліри собі там вибухнуло. We're back, and you can wishlist all of those games by heading to The Future Game Show Steam page? the Future Game Show's Steam page. With that out of the way, Until it's time Dawn. for a spine-tingling closer look at the next game from the minds behind Until Dawn. Directive О, 8020 is about наступна гоня від Supermassive Games, розписовщику Until Dawn, Dark Pictures, антології і ось це все. І вона у космосі. We are going to do this. Just lower the gun. Not until you move from the scanner. Those things can change shape. Я не можу зміняти свою форму. Мачні. Don't you ever point that thing at me again. Scan complete. Subject unidentified. Та по типу Нєшка щось. We need urgent assistance. Please. Так. Ну ось мені... Директив О, 8020. другого кастричника. But what if that went differently? Hey, I'm Will Doyle, creative director on Directive 8020. Там I'm here был to ось share with гэтый you a new чувак, feature that we've и added он for the типа first time их in the Dark Pictures скановал, game. как поглядеть. Turning Points is a new Есть у narrative них system щось. which О, allows you их to новая go back нарративная and система. change the outcome of your choices. Ты можешь зараз повертаться, изменять выборы. Яны додали гэтую холеру з... О, так, с Детройта. Мгм. Я У тебя больше теперь будет от экспансии схема. кайфанул. Як я назву не Ну, экспансия шутан, а тут будет больше нарративный, як Until Dawn. Но экспансия все ж таки у сусідці там створена. There's also a survival mode set up Назву. that prevents you from rewinding, but still lets you view the decision tree. Turning points will be available both digitally and physically for all copies of the game from when you start your very first mission. А, ось і Reborn. Picture Games. Directive 8020 introduces the ability to rewind and change your choices to see the consequences in each branching path. PlayStation and Xbox in 2025, and if it's not on your wish list already, go fix that. Our next game is just as scary, but for entirely different reasons. Cairn is a death-defying першої, другої climbing книги. simulator with a meticulous Знову control scheme. повтор. Here's the game bakers to tell you more. Cairn is what we call a survival climber. Your goal is to climb a mountain and reach a summit no one has ever conquered. You can climb almost anywhere, and the climbing mechanics are highly realistic. You'll need to carefully manage your balance and stamina. Make a mistake, Бля, and you'll у fall нас and get в hurt. університеті у корпусі є ліфт для викладчиків і 2 для студентів, але один не працює. Вот І... для студентов это вот такі, так? І коли на першому поверсі збирається дохуя людей, ось приходиться на 9-й поверх лізти ось так по корпусу 4-му. Ось я так само так же виглядаю. А, так само ось так викладчики так само туди. Авторитет... Не, у меня только один старый выкладчик, але ён просто, я не ведаю. Ён туди не ходить, ён на лесвіці одразу викладає. Ён таким авторитетом, я лічу, що перед ім просто як вось мора вось так раздвигаецца перед Моисеем, вось так само ён же і ідзе. We're mixing things up with a double bill of trailers. Here are 2 great games from our friends Наступна at бінга Qualcomm. треба буде додати, трейлер добавилось. Тут викладчики не спускаются, пишут, а у меня еще думка лепей. Викладчики на вертолете туди просто залетают. Ніхуха у вас там туди був університет. Хоррор. Кому там треба був хоррор? Сюди. У стилі старих резидентів, до речі. Так. Чому я на утрусах? Ти мусиш вижити.
Я буду гуляць толькі калі можна штаны будзе апрануць. Або спадніц. Нулявой узровень. Я не зразумеў, дзе вы там трусы пабачылі, калі проста нагавіце белыя. Ground Zero. Я пабачыла, што ў яе вось проста ногі і вось гэтыя стрынгі і ўсё. Мача сперматаў. Таму што без быў бы бан. Свет насекомых? Это же аниме жуков. Что вы? Ну, гэта не выглядае як аніме. Ты же. Але хто ведае? Ну, до речі, Пурбай добре питання на конт камери старих пристанок. Що питання? А чому ніхто вирішив, що камера старих резидентів приклад для переймання? Ну, насамрэч, у іх быў свой шарм, то бок ты бачыш кампазіцыю. Гэта быў шарм пакут, насамрэч рэч. Не, пакуты гэта было кіраванне. Ну, дык ад камеры і залежала кіраванне. Не, там была танк-кантрол, то бок ты кіраванне як танкам, то бок ты павінен зажимаць кнопку газа, грубо говориш. І тады толькі шло. Здаецца, каточак гуляў не з танкавым кіраваннем. Ну, я ж у гэты рэмайстер. Мы старых заревшаны рыв. Але танкавае кіраванне было файнае. What happens when everything Ну, кому starts я? to feel wrong? Мне ну лепей падабаецца, чым іншае. Like a trick. Я гляжу, вырашили потешить каточка жахастиками. Луто. Мания. Алло, Сергей Петрович? Круто. Дымка я. Може завтра дымки зладить перед... Мне трэба жахастикаў страшно. Не такое яшчэ будзе. Ludo is Уже coming to летом PC, выходит. PS5 and Xbox. In the meantime, you can wishlist it on Steam or Размещу. Або мне. World premiere time again, and this next reveal arrives with an introduction from a very special someone. Наступная прем'єра з представленням гості незвичайним. О, Шуя Шида! Гэта PlayStation, чувак. Ну, ён уйшов. Ну, як уйшов? На пенсію. А што ён распрацоўваў? Сам PlayStation? Не, ён кіраваў студыямі, то бок ён быў менеджерам студый у PlayStation. Ну, гулявымі студыямі. Ён, грубо говорячи, кіраваў стасункамі з From Software, дзякуючы яму ён прабіў Bloodborne, і вось гэта всё. So, it is my pleasure to introduce you to Reach. Річ, VR-ное что-то. And Dreams. Подъем нейки. Что? Скаканула назад. Знову почалося. Ага. Знову Маланка Ludo is 10 coming to дьобнула, PC, напевно. PS5 and Xbox. In the meantime, you can wishlist it on Steam or the Epic Games Там їх Store. Може, я не так О, розсягнули. яны написали. Час YouTube презентації, is полтори години experienced сказали, а technical їй не хапіло streaming насамрэч.
Яны тут написали, что на Твиче можете глядеть. I'm excited to be a part of Бачите Tokyo внизу? Game Show 2025. На Ютубе технічні проблеми, There are so глядите many на amazing Твиче. games coming out, and I'm very happy that I have a bit Ой, ми more там уже, time to напевно, play позаду them these далеко. days. As many of you know, Не варто I have дати been a переходити. huge fan of the work Ну of ладно. Anytwins. Synapse Притягуємо. is my favorite VR game of all time, and I'm honored to present this new groundbreaking title from the team. If you are at Summer Game Fest, I shall see you on the show floor at the Endreams booth. So, it is my pleasure to introduce you to Reach. Давайте поглядим, что это за Elevation. По типу он ляпне, что? І зараз знову лута. О, Mirror's Edge. Паркур. А это нихер Верно. ляпает. С ворогами. Favorite VR game of all time. Ну, серйозно, якщо точно. Ну ми тоді пропустили гэтую гульню. Ви теж клікаєте, до речі. Это той, що він казав, я не той, яка прослуховувався. А, ну так, що я приймав. Як ми тут Ова. To the annoyance of the Ні. Duck Detective, he is joined by a new Ну гэта partner качка in детектив. solving crime. Freddy the Я Crocodile гэта гульня work вже була together to unravel анонсована. the truth and nibble on the crumbs of justice. Right now, we're working on a simplified Chinese language update that is coming out later this year. We're very excited for you to play. The game is out on Steam, Nintendo Switch, Xbox One, and Series XS, and PlayStation 5. Thanks for watching, and we hope you enjoy the rest of the show. Are those bread slices? Duck Detective. The ghost of glamping! Вийшло Duck зараз. Detective, The Ghost of Glamping, has already waddled its way onto PC and consoles, so go check it out if you haven't already. Okay, we've had plenty of exciting premises so far, but how about a rhythm roguelike from the Рататан. maestros behind Patapon? Get on your Patapon. dancing shoes, folks, because Ну, я вже Ratatan is up бачила. next. Ну, Ратата. Нову гульню. Так, бачу. А, Rhythm Game. Cutie. Так. Кьюті. Угу. Я зараз зазирнула одним боком на Twitch, і там далеко уже ушло от нас. Блин, я бы сказала, але это суджальная фигня будет. І треба там. Я у думках сама себе так само осудила. На конгульні? Теперь что, литеру заменила? Ratatan is coming to Steam Early Access Yeah. on July 25th. Yeah. But there's a free demo available on Steam if you want to give it a try. And we're following Там that bombshell був with a жарт new про trailer дитячий for Agatha сад. Christie, Death on the Nile, an interactive 70s Тоді не twist on the треба. beloved detective mystery.
It's Poirot, don't you know? Що, з 007 чи що? Ні, інше щось. Can't be. It's Hercule Poirot. Агата Крісті. Цікаво, це про Поро? Про Поро, так. Смерть на Нілі. У 70-х. Monsieur Poirot, I guess you know why I Этой asked you to come. осенью. What do you suggest I do? And can you confirm that all the passengers are present for the meal? Yes, we keep the list. Everyone is here. До речі, недавно новий переклад був Агати Крісті, по-моєму, «Усходній експрес» або щось таке. Ну, нове видання книги. Пригоже. But we must stay calm if we want to find the culprit. I have a small idea of the situation. Два детективи. I'm May Leach. My, you got here quickly. I've just finished my latest case. То хоче докопатися до істини, чи що? But someone is Ні, lying. мені здається, ви гуляєте якби із-за того, і за другого, і два баки перед цією. A dangerous one. Дослідуйте. What do we have here? Thank you, Mr. Poirot. Або там у них є здольності свої, то бок він такий старий, у його там є там свої, там щось, а вона молода, і вона, мабуть, може узламувати замки, щось таке. The day at least is here. Every question must have its answer. Версії. Agatha Christie, Death on the Nile is coming to PC and consoles in September of 2025, but you can wishlist it now on Steam or the Epic Games Store. Okay, I don't want to build up this next trailer too much, but let's just say you're gonna flip. Oh, the puns. Щось про Дракулу? Ні, якої не цікаво. Да я. І зараз бач, Resident Evil. Скубіду. Угу. А до речі, чому б ні? Собака Скубіду. Хаус Фліппер. DLC для Хаус Фліппера. У кастричні. House Flipper 2 Scooby-Doo is meddling its way onto PC and consoles this Scootober. Now we're starting to close in on the end of the show, but not before we show you our final ones to watch deep dive. Our team behind the scenes visited the Hangar 13 office for an exclusive insight into Mafia. Mafia. Here's Mafia. the gory details. Дуже хутко виходить. Mafia: The Old Country is both a prequel to the original Mafia trilogy, and it also sets things up for what might be to come in the future, going back to 1900 Sicily, so the birth of not just the Mafia game, but also the actual Mafia itself, back to where organised crime first really came from. In Mafia: The Old Country, you play as a character called Enzo Favara, who's an upcoming gangster trying to make his way in the Sicilian Mafia. As a child, he's worked in the sulfur mines, sold there by his parents, a really horrible upbringing for a kid, which unfortunately happened back in those days. So he doesn't know family, he doesn't really know love. He escapes, he falls in with the Teresi crime family, and then this game really, this story shows his rise through the ranks as he goes from being this impoverished young man to a made man. For Mafia: The Old Country, we moved to Unreal Engine 5, А був уже момент, коли з Твічу, ну, докладні, коли на Твіч зазирав, вже був момент у нас такий, ні? Every single aspect of the game has undergone a significant... Хто-нибудь на Твіч зазирав? Я зазирала. Ну, коли на Твіч зазирала, зараз уже щось з того моменту було? Було. Ми літерально на один трейлер. Ну, на один цілий трейлер, бо там смерть на Нілі була довго. Не короткий трейлер. Ну, я би пропонувала, коли б тут була знову нарізка на їй перейсти, ну зараз геймплей я не хочу. Да не, переходить. Ну, мені просто так само не подобаються гэты літери унізі. Ну, що зробиш?
Ну, это ж перша гісторыя пробуе. Блядь, я просто зараз зразумела, што я просто смеюся просто з нічога, але я просто успомніла. Что ты вспомнил? Сваё мінулае. І гэта гісторыя яшчэ пра дзеда, гледзіш і зараз на трэйлер. Я сказал, мой дед, я твой дед. До речі, тут же Італія або Сицилія, і тут повинно було бути віно. Або виноград. Щось таке. Виноградник. Ну, поки вина не траплялась. Ну, мабуть, на заднім плані у трейлері була. It is binding. It is not forgiving. To betray one is to betray all. Do you wish to commit Вось гэта дзед, калі распавядаў гісторыю пра вішню. to this family? Ты такой в подвале, так, при свечах. Ну. Ты полезешь на вишню. Так, полезу. А, царство ему небесное. Before the eyes of all here present, join me. Так гэта гісторыя з вішні, яна на маіх вачах здарылася. Ну, а потым же ж трэба распавядаць. Гэта я буду плямянніцу сваёй Усім распавядаць. сваякам. Жигулет. Шиназа. Чаму іншы? Ну, просто тут прям арыгінальна, як приквел мафіі. То бок яно ж всё адтуль пайшло з гэтага. Італьянская мафія, все дела. То бок гэта арыгінальная мафія. Непаўторны арыгінал. I swear my loyalty to this family. I swear my loyalty to this family. My flesh. Я клянуся распавядаць гісторыю пра вішню всем сваім нашчадкам. Гэта я павінна гаварыць. Ну, я цябе парадзірую. Ну, так іншы ж павінен паўтараць. Ну, паўтарай, Зорка, давай. Ніхуя. Вось і пастрыбілі. Я абяцаю, што буду распавядаць гісторыю пра той, як дзед палез на вішню, зламаў лесніцу, вішню, але не зламаўся сам. Віно, яны віно Всім пілі. сваім нашматкам. Усім сваім нашчадкам. Take a trip to Sicily when Аминь. Mafia: The Old Country lands on August 8th for PC, PlayStation, and Боже, хто дзед уже на когось там залез. І вже на шмат. You haven't seen it Ой, all май. over social media. This is a time-hopping brawler where you solve puzzles and Тётя crush Шей, enemies across three мейте павагу до майго деда. Та ми так його поважаємо після твоїх гісторій, ти навіть не уявляєш. Hey, what's up? I'm Artem, the game director at Rogue Games. Так, тут щось типове для зумерів. Калі, до речі... М? Що таке? Ой, знову А, спахнуло. ну так. Коли притягнемо Так, тему я мафії... обіцяю. Я тільки сказала, до речі, притягуємо тему мафії, воно скакнуло назад. Мене стримчили. Ну тоді треба знов клятву повторити. Так. Так, я абяцаю распавядаць гісторыю Цяпер пра пра вішню сраднік всім можаш. сваім нашчадкам. Нашматкам. Нашматкам. Амінь. Добра, ты лепшы ў гэтай сям'і. Муа-муа. За дзеда і вішню, за дзеда і вішню. Заткладка, що черешка? А що ось ти зжигаєш у руке? Що це?
Take a trip to Sicily when Mafia of the Old Country lands Ну, on August 8th персонаж for PC, сжигал PlayStation, у and руки. Xbox. Зорко Next on our что-то docket is сжигает. a developer presentation for Tenet of the Spark. If you haven't seen it all over social media, this is a Блять, я бы зараз Взломал. сказала, нет, это будет аморально. enemies across 3 Да давай все уже. Мосты сожжены. Не, гэта нават для мяне too much. Hey, what's up? I'm Artem, the game director at Окей. Roll Games, a small indie team scattered around the globe. Чернота We're making our настолько first шумит. game, Tenet of the Spark. The true power. Интриги ты навела, а? It's a cinematic action where you Давайте fight я bad просто в guys чатик over напишу, free что я car rides. хотела сказать. Давай. Вы полишите. And the Aztec civilization, all at the same Да, time. у этой, у You got Discord? it, right? Ancestor, Куда? I need А. you. And it's not just for show. You have to use all free characters to explore, deal with tricky enemy types. Ти приходиш і and просиш solve сходити у puzzles. місральника, але просто про це без поваги. Like, how the hell did this black boxer Ой. get Viking for the great Ну, гэта тады дзед бы тебе з таго боку. The biggest question is, why did they risk your role with such a difficult project? Because they wanted to play a game. Ні, по мені жарт добрий. Ну, так скажем... Ну чорненькі, ну і що? Ну, так скажем... Каб іншыя людзі хаця б да мяне павагу До речі, мелі. тут, кажись, новий Біошок анонсують. Ні, ну... Новий Біошок. Ура! Не Біошок. А, да? Darkness? Alone... Ні, я не... Darkness? Зорка, я думаю, буде супроть розповідання. Моя сім'я так само. Щось нове. Ну, мабуть, це супернове, але натхнене Біошоком. Поки ще не було. Калера, у меня трансляция Крисо. того, что помочь. Ви будете... Holy moly, that А was что, Кэт? меня Да, есть. я не бачу. Creasol Theater Finals is coming to PC, Xbox, and Это PS5 Creasol. later this year. And your Creasol. Steam wish lists in just a few moments, probably. I hate to До say тебе that. дошла наводница, I think все. we've arrived at the final Наконец, trailer. не я. Хвалиться у меня давно иди. How do you want to do this? Okay, I'm thinking we both look into that camera right there, Okay. and we're both sad that the show's over. But it's okay because that last trailer is really cool, and Просто so the folks at проклятую. home will be Сейчас церемония happy, and we've відрізняється done a good job, I від think. сім'ї, вона So, звучить is that work? Можна мировая премьера. А, мировая световая. Please enjoy our final world premiere. Зображення Святого Франциска Осівського або Деви Марія. Палять у Росії, яка горить до тих пір, поки кандидат складе присягу на вірність у сім'ї. Welcome, sisters, daughters of Hortus, to these blessed halls. Добро пожаловать, сестры, дочки, когось там у гэтай муры. Honored to the parish to serve the will of Ви. Mother. Вы будете служить мать. Step forward. Так Не что прочитал то подойдите слово Ви. век, что там было. She's given us. Вет Дейн Презенс. Вампир Маскарад Bloodlines 2. So full of promise. Серйозно? Ну, яны ж перераблювали I її. must confess Ну, да. Paint. Big Paint, напевно, ось так там було. you shan't be entering the garden Мгм. today. Я таку першу не понял. Ну, хоррорное щось. Ritual Tides. Ты меня обгоняешь на пару секунд. Натиснуть Новое паузу. щось. Та уже гэта апошні анонс. Нема уже сенсу. I've got something to show you. О, і штосьці покаже. Вийде на ПК Докладно опошли. і Консолях. консолях. I bet you didn't expect that, did you? Заскамить хотели, так видишь. А, Геймплей шукається буде у Ritual жнівні. Tidus. Геймплей вийде у жнівні.
Ну, мабуть, That was треба your студію first look at загульність, я Ritual на Tides, якась a крута. terrifying odyssey where you tango with Lovecraftian terrors. Ла- Watch listing Лар- now because it's Лавкрафт. coming soon to PC. We'll have the full gameplay revealed during the next Future Games show in August, so mark your calendars for that. На наступному шоу у жнівні The very покажуть end of this геймплей. year's summer. А, просто нема, Don't може, go сторонки anywhere, though, ще. because FGS Live from Ну, Los хоч анонс, Angeles airs анонс right after новий this, щось. with even more exclusive trailers, developer deep dives, and world premieres. We'd like to thank everybody who has tuned into the summer showcase, as well as the Dreamweaving developers Які who put their ще? all into those amazing trailers we Ні, debuted. ну, не ведаю, ну, And поглядім, remember, коли you can фігня head to буде, the то dedicated Future йдемо Game Show спати. Steam page to wishlist your favorite games from today's show. We'll also have follow-up content on GamesRadar.com and the FGS YouTube channel. Добре, що у вас там наступне у календарі? And this has been the Ну, я не Future знаю, Game зараз Show сказали, Summer що щось Showcase буде, ні? 2025. Після. Зараз я ще щось буде. Так. Ходім на Twitch. Ну, напевно, зараз варто на Twitch перейти. Мгм. Поки Ой, тут 9, ще- 8, почекайте, 7, почекайте. 6. Бля. Я не зрозумів, коли О, на первому Я не магазині знал, там скаканули, чат. так что я на Twitch перехожу и могу скинуть в Discord. Мені сказали, не-не-не, почекайте, і скукнули взад. Там у чат порвало просто. Пробачте, я не ту посылку скинула, блин. Ахахало, ахой. Бля, ось гэта скам. Ось. Правильно А писать на не Твічу охой. нема. Ёсть, я вас зараз скинула. Я підписаний на Game Awards, якого, блядь, Гэта нема. не Game Awards. Это Future Game Future. Show. У них древние Future Game стосунки с Show. Game Awards. Там. Ну, не древние, но коротее. Я не особо. Тут какая-то адвенчура мультиплеерная. І зараз зачекайте. Є ще раз на початку. Live from Los Angeles. Посылка Быстрее. у Дискорде, коли что есть. А, ну уже йде. Так. Папі пісюньки дать час. Ну що за люди, а? Ну, Я мабуть, ми не недолітив, хто на будемо. Твічі був. Ну, до речі, Twitch і також нас обганяв, так що... О, ось весь спис гульню. Внизу. System Shock, дорогі. Против Forest Protocol. А що ми пропустили? Ми ж пропустили дві Deep амнезії. Sphere. Так. Фіга під себе. System Shock. Ой, пішов я пісюнькать. По себе. I shot him, but he's still alive Иди. though. So, in order to get out of that room, you're gonna have to push a button on the wall. Okay, you jumped down, okay. 2 broken ankles, I think those sorts. There's probably a hypo for that. I might have triggered 5 tropical roids. Don't, no. Okay. Wow, this is a cramped elevator. Yeah, this is almost like it wasn't designed for 4 players. Here comes. But it's... Oh! Oh god. Back to fail me again, insect. Угу, 26 червня. Oh, that multiplayer looks brilliant. I love any kind of game mode where I can accidentally blow up my mates. Indeed, and you can blast Showdown back to base elements when System Shock 2's remaster releases on June the 26th. Now, Jules, Ремастер System Ripping off Shock. somebody's skin, wearing it to fool their mates, and then pretending to worship an eldritch god? That was actually exactly what I was going to say. How did you... I wrote this part of the script, so yeah. Oh, fair. This is Necrofugitive. Necrofugitive, you are the monster.
Вы гуляете за монстра-некромансера. Некро сбегал. О, можно трансформоваться у ворога. Можно Перетвораться в ворога. Ну, коли жаншина буде ворогом, то можна буде. The choice is yours. Other games let you pet the dog. In this game, you can be the dog. Plus, for the first time, we're announcing local co-op. Team up with a doppelganger and take Adventia by storm. Necrofugitive is coming to Kickstarter on June 24th. Pre-order now and get a free copy of Dead Man's Hand card roulette action when you purchase the full game. Necrofugitive. Demo available on Steam. Pre-order now. Necrofugitive is coming to PC and console. А колькі гэтае шоу будзе доўжыцца? Я не ведаю, таму што яго толькі што анансавалі. Напрыканцы гэтага я думала, што то і ўсё. Больш у раскладах нічога не было. Well, you're in luck because our next game is the Golden Joystick Award nominated Mini Motorways, which is bringing out a brand new game mode. How exciting! Start your engine. Ну, караце, калі вось гэтую канец чаргі пабачым, тады скончыцца. Ну, калі што, то можна і скончыць. Я сумняваюсь, што тут будзе штосьці вялікае. Так, я покружусь. Я не стал так. У іх нейкія дропчыкі ёсць, глядзі. Дропша. Дропша, ну не. А, ну так. How does a game look both Брук, где моя charming вебка? and tense at the same time? Oh, it's the look that I go for. It's called being socially anxious and Так, people треба pleaser. Ah, right, okay. прийти лічильнику додати. Motorways will sure be pleased with that announcement, and you too can check out the new creative mode when it drops on the 26th of August for Apple Arcade, Switch, and PC. Up next is a game that's making waves due to its breathtaking art style and high-octane action. This is Moros Protocol. Куди яшчэ больш? Мы і так сёмай сядзелі. Ну, совесть маеш? Я, пакуль тебе не было, говорю, што калі што, можам дамовіцца скончыць, таму што тут, ну, крупнага нічога не будзе, таму што яна была б не мінулай. Ну, на вось вялікай. Я спадзяваўся, што даглядзім да канца. Ну, што? Ну, шлёвая. Ну, я магу далей глядзець, просто калі там трэба ісці людзям нейкім. Таму заўтра рано Ну, ўставаць. як трэба. Як хоць прысунак юнаеш? Ведаеце, я так хочу пабіць па яго лысіне і паглядзець, як яна гучыць. Як у Баніхілі? Hi, I'm Jonathan Burrows, creative director of Variable State. Ведаю. Right now, our team is working Просто on цікаво. Хоррор. retro-futuristic setting. Ретрофутуризм. Survivor of a catastrophic disaster aboard an underwater habitat. Far beneath the ocean, Ну, щось є. has been unearthed which throws mankind's future into jeopardy. He was 7 thrown away миль from a sinister под project to океаном. uncover a mystery both deeply personal and profound in its implications. The game is an immersive sim with Metroidvania level design. О, Metroidvania Games ввогуле. like System Shock 2 and Prey 2017. What distinguishes Яны глядзяць на Prey і на System Shock. real-time fluid simulation. Ну, Ой, натхняюцца. це Prey повага. And behaves in physically accurate ways. It flows over surfaces and floods environments. Дякую conducts electricity, за прогляд. transfers heat, Добра. knocks you off your feet with surging Дякую, currents дякую, and я що був vortexes. на передпочинку. О, ну, бачите, так, як у Prey можна вось гэта стріляць і як More than that, a deadly pathogen будаваць. infected the ocean itself, creating a primordial soup Прей нельга of было violent будаваць. entities to spontaneously manifest from. Ну, у Prey была вось гэта вось зброя, ты Краўціць можаш можна? стріляць. Не, ты можаш літаральна стріляць А, клеем і па кінагармата? ім лезці. Come from Так, the horror так. genre. Our ambition is for Deepest Fear to sit Вось alongside тут these great таксама works. ёсць штось Success is not такое. guaranteed, but we know our commitment to quality and creativity are second to none. We will accept nothing less than to make the best game possible with the resources. Ну, we я have говорю, available. будаваць, што лесвіцу можна себе было настріляць так на сцяне Strategic enemy і залезть behaviors. кудись. Expect intuitive customizable controls and Так, expect там high спідранери stable такое frame робили. rates across a range of Мгм. hardware specs. For now, Deepest Fear is coming exclusively to Steam.
If you'd like to see the game on other platforms, Ну я, друзі, не відправив, хоч почварки-то не однотипні, не чорні. Ну тут яны з води вилазять. please wishlist the game on Steam if you like what you see. We want deep Так само ёсць гэты элемент, што яны везде могуць быць. enthusiasm energizes our creatives. Расцягваю So спіну. please spread the word, tell your friends, talk Я about мало it on что social маленькая. media. It really helps more than you can imagine. Ну, каб былі мімікі. Bye. І дзяўчынка галоўнай гераіня. Так. Scary stuff Видиш, indeed, видиш. my friends. If you're looking for a horror show Згодна, правда. underwater, then Deepest Fear may be the game for you. It sounds chilling, Jules, which right now would be most welcome. I am getting crispy in the Я NSM. думав, як Мандрій скажеш, покупатися захотілося. 1000 liberally applied all over my body. I am burning up. In fact, I'm going to need to Ну, take a мне break зараз for a можна bit, вийти but на okay. вулицю. Absolutely fine. In fact, our next game is both an action-packed RPG and an idle game, which for those of you who don't Я не know, is a game виглядав where you так. can literally play it half asleep with your hand on the mouse, clicking away. Amazing stuff. Well, this is Berserk Bits. Тут був GTA. Знову РПГ на робочому столі. Скільки їх уже? 3-4. Треба було у Бінга писати. Ой, а тут був GTA. Так, GTA Пір. В Лос-Анджелесі, відомо. І... Так, это аниме. Пиксельное, але аниме. Берсерк Бітс. Наприкінці 25-го року. And you can wish this Berserk Bits over on Steam right now and check out an updated demo ahead of its launch later this year. Now, prepare thy ears, Julian, because next we have a glorious coming-of-age adventure that doesn't just feature a bopping soundtrack. Okay. The bopping soundtrack is woven into the gameplay. Here's Mixtape. Знову мікстейп. Ми її вже двічі бачили. Глядім третій раз. Getting buzzed. Да навіть не двойче, а a coming of age четвертий може. game about three friends on their last night together. Ой, пам'ятаю, один день двічі. Ну, Curated два рази mixtape було. containing music from Devo and Joy Division and Lush and Smashing Pumpkins and a whole bunch of incredible music. And through gameplay, through music, you relive their finest hours. It felt important at the time. The music is a mixtape and so is the gameplay. There's everything from skateboarding to pulling slushies. There's an amazing level where you toilet paper a house. And let me just say, I just want to say our toilet paper tech is second to none. The way you can toilet paper that house, I'm extremely proud of. And, you know, like Grand Theft Auto, nothing on our toilet paper tech. Mom, who is it? One moment. It's the pigs, darling. I think one of the things I enjoyed most about making the game was collating the soundtrack and then getting the wheels in motion of how to get that music. I'm not saying it was The Cure, but I remember we were trying to get one song and one of the people who owned the copyright was up a mountain and we had to like send a Sherpa to go and find this guy so we could get the rights to Plain Song by The Cure. So that was definitely one of the most exciting things, was like tracking down these artists. I think if you really love Я гляджу на то, як яны на скейтах ездять, мне вспоминаецца мем. Я не памятаю, як гульня завецца, але там у меме Ісус таксама на скейтбордзе ездзіў і была подпіс. Паспрабуйце растлумачыць гэта атэісту. Зараз чуваць было групу. Гэта у мяне зараз. Я на вулиці його чув. У мене тут добренько так. Жмихнуло. Mixtape, it's coming very soon, wishlisted on Steam. You're going to be able to play it on Xbox and on Game Pass Day 1, PlayStation, Epic, wherever. Sega Dreamcast. Please go out and play it. Thanks very much. Mixtape. There have been
noise complaints. Okay. Featuring an ear-tickling soundtrack of absolute bangers, Mixtape is coming to PC, PlayStation 5 and Xbox Ну, я Series бачу, як later this мінімум year. один They хорор had на me at ВТВ. toilet roll TPing a house. Not enough games have that as a feature, in my opinion. No. Now, I just want to say something right here, right now. I think that you would make a great queen. And you want to know why? I think it's because you're kind, you're very regal, and I think that once the battle is about to begin, you would give one hell of a rousing speech. Oh, thanks, man. I think you make a pretty good monarch too. After all, Jules, the crown jewels, the puns, it writes itself. David John. Well, luckily for us, the next game that we're going to be talking about, Thrive Heavy Lies the Crown, is a medieval monarch simulator. Дэвид Джонс гэта про пирата. Take a look. Date everything. У черзе. Совсем, так. Там Гэта можна гуляць будзе ты можаш кахацца з усім. Так, з столом, з диваном, з канапою. Ось так ось. Чусь, як ми гуляємо. Так, щось гордобудовніче. Ти можеш правити як тиран. Машини навіть ніякі. Бушети. Ой, хутко уже. Ранішній доступ уже можна спампувати, а вийде 18-го, по-моєму. Гэтага месяца. Мне нейкі дроп прыйшоў. Что дают? А я хуй. Блять, што гэта? Phantom Squad. This is Phantom Squad. Ай, вибачте. За що? Машина лагає. Я на Да твічі ну, гляжу. твою мать. Мне все норм. Вот теперь до каточка дійшло. Ні, це от того, що я відчиняв дроп. Game account connected. А что это? Кабум. Sooner than you think, because Phantom Squad has a demo out right now, Jules. Oh, lovely stuff. Well, I'll tell you what, let's keep the action going, because now we're going to chat to Rogue Factor and their upcoming game, Hell Is Us. They took us on a lovely Hell studio is tour and Us. gave us a developer Третий interview, раз. which is coming up right now. Hell is Us. So Hell Is Us, in terms of genre, for me, is just an adventure game. And I truly mean this in the sense that you're going to go live an adventure with a very strong emphasis on exploration and discovery. Давайте меж балаканины больше трейлеров замахали. 50% exploration, 50% combat, so third-person melee combat with medieval weapons, even though it takes place in the modern era. There's a whole story behind that, of course. До речі, тут на Твічі у їх стрим 1080p і 30 кадрів. Бо на Ютубі ліпій. Ні, ну 30 FPS на Твічу... They're so linked to the story and the lore and the deep history of the country and all of that stuff is happening without spoiling anything. And they're tremendously at the Між іншим, уже ж є бета 2К. Могли б До такі речі, аккаунти додати 2К. Я, оказывается, стримила уже у 2К. Я была у один раз. Ну, я не специально трапила, я не ведаю. Меня рандом набрали. Там можна запитати доступ, но мені нема сенсу, бо у мене монітори. Так я не запытывала доступ, у меня просто стоит, что дозволить участвовать, ну, у гэтых всех речах бета. Ну, просто галочка на дозволу. А де я на наладах Твічу? Так. Або у наладах ОБС, у наладах ОБС. Типа дозволить экспериментальные фичи Твича. Ну, або стриминг. Ну, короче, дозволить экспериментальные фичи. Вот. Де народи? Так, General.
Ну і мене тоді, я, короче, переставляла гульню, і у мене рандомно змінилось розрішення яшчэ вывода на вось 1440. Вось. І, мабуть, тому яно мяне брала. Я не ведаю. Я не ведаю, що туди здарилось, но я якимось чином пострімила тоді 1440. And the merciless combat and esoteric storytelling that fans have learnt to love and cry relentlessly about. This is Prison of Husks. You coveted my heart and life. Турма Хаск. З PS2 щось. Гэта ж было ўжо, пэўна. Не, гэта у падобнай стылістыкі, но дакладна гэтага яшчэ не было. 480 наогул не разумею, пра што вы гаворыце. Было. Я памятаю гэты момент. Мне падаецца, што было падобнае, но дакладна такога не было. Ладно, дакладней. You can check out Prison of Husks right now on Steam. There's a free demo. Now, fresh Щось персонаж наполягає на тим, каб я додав аніме. Блін, я хочу, каб його лисина ще більше взяла. Намастить. We're Parasite, Parasite. a studio of industry veterans behind the О, critically гэта acclaimed Quack Tail. піратська. And this is your first dive into the locker, our new world, the surreal pirate underworld of Davy X. Jones. Welcome to a fresh take on the legend, where Там же ж було story написано fuels action, Дэвид Джонс, ну. is just the beginning. Betrayed, robbed, Ми and хутка beheaded, пройшли pirate гэты captain Davy Jones І больше sinks нам to не the показваюць, мабыць, locker, гэта seafaring ўсё. Бо гэта наступнае спатканне, карацей, мабыць, апошняе буде. Не, ну я намоталася туди, МХЗ. Ну, гэта прыгожа выглядае. Мгм. Там у чола не було голови. Ведаєте чому? Бо його була конія голова, і вона опинулася біля озера у Вітівській області. Вибіла на берег. Так. Я чекав уже жарту все ж таки про вишню. О, ні! Play Davy X Jones demo during Steam Next Fest. Wishlist now. Демка Spread the word буде. and get ready to become the devil himself. Who's the greatest pirate of them Кабельки all? цікаво. That's right, Captain Davy and Jones. What? You think we need one more? You think we need one more? Дэви и Джонс. We'll get one more. Напікає на консолях. Amazing stuff indeed, and you can be sure that we'll be covering Davy X Jones more here on the FGS socials, so stay tuned and check out that new demo as well. Now, if you thought life in general was pretty grim, try surviving on the hostile landscape of Mars. Here's Blind Descent. Blind Descent. На Марсі виживаємо. I recommend initiating a scan of your surroundings. You are 10 miles Скануємо Ой, посередині. surface. Нас випустять гэта докладно. No signals detected. До речі, Михась уже пішов. Ні, я тут. А. Давно не розмовляв. Adaptation. Що так? Becoming a part of the ecosystem is essential for long-term survival. Chance of escape
zero. Chance of locating other crew members. Non-zero. Some may still be alive. Реформування пройшло поспіхово. Бо який ти ще Марс. Blind Descent will be coming to early access for PC very shortly, and you can wishlist the game right now. But let's change pace as we talk about how rubbish dating is. Oh my god, mate. All the apps are rubbish. Sometimes I wish I could just date my PS5. Well, luckily for you, I've got just the game for you, because we're going to be talking about Date Everything. Не, бачиш, далі Date Everything. You can literally date everything. House of Tesla, щось невідоме, Round Table, Moonlighter. Back to Matthew and Laura, who starred in the game, to tell us Як what це it's like turning читати? inanimate objects into intimate objects with just their mouths. That Там sounded фильм, better что in my ли? head. Чи що? Roll the footage. Worthless little wretch. What can you tell me about your next project? Date everything. Was that burp? Date everything. So sorry. You can date Matt's burp. Probably that's the DLC. Date everything. I play a laundry hamper. She's possessive. And it's an unhealthy relationship, but you should totally try it out. Maybe you can fix her. Yeah, maybe. What about you? I play Chance, the D20, to no one's surprise. Докладний лайф. Out comes. Я думаю, що ні. He's great too. They put so many people in this game. І то все декорації позаду, і ті, хто ходять позаду, то It's і rare так that само someone декорації. comes out with a game that ends a genre. Because I don't know what you Дякую, date from Зорт. this point forward in games. Date When you can everything. date everything. You can date your existentialism, can't you? Oh yeah, among other. I Ні, know ні, гэта не лайв зараз, гэта зараз при запись. Play it. It's coming out Please, soon. it's gonna be really fun. So good. The writing is incredible. It's so Романтик, так. Sup, baby? That's a fantastic red shirt you've got. Glad it doesn't cover your sweet ass. Sweet ass. It is like nothing I have ever known before or since. Thank you very much to Matt and Laura for that wonderful take on this very strange game. А я думаю, все ж таки сапраўды будуць рэчы адказваць, за толькі зрабілі гуманоіду. With the lovely Matthew Mercer and Laura Bailey. So subscribe for that. And you too can date everything when the game drops on June the 17th for Xbox Series X and Ну, S, поспробуй, PS5, скажеш Nintendo нам Switch, and of course, результати. PC. Now, sticking with the theme of looking at your home in a different way, we're going to have a little look at brain-tickling puzzler, The House of Tesla. House of Tesla. Хата Тесла. Зарядки. Яно на мобілки вийде. Поглядіть на інтерфейс. Мабуть, від створення House the Room? Тому що подобно видно. Ні, глядя сервер, з якого яны транслюють ці ПК, ён у Лос-Анджелесу. Ну, запис, на якому яны включають компік у Лос-Анджелесу. Вось і ўсё. Голуб шлиханий. А Steam? I struggled to change a bloody light bulb in my house, so I've got no chance with that game. However, you too can feel illuminated mentally when House of Tesla drops on Xbox Series X and S, PS5 and А, ні, PC на всьому later this виходить. year. Now, Jules, think fast. What's next? I just told you my Я гэтым гулі-гулі, як бы венікам по галаве насуваў. world premiere. Oh, that was like my fifth guess. Enjoy. О, прем'єра нового. Чогось. Кіберпунк? Фоксі яшчэ трэба Юверхерды прайсці. My home is in the city of Shenyang. It's beautiful. То есть на And I've китайському. always felt safe here. Так, аніме стилістика чи ні? Чекаємо. I live with my parents in a small apartment. Там Певно, ні. подається вже видовочно. Or I did. I'm home. Mom? Dad? Anyone here? What happened?
батькамі штосьці здарили. I need to find my parents. But how can Треба I їх if I don't even знайти. know why they disappeared? Що ви гуля-гуля, то бок мені увесь час надсилають говно. Я зрозумів. But at least some are willing to talk. Я не I ведаю don't навіть, know where чому this вони is leading зникли. me, but every clue reveals more of the city's darkest secrets. Кожна підказка No matter what, I have to find my parents. підкреслює темний та й And as тайний long as I'm город. searching, I still have hope. Безмамний, безстатний. Надія у городі. Бездєдове. У жнівні геймплей покажуть. Вибачаюсь. Чимсь це нагадує Dreamfall? And that was the world premiere cinematic trailer for Hope in the City. Рубай, ты не разумеешь, это стиль у их. If you like what you saw, wish them То ФПС не завязывают на анимации, то зглаживание не завязывают, то еще якое-нибудь говно. and of course, Bard. Ну не завязують. Дизайнеры. No. A hard day's night. No. All night long. Are you done? Never. Roll the clip. Night fever. No. Since we've got 1175. let me tell you a story about King Arthur and his Історія knights про of the короля Round Шрек так Артура. само так же починався. It was a mythical time when Хто? being a knight А, really Шрек. meant something. Я почув трек, думаєш. For them, Шрек. honor was worth even more Ні, than тут life. щось на... But they knew how to spare their adversary На when he Покроковом. deserved it. They courageously confronted the treacherous and deceitful, and delivered justice to the poor and oppressed. They served their king and queen loyally, Щось в один уже Сколько цей у нього? стрим. peace, Вообще дали because they было. knew that their sovereigns would support them in return when they needed it. Я навіть боюсь поглядеть, скільки Magic ще was Грейль уже everywhere. стрімить. Він ж раніше Fairies, пішов. dragons, and giants were Действительно. part of every great adventure. Above all, it was a Ну time що, when the Фоксі там strength уже of warriors came from love, амаль щодня по 15 годин стрім. not hate. Дренная фото. Listen to this story and learn, young knight. Because when reality is nothing but lies, violence, and injustice, it is wise to turn to legends for hope. Гэта Рахнеда. — 29 вересня. Демка уже зараз доступна на стімі. Legends of the Round Table is a colourful medieval RPG in which you undertake perilous quests in order to defend your kingdom. Well met, my liege. Up next, we have the sequel to a beloved action RPG that I know loads of people are excited about, especially this guy. Yep. We spoke to the devs behind Moonlighter 2, The Endless Vault. Here's what you can expect from Иди the на upcoming game. Awakening. Они на Stars Arena. Так, это ж було. Ну, Moonlighter був трейлер, так. А зараз прям більше покажуть геймплей. Мабуть. Moonlighter 2 is basically the direct sequel to the first one, and you are a little merchant that needs to Тягнув get into trouble, and you will experience like classic fantasy adventures. Я пам'ятаю, ти мені розповідав, або Андрусь розповідав про перший. Учора. Moonlighter. Basically, what we try to А, Крама, ось гэта ўсё так. that made it special, the first one, and try to upgrade it, update it, make it more polished, more fitting, and we are trying to make new and old players come back and enjoy a lot like the world and the game that we made for them. So yeah, I hope we made it. Already a lot of people already love it, and this time we are going more rogue, we are going 3D, we are going into a whole new dimension of quality and ambition. Honestly, the thing I'm more excited to see people trying and to try it myself when the game is fully released is the new combat system, because I already love all the Zelda nods here and there in the first game, but this time you can feel that there's a new combat system, a more deeper system in there, like with the perks that we also have in the dungeons, that you can really create and experiment in a lot more ways than in the first game, and I'm really excited to try that.
I think that if you love Hades and how it's played, and you grew up playing Wind Waker, you have the perfect tiling here. Moonlighter 2 Я не глядели на Хейдес. series this summer, and I can't wait for you to try it. Tell me, little merchant, how much can you take? Кольки дозволять кишені стільки взяв. Это у меня пытают. Это у меня пытают. It looks so good, doesn't it? They've added loads of new mechanics. Moonlighter 2, The Endless Vault is coming to PlayStation 5, PC, and Xbox Series this summer. Fantastic stuff. Now, Amy, how do you fancy revealing another release date for another game? Oh, go on then. Okay, well, here's the official release date trailer for upcoming quirky action rhythm puzzle platformer Antro. Трейлер з релізної дати. Пазл-платформер. Антро. Певно, не було. Якось Орвел тут відбувається. Боньк. Дуже приємно. Это ж трейлер. Як це читати? 27-го. А Ось яны ж кристаллизують, а сказали прочитать немагчыма. Алтро, щось такое. You heard it here first, guys. Antro is coming О, to не PS5, зрозумів. Атро Xbox Series, або and Алтро. PC on the 27th of June. If you're keen, wishlist Здогадки it now одні. and have a bash at the free demo. Now, Amy, I've got a question for you. І без How do you і feel демка about доступна. clowns? Absolutely not. А шукайте, як хочете, ту демку. А-Н-Т-Р-О. Антро. Title, and it stars everyone's favorite murderous clown, Art. Plus, it's co-op. Так, а це трейлер фільму? Чи все ж таки по гульні? Terrifier. Ой, по фільму гульня. Селекта Плей. Ну, гульня, мужчина. А, все ж таки гульня. Чи ні? Гульня. Просто гульня виглядає не так, як постер. Постер це просто... Намахала. Угу. Фу. навіть слышав. Ну, гэта яшчэ не так падобен на клону. Всё роўна. І ён гуляе на Nintendo Switch. Демка доступна зараз. І Limited Edition. Art the Clown is a classy man, if you ask me. I also take a bin bag on a night out. I've told you about that. That's just weird. Why do you... Anyway, Terrifier the arcade game is coming to PC and consoles very soon. And of course, it's going to be invading your nightmares as well. Now, I reckon I can sell you, Jules, on our next game in 6 words. Absolutely impossible, but go on. Bears and giraffes in mech suits. Hell yeah. Hell yeah. Roll that trailer. Roll that trailer. Listen up, rookie! You think you've got what it takes to survive? Медведы и жирафы у мехах. Живёлы эти у мехах. Rewrite the battlefield again, again, and again! So choose your Наступный бинго фуры мехи. Мехафуры. Ну, на наступний геймфест 100% додаю. Фури лічильник. Those mechs are so cute and adorable that I just want to collect them all and sit in my studio painting them for hours at a time. May, your Warhammer's really showing. It really, really is, and I do not apologise. That was the latest exclusive trailer for Animo Stars Arena. If you liked it, make some noise! Boo, boo, But boo. also, go to the Kickstarter and wishlist it on Steam. It really helps the devs out. It really does indeed. Now, the next game that we're going to be talking about is a bit of you, my friend, because it is a time-travelling murder mystery, and it is deliciously weird. You really О,
таємниця детективне про забойство і про подорожі у часі. Вау, навіть не піксель, а ладно, піксель. А ні. Аніме-лічильник у студію. Ага. Якраз 50 уже. Я продаю ключи. Но если у тебя хорошие, ходишь, побираешься. Кажется, даю товар, коли у тебя є гроші. Угу. О, знайшов тіло і знову по новій. Я продаю мерч. Ну що, знову? Ну, коротше, коли ми бачимо тіло, то ми повертаємося в минуле. О, тіло в іншому місці. Dead Watch. Вот. Ну, виглядала як віч, тобто померла відьма. Well, what you did actually watch was Dead Watch, a quirky comedic horror puzzle game that's dropping for PC in 2026. А так померли годинник. Still with me? Ну, так ось. Wishlisting Dead Watch on Steam. Ah, right, okay, fair enough. There we go. Ну, лучше не годинник, а варта некая. 80s fictional abandoned paradise. I've had worse holidays, mate. Yeah. То есть про фэнтези рай. А не, 80-й. Ой, яка котка. Яка пікселявая. Ну, пригоже виглядає. Пригоже освітлення. Адрес працюєш як Лейрін. Don't go thinking you're a hero, kid. Мені подобається, мені вельми подобається. У мене на інсидрю флешбеки просто. Від гэтага. Your uncle is a dangerous man, Miss Ravenstone. If you're hearing this, you're Твой already дядька небезпечний чоловік. Я не ведаю, у меня флешбеки, ведаете, такие гульні Адалавар по пошуку речаў і гэтак далей, якія былі калісьці. Okay, well, luckily we are talking А, йдемо каю до Дім Хевена. because we went to go speak to developers about their MMORPG game and they had Ой, things to tell us. наступне MMORPG. My Uber was like working. Що я так мало Розбудіть мене. This is your path to awakening. Знайшла палку і штука. Дюна. А, Дюна? Ну, я на ж виході послезавтра. Ну так. Ну, And then we layer in the survival elements that make a lot of sense because Arrakis is the most dangerous planet in the universe. So you'll be dodging sandstorms, sandworms, you know, hostile scavengers on the planet, avoiding Sardaukar dropships, and you know, playing through the game as you level up and try to Ось порибалить на такого червячка. that's happening in the Imperium. Это что I like to go тримається? back to the actual writing of Frank Herbert because there's a scene in the book where Paul is Що in the тримається? helicopter and they ask Liet Kynes, what would you do if you were trapped in the desert? And he says very simple, check the integrity of my still suit, stick to rocky ground to avoid the sandworm. Блін, як же Солігорськ апгрейднувся. And that's kind of how I would expect Мені it to цікаво, start. Ордиси тут Get таке є. equipped, check the integrity of your gear and make sure that you're getting Що water. це? Stick to rocky ground. Фракція, яка там додавалася. Тут 3 фракції, по-моєму. Story is it takes place in an alternate timeline. Не In питайте this мене, universe, які. Jessica, Atreides, Ну, ЙОСА фракція, Сартукари, Фримани. О, Фремен. Фремен ёсць. Павінна бути. Фремен, вось гэтыя
Асноўныя то Атрейдисы. Харконнены, Атрейдисы Вось, і три, Ордасы яшчэ былі. по-моему, вось 3. Фремены, Харконнены і вось Атрейдисы. Харконнены, ну, гэта не як дзяржава, гэта як мясцовыя абарыгены, гэта, ну, не тое, каб... Не, Харконнены гэта вось гэтыя злыя, чорныя. Ну так. Ну вось. Окей, танчики. Имперские Сардукары 100%, тут такая ёсць. Ну гуляць я у гэтага відавочна не буду. Так што можем не спрачацца на практыцы. Ну, всё жива. At a later date. Amazing stuff. Now, unfortunately, we are at the tail end of our show, but we're going to leave you with one final thing that is absolutely beefy, my friend. Одна апошняя рэч. Thank you so much for joining us for FGS Всё. Live from LA. We've had an amazing time. Thank you for indulging our silly Па-па. and possibly Па-па. very Па-па. sunburnt Всё. antics. Definitely. But you can get yourself hyped. Все, хопить обгорать на Сонике. Все, идем. Лысину подпалить. Она ж так на это её сховала. пёнкие парики. А яна себе спалить волосы будет так само Clicking лысый. the Steam page, you'll also find a fair few videos over there from many of the games you saw tonight, including the one Да you're им about to see. драстись. So all that's left to say is goodbye and thank you very much for having us. Maś. Пиксель-арт. Wstrętna, wijąca się O, i serio? oślizgła maś. Ой, штось на... Ну як то где? Штось на польском? Або якая гэта мова? Мабыць, румынская? Ой, не румынская, боже мой, болгарская, пробачте. Wiesz, jak pogrywać ze szkodnikami, świeżak? O, widzę, że Świeżak. nieźle takim skacze. Не, польская. Я там курва почула. Так. Ідентифікується польська по курві. Ну яшчэ па гэтым Бенджи вось Гэта гэта. новы фільм можна здымаць. Ідентифікація курвы. Замість Борна. Ну, агучка гучыць добра. Вось гэтыя польскія галасы. Ой, якась інді польскі гурт грає. Cholera jasna, proszę pani! Пані, Przemyśl to. Może będziesz tego żałował. Полстін. Новая демка зараз доступна. Все, мы свободны. Поляки Ура! нас Дякую вырятовали. всім. Освободили. Мяне чакае 10к так у Overwatch. Зараз? Зараз. Чаму 10? Карацей кажучы, у Overwatch вось на гэтыя 3 дні нарэшце за 10 катак тебе даюць 3 лутбокса. І яны кожны дзень абнаўляюцца. То бок за сённяшні дзень я атрымала 3, вось зараз. Пасля 9 зноў абнавіліся і зноў можна 3 атрымаць. Ну, поспехаў табе. Зорка, почекай, ну ти ж розумієш, що поки ти не розповідаєш ось ту історію, яку ти тримала весь день? Так, Мы тебе не отпустим. Я думала, яно там десь застанецца незакрытым гештальтам. Не-не-не, давай гэта будзе нагорода всем гледачам, які доглядзелі, які ну, не ладно. пайшлі спаць, які не заснулі. Ну ладно, маленькія. Карацей кажучы, гэта зноў вёска, і у нас зноў у адным з 3 дамоў жыве і жыў ці жыве, не ведаю, такі мясцовы алкаш. Ён, карацей кажучы, звычайна у суботу ці ў пятніцу ён ходзіць з баянам па ўсёй вёске і пяе песні свайго, так скажам, з ума свайго. Карацей кажучы, ён нідзе не працаваў і гэтак далей. І
піў просто няшчадна, там не прысыхаючы. Карацей кажучы, яго аднойчы забралі ў псіхушку. Ну, блядь, як вам распавесці? Яна знаходзіцца ў такой чарце горада, побач з турмой. А да вёскі, ну, даволі далёка. Яго аднойчы забралі ў гэтую псіхушку. Потым яшчэ адзін раз забралі ў псіхушку. Ён, кстати, яшчэ піздзіў усёй вёскі тое, што дрэнна ляжыць, і таму да яго вельмі часта ну, так скажем, захадзіў так скажем, чалавек, які ахоўвае парадак у нашай краіне. Дык вось, аднойчы ён заўсёды ездзіў на веласіпедзе, і аднойчы у адзін дзень ён проста взяў, павесіў баян на сцяну, сеў на веласіпед, заліўся гарэлкай і пайшоў па дамах з усімі развітвацца. Карацей кажучы, ён стучаўся да ўсіх і гаворыў, што, тыпу, мяне ўсё загібала, всё, давайте ББ, я класціся ў псіхушку. Ён на веласіпедзе з баянам за спіной і бутылкай гарэлкі паехаў у псіхушку. Гэта кіламетраў 10, магчыма. Ці больш, ці менш. 10 можна праехаць. Ну, на клюканым так, я бачу праблему. Вось. І, кстати, з таго моманту яго не бачна. А, кстати, ведаеце, што самае весёлае? Гэты ж п'янюха, ён сватаўся да маёй цёці. Яна, памятаю, штосьці ў гародзе капалася, а ён заўсёды прыходзіў і клянчыў руку і сэрца. Прынц, блядь, не прысыхаючы. Вось. Так ён даехаў да псіхушкі, або вы не ведаеце? Гэта гарадская легенда. Я не ведаю, ці даехаў, але яго ў вёскі няма. Мабыць, яго прыбралі, альбо ён не даехаў. Або яго знайшла жанчына яго мары, падабрала проста такая. І ён зараз жыве найлепшае жыццё. Так. Ёй на баяне іграе, так. Якая-нибудь з райисполкома такая, знаешь, тёсенькая. Жанчына зрабіла з малпу чалавека. Так. Ну, не ўсё ж негатыў, што вось ён знік, або там штосьці кудысьці трапіў. Вось. Ці, мабыць, ён адкрыў вочы на тое, што ён зрабіў сваім жыццём і зразумеў, што ён больш ніколі не хоча вяртацца назад і глядзець назад. Ну, ён же развітаўся са всеми, вось і ўсё. Легенд вёскіх, гісторыя першая. Мабыць, ён голову лошаді пабачыў, або каго там. Можа, яна яго ў балота зацягнула. Так. Туалетны прывід цяпер. Няма ніякіх туалетных прывідаў. Ёсць толькі туалетныя насекомыя, якія за жопу кусаюць. Ну вось. Ну што, ўсё тады? Так. Так, все, мяне чакаюць 3 лутбоксіка. Так, ну можна невялічкае резюме. Хто што памятае, каму што прям спадабалось. Давайте. Мінімум одна гульня, максимум 3. Але... Не, зараз по памяці. Экспансія. Штосьці яшчэ?
Ну, жахасціка панададаваў, але памяць на назвы імёны ў мяне гаўняная. Не, просто можна по гэтаму, по ключовому зараз як- слову, там, я не ведаю, мышка або там. Ну, я короче. ўсё ж таки адчыніў ішліст, куды я пададаваў. Боже, ну, 5-6 гадзін канферэнцыі, і яно ў галаве ўсё перамяшалася. Я зараз нават. А Мне можно сподобалася конференцию, где будут гульня. это самое, трейлер пристанку зла показывать? Что еще раз? А? Я кажу, а можна конференцію, де буде один трейлер пристанку зла показуватися 6 годин? Ну, непогано. Ну, я, карацей, ХВ, жахасіку панададаваў, але што з іх? Я не хочу никого Карацей, экспансію. пужать, но праз паўгадзіны на Summer Game Fest пачнецца Індія показ. Я не буду Что почнется? гулять. Індія. Так, дайте мне Презентация. паўгадзіны, я адгуляю 10 матчей и вернуся. Нават я не буду выходзіць, вы будете чуць, як я матюкаюся. Что? Во мне Ну, два мы энергетика. можем скончыць. Пакуль працуе. Танкеры з кірышкамі. Ну, лічыльнікі. Так, я адчыняю Overwatch, мне памятаю толькі гульню, дзе можна за дом бегаць і кахацца з палаткай. Вось гэта, я гэтага і чакала, Зорка. Ось гэта геймплей, якога ми заслужили. Ну, ты Михась, машалілі з сваімі трейлерамі. штосьці запомнилось? Так. Михась? Нічого. А, Ну, тебе пытаюсь. Що що запам'яталося? питають? Мені нічого не Гульня запам'яталося, яка-небудь. коли щиро. Нічого. О, Мені запам'яталося вон Final Fantasy Тактика, яку показували у середу, тільки коли ми там глядели. мгм. І фіналка, кажу. І пристанок зла. А більше нічого і не потрібно. Мало ли побачив штосьці такое. О, я не ведаю, там хоррор якой-небудь там. Або яшчэ штосьці. Пра сябе, што ну, добра, што нагадала пра сябе гульня ад Supermassive Games, якая Директива 8020. Вось, дарэчы, па экспансіі, памятаю, спадабалась вам. Я ўпершыню бачу, таму я не глядзела экспансію. Вось, нож якойсьці а-ля сайфайны шутер. Як гэта? А-ля Ну, Mass Effect. по-доброму варта там серыял паглядзець перад тым, як пагуляць, бо там у сусвеце гэта нават і не асноўныя персанажы, і не зусім будзе зразумела, што там адбываецца, што гэта за сіняя халера. Насамрэч, па кнігах яна не сіняя, не халера. Мгм. І ў серыяле ёсць пэўныя хібы аб тым, што гук у космосе, у вакууме. У кнігах гэтага абсёру няма. Там у кнігах ўсё вельмі прадумана. Мгм. Вось, Там з два Індіі- аўтары, Мгм. якія пісалі, кансультаваліся з рознымі навукоўцамі перад тым, як пісаць кнігі і так далей. Там усё вельмі так Мгм. добра. З Індіі, што я памятаю, так. што бы мне хацелось пагуляць, гэта з латынаамерыканскага шоу-кейсу пра мядзведа рыцара. Вось. Мгм. Ну, хорары прышпільныя былі, дарэчы. Вось той, якой падобны на Prey пад вадой, дзе водныя гэтыя пачвары. Вось. Ад Blumhouse студыі вось гэтай, якой пра сны Это Deep Sphere, сюррэалістычнай. Лута... Не, Лута не Blumhouse. Я не памятаю назву, но я магу знайсці яго тут трэйлер зараз. Ну, я дадаваў. Вось так вось. Ну і вось гэта вялікая канферэнцыя, ну якая з AA гульнямі сярэднімі добрая была. То бок яны там хуценька гульня ад гульні, доўга нічога не размаўлялі, доўга не спынялись на адной гульні. Ну так, адматвалі там Біёдэнцы. трэйлер туды назад.
Ну гэта тэхнічна, калі б мы на Я ведаю, Твічы. ну, пожартаваць-то можна. А, Мгм. вось про пажарнікаў мне спадабалось. Ну вось. Кожны для сябе штосьці знайшоў. А Трэба сабрацца кампаніяй. шпіёнская сёння ці учора была штось. Была Не шпіёнская, сёння. а з рабаваннем кааператыўнае. Учора гэта было. А, учора. Ага. Не, сёння была, якая ты па гэтаму прывіды дзе і падобна чымсьці на репа. То есть ты бегаеш там, разгадваеш і палтэргейсты лётаюць. Сёння была, памятаеш? Ну я памятаю штосьці пачвары нейкія менавіта якія забівалі гульцоў. Не, была ў такім сеттинге, як у стары маёнтак, і там кнігі везде старыя, ты там шукаеш там коды, вось гэта всё разгадваеш. Мультиплеернае, вось, і прывіды, типа, палююць на вас. Вось. Вось такое было. Хірагамі мне спадабалась, якую анансавалі PlayStation, і вы зараз геймплей шуку. Dark Hours, напэўна, кажаш. Магчыма. Хірагамі. Вось. Хірагамі папяровая. Арыгамі, якое не Арыгамі. атрымалася хірагамі. Так. Так, пра пастуха вось гэтая з якамі прыгожая была. Проста засесць, пачыліць. Вось так вось. Ну што? Всё? Отпускаю Цяпер да вас. зоркі пытанні? Не? Зорка, запускай стрим, мы тебя зарэйдзем. Зорка спіць. Зорка, выбівай Ты ж когда будешь лутбоксы. гулять? У меня долбоёб на танке. Я Давай, не тому бывай. нанадал. А Зорка, ты гаварыла, што тебе спадабалась? Ну, то бок дом. Вось. Не казала. Дом. Кахання з палаткай. Мгм. Што і штосьці яшчэ, бо всё, там як гэта, траплянне на якосьці паверх там вашага універа. Ну там, где по скалах трэба лазіць. Ну, Мгм. такое. Всё таки. Пачакайце, вось зараз у мяне файт. Я Так потым стрим запускай, штосьці стрим вспомню. запускай. Можна без вебкі. Я магу вам дэмку ў Діскордзе врубіць. Не, так каб мы рэйды зладзілі там. Так. Не. Шо не? Трэба вам рэйды. Мне трэба спакойны ментальны стан і нармалёвага танка. Беляш, если ты не хочешь спать, я могу яшчэ пасядзець з табой на іншых. На іншых Зараз пачакайце, у мяне перамога. Так у вас же стан Я іду на файны. перамогу. Якая перамога? Яна У сама мяне зараз ёсць танкам у мяне стане. ёсць адзін лутбоксік. Цудоўна. Запускай стрим, адчыні на стрыме. Не, Саша Зорка спіць. Выходзіць быдла. О май гад. І кладзіцеся спацькі, котычкі. Спати і срати, ну. Хотім так. Ну. Жадана спачатку пасрати, а потім поспати. Карацей, Можа, як атрымаецца. калі хтосьці хоча пачуць яшчэ гісторыі і пра дзеда, і пра вёску, я зараз раблю шатаут на Зорку. Вось, падфалоўце. Падфалоўце зорка. Посылка на сторонке. Кліпі. Мгм. Змов ведучий. А що не мамка? Сенсі, а? Ну, нормальные ведучие. Яны не супер были надоедливые. Вось. Ну так. Бува, Я буває бачила горш. горш, так.
Паглядзіце дзесьці легендарная прэзентацыя Konami там з 2000-х. Гэта просто... Японцы прыехалі і не ведалі, што яны робяць. З той прэзентацыі Konami больш не рабіла прэзентацыі. Ой. Ну все, всё. Так. расходимся. Так. Всім добраноч. Добраноч, Добраноч, чатик. Так, а завтра... Раз, два, три, чотири. Там были мы сяброўкі і незнаёмыя хлопцы. Звычайная вечарына. Я сумавала, малявала на каленцы алоўкам. Раптам мне святло захіліла нечыя спіна, і не тое, каб у нейкай там надта ўжо актуальнай кашулі. Так проста сіняй. О, тата, о, матуля, нешта здарылася са мною тою хвілінай. Без, там быў водар безу, і я губляю розум. У першую вясну маю. Без, хто можа быць цвярозым, поэзію ці прозу. Кажы, я слухаю. Раз, два, три, чотири. З таго раёну звычайна было нязручна дабірацца, але маршрутка прыйшла якраз. Я ў сваім пакоі, мне хочацца смяяцца, але не магу